Язычніцтва, народныя святкаванні і абрады. Язычніцкія вераванні. Язычніцтва ці паганства – гэта умоўны тэрмін, які абазначае старажытныя вераванні і культы, што існавалі да пашырэння трох сусветных рэлігій – будызму, хрысціянства і ісламу. Назва паходзіць ад царкоўна-славянскага слова «языцы», што азначае народы ці чужаземцы. Тэрмін паганства ўтвораны ад лацінскага слова «паганус» – язычнік. Язычніцтва надзвычай шматслойная і разгалінаваная рэлігія, якая ўключае ў сябе рознастадыяльныя рэлігійныя ўяўленні – анімізм, фетышызм, татэмізм і іншыя. На працягу многіх тысячагоддзяў язычніцтва зведала шматлікія змены, пераўтварэнні і больш познія напластаванні. Яно пачыналася ад культу продкаў і закончылася складаным і разгорнутым пантэонам багоў. Ва ўсходніх славян вярхоўным богам быў Пярун, бог грому і маланкі, адзін з найбольш старажытных багоў. Яго культ выводзіцца з часоў індаеўрапейскай супольнасці бронзавага веку. Сварог быў богам неба, а бог сонечнага святла Дажбог з'яўляўся яго сынам. Харс лічыўся богам сонца. Волас ці Велес богам жывёлагадоўлі. Стрыбог кіраваў вятрамі, якія наганялі дажджавыя хмары. Летапісец гаворыць пра ўсходнеславянскія плямёны, што яны першапачаткова, цытата, «не ведаючыя закона Божия, но тваряху самі себе закон». Інакш гэтыя плямёны былі язычнікамі. У старажытнага насельніцтва Беларусі доўга захоўваўся сямейна-родавы культ шанавання продкаў, звязаны з пахавальнымі звычаямі. Паводле этнаграфічных даных, у беларускіх сялян быў распаўсюджаны культ продкаў. Некалькі разоў у год адзначаліся памінальныя святы дзяды. Асабліва ўрачыста адзначалася свята восенню. Да яго старанна рыхтаваліся. Чысцілі і мылі жыллё, рыхтавалі абрадавую ежу. Перажыткам сямейна-родавага культу продкаў была вера ў дамавіка, нябачнага заступніка сям'і. У славян мела распаўсюджанне язычніцкае ўяўленне аб нячыстых нябожчыках. Гэта значыць тых, хто памёў ненатуральнай, гвалтоўнай ці заўчаснай смерцю. Лічылася, што небяспеку ўяўляе не дух ці душа нябожчыка, а ён сам. Нябожчыкі могуць уставаць з магіл і, валодаючы чарадзейнай сілай, нападаць на жывых людзей. Гэткія забабоны ляглі ў аснову апавядання ў аповесці аб мінулых часах пра незвычайны цуд у Полацку. Вось урывак з гэтага апавядання. У год 1092 незвычайны цуд быў у Полацку. У наваджэнні д'ябальскім сярод начы быў тупат, стагнала апоўначы, гойсалі, як людзі д'яблы па вуліцы. Калі хто-небудзь выходзіў з дому, жадаючы паглядзець, дык яго адразу нябачна паражалі д'яблы. І ад таго людзі паміралі, і не адважваліся яны выходзіць з дамоў. Затым жа пачалі д'яблы днём з'яўляцца на конях, але не бачна іх саміх, а былі бачны капыты коней, і так паражалі яны людзей у Полацку і яго вобласці. Таму і гаварылі людзі, мерцвякі б'юць палачан. Гэта прыгода пачалася з горада Друцка. Канец урыўка. Тут полоцкая зямля прадстаўлена як краіна, якую мала закранулі хрысціянскія пропаведзі, таму ў ёй і з'явіліся злыя духі. Верагодна, прычынай для апавядання з'явілася эпідэмія. Існуе паданне, паводле якога ў старажытныя часы каля так званага Валовага возера, якое размяшчаецца ў 2 кіламетрах на ўсход ад полацкага гарадзіша, знаходзілася капішча Перуна і бабы-ягі. Гэта паданне доўга захоўвалася ў памяці старажылаў Полацка. Добра вядома, што славяне да прыняцця хрысціянства пакланяліся абагуленай імі прыродзе – гарам, камяням, крыніцам, азёрам і рэкам, кустам, дрэвам, гаям, а таксама звярам і птушкам, і нарэшце агню, зоркам, месяцу і сонцу. Месцы, дзе язычнікі ушаноўвалі сваіх багоў, прыносілі ім ахвяры, называюцца свяцілішамі або капішчамі.
Наяўнасць свяцілішчаў у раннім сярэднявеччы на тэрыторыі Беларусі пацверджана археалагічнымі даследаваннямі. Размяшчаліся свяцілішчы на ўзвышшах, астравах, на берагах рэк і азёр ці сярод балот. Значнае месца ў паданнях і вераваннях беларусаў займаў камень, аб чым сведчаць шматлікія прыклады. Камяням, якія размешчаны ў рэчышчы і уяўлялі сабой небяспеку пры плаванні на лодках, рабілі ахвярапрынашэнне. Так, на рацэ Вілі ёсць групы камянёў, якія называюць прывітальныя. Праязджаючы на лодках міма гэтых камянёў, людзі кідалі ў ваду хлеб з соллю і выкрыквалі: «Вітаю цябе хлебам з соллю, хлеб-соль прымі і мяне прапусці». Такі звычай вядомы і на заходняй Двіне. У старажытным Полацку нават сярод прадстаўнікоў княжацкай дынастыі пасля прыняцця хрысціянства шанаваліся язычніцкія вешчуны. Аповесць аб мінулых часах прыпісвае Усяславу чарадзею нараджэнне ад чараўніцтва. Сучаснікі надзялялі Усяслава звышнатуральнымі якасцямі. Народны каляндар. Святы і абрады здаўна прымяркоўваліся да пэўных каляндарных дат. Па сваім паходжанні і складзе яны з'яўляюцца полістадыяльнымі, таму ў іх прасочваюцца напластаванні розных эпох, ад самых архаічных да новага часу. Сляды найстаражытнейшых культаў, якія звязаны з шанаваннем сонца, расліннасці, продкаў, захоўваліся ў перажытачным выглядзе ў шэрагу ўсходнеславянскіх абрадаў ажно да 20 стагоддзя. Калядная абраднасць ва ўсходніх славян мела аграрна-магічны характар, таму што асноўнай яе функцыяй было забеспячэнне дабрабыту сялянскай сям'і, які залежаў у першую чаргу ад ураджаю. У кожнага народа спрадвеку вёўся каляндар. З пакалення ў пакалення ў ім перадаваліся веды, мудрасць, вопыт жыццёвых назіранняў. Такі каляндар мелі і продкі беларусаў. Абапіраючыся на бацькоўскія традыцыі і веру, людзі трымалі ў памяці шматлікія парады і забароны. Сяляне ведалі, калі можна было брацца за тую ці іншую працу, а калі, наадварот, адкласці яе. Калі можна весяліцца, а калі устрымлівацца ад забаў. Старажытныя славяне карысталіся язычніцкімі мерамі часу, у тым ліку і сонечна-месяцавым календаром. Земляробчае святкаванне Новага года на старажытных беларускіх землях вядомы вясной, летам, восенню і зімой. Гэты дзень прыстасоўваўся звычайна да адпаведнага становішча свяціл на небе, сонца, месяца ды асобных зорак. Такі дзень вызначалі пасля поўні, як гаварылі ў народзе. У першы маладзік пасля весновага раўнадзенства, гэта 20-21 сакавіка, пасля летняга сонцастаяння таксама, гэта 21-22 чэрвеня, потым асенняга раўнадзенства, 22-23 верасня і зімовага сонцастаяння 21-22 снежня. Гісторыя змен у календары, асабліва тых, якія звязаны з перанясеннем святкавання Новага года, няпростая. З прыняццем хрысціянства славяне прынялі юліянскае летазлічэнне па візантыйскім узоры. Аднак Новы год пачыналі не з 1 верасня, як у Візантыі, і не з 1 студзеня, як у Рыме, а вясной, 1 сакавіка. У беларускім народным календары адлюстраваліся светапогляд селяніна, яго глыбокае веданне прыроды і любоў да яе, цягавітасць да працы. Гэта адлюстравалася таксама ў назвах месяцаў календара. Для абазначэння другога месяца зімы, гэта па-рускі январь, у старабеларускай пісьменнасці выкарыстоўвалася назва стычень. У гісторыі славян часам ён лічыўся і першым, і пятым месяцам года. Аднак у асноўным беларускія назвы месяцаў, якія за імі замацаваліся, адлюстроўваюць характэрныя асаблівасці сезонаў года. Беларуская назва студзень сведчыць пра яго характар. Значыць, гэты месяц студзёны, калі на зямлю прыходзяць халады. За студзень дзень павялічваецца на 1,5 гадзіны.
Па народных прыкметах год падзялялі на дзве роўныя часткі. Адна пачыналася з 1 студзеня, другая з 1 ліпеня. Надыходзіла ўрачыстае зімовае святкаванне, якое на працягу 2 тыдняў, звычайна з 7 па 19 студня, ахоплівае некалькі свят і вядома ў народзе як каляды. Абрады, гульні, песні нярэдка з дня ў дзень паўтараліся на працягу ўсіх каляд. Люты — месяц зімы, калі яна была ў самай сіле. «Пытаецца люты, ці добра ногі абуты», гаварыла народная прыказка. Сакавік — беларуская назва першага месяца вясны. Паходзіць ад слова «сок». У гэтую пару ён пачынае цячы з дрэў. Спраўлялася масленіца, свята заканчэння зімы. Апошні дзень масленічнага тыдня, дзень сустрэчы вясны, называўся гуканне вясны. Красавік — другі месяц вясны. Беларуская назва паходзіць ад слова «красаваць», бо тады з'яўляюцца першыя краскі, кветкі. У старажытнай літаратуры сустракаецца найменне квецень. Спраўлялася старадаўняе свята камаедзіца, калі заканчвалася спячка мядзведзя і ён выходзіў з бярлогі. Несумненна, свята бярэ пачатак ад язычніцкіх часоў і служыць пацвярджэннем, што ў дадзенай мясцовасці пакланяліся мядзведзю, каб задобрыць яго. На камаедзіцу гатавалі і елі гарохавую кашу, так званыя камы, адсюль і назва. Вытокі свята звязаны са старажытнай формай рэлігіі, татэмізмам. Вялікдзень, па-рускі ён называецца Пасха. Дык вось, Вялікдзень — гэта вялікае гадавое веснавое свята, карані якога вядуць у глыбокую старажытнасць. Некалі ім адкрываўся новы калядны год. Пазней царква замацавала яго ў сваім так званым рухомым велікодным календары. Сучаснай літаратурнай назве месяца май адпавядае старабеларуская форма травень, якая паходзіць ад слова трава, бо ў гэтым месяцы зямля пакрываецца зеленню. У пачатку траўня адзначаецца даўняе земляробчае свята першага выгану кароў — Юрый. Яго яшчэ называюць Ягорый і Георгій. Юрый — апякун жывёлы і земляробства. У хрысціянскі перыяд ён замяніў Ярылу. У дзень радаўніцы на могілках памінаюць памерлых. Праводзіўся абрад выезду ў поле Ярылы. У поле выпраўляўся на белым кані малады прыгожы хлопец у белай вопратцы. Дзяўчаты вадзілі вакол яго карагоды і спявалі абрадавыя песні. Чэрвень — пачатак лета. Назва яго тлумачыцца з'яўленнем чарвякоў, а таксама чырвоным колерам, які набываюць некаторыя ягады менавіта ў гэтую пару. У месяцы самы доўгі дзень года — 22 чэрвеня. Ён працягваецца больш за 17 гадзін. Таксама у гэтым месяцы самая кароткая ноч. Дзень летняга сонцастаяння продкі беларусаў здаўна адзначалі святам купалля. У чэрвені асноўны занятак селяніна — нарыхтоўка сена. Людзі прыкмячалі, калі ў першы і другі дзень чэрвеня лье дождж, увесь месяц будзе сухі. Назва месяца ліпень паходзіць ад слова ліпа. Гэта дрэва цвіце менавіта ў гэтую пару. Ліпень дорыць чалавеку спелыя лясныя і садовыя ягады, першыя грыбы. У ноч з 6 на 7 ліпеня па новым стылі святкавалася купалля. Вельмі старажытнае абрадавае свята сонца і агню, божастваў урадлівасці і росквіту зямлі. Яно пад рознымі назвамі вядома ўсім індаеўрапейскім народам. Свята прымяркоўвалася да летняга сонцастаяння. У паданнях расказвалася, што ў купальскую ноч расліны размаўляюць паміж сабой, дрэвы пераходзяць з месца на месца, а рэкі свецяцца прывідным святлом. Пашыранай на купальскім свяце была варажба. Дзяўчаты і хлопцы загадвалі, што чакае іх у будучым.
купальскія вераванні і легенды ў Беларусі адлюстроўвалі міфалагічны бок светапогляду старажытнага чалавека. Многія з іх сведчаць аб паэтычным успрыняцці ім свету. Сучасная беларуская назва 8-га месяца года жнівень, таксама як і старабеларуская серпень, адлюстроўвае прыродныя асаблівасці гэтай пары. Дарэчы, назва серпень ад слова серп захавалася ў украінцаў, чэхаў, палякаў. У многіх заходнееўрапейскіх мовах, а таксама ў рускай, ужываецца назва месяца август па імені рымскага імператара Аўгуста. У пачатку месяца заканчваецца уборка азімых, затым убіраюцца пшаніца, ячмень, авёс і іншае. Спраўлялася адно са свят хлеба, трэці спас. У старажытнай Беларусі шмат дзе спраўлялі дажынкі, свята канца жніва. Канец жніва і змена надвор'я адлюстраваны ў прыказках. Трэці спас – хлебапрыпас. Кожная хата ў жніўні багата. Беларуская назва месяца верасень паходзіць ад слова верас, расліна, якая цвіце ў канцы лета і пачатку восені. 22 верасня сонца праходзіць праз пункт асенняга раўнадзенства. Даўжыня дня і ночы становіцца аднолькавая. Настае так званае бабіна лета, пачатак жаночых сельскагаспадарчых работ. Пачыналіся сялянскія вяселлі, спяваліся песні. Адзначалася ўзвіжанне, свята закрывання зямлі на зіму. У назіранні над прыродай значная доля адводзілася птушкам, якія збіралі з сабой лета. Людзі гаварылі: «Узвіжанне лета замыкае, ключык, шызая галачка за мора панесла». Кастрычнік – 10-й месяц года. Стараславянская яго назва лістапад, у украінцаў жовцень. Беларуская назва месяца паходзіць ад слова кастрыца. У гэты час сяляне часалі, трапалі лён і каноплі, з якіх ападала шмат кастры. Асноўнае свята ў кастрычніку – пакровы. Сяляне стараліся закончыць палявыя работы, падрыхтавацца да зімы. Пакровы заўсёды чакалі, бо тады было менш работы. Наступала пара асенніх вяселляў. У народзе казалі: «Пакрова, дзеўка гатова». Пакрова прайшла, дзеўка замуж не пайшла. Назва месяца лістапад тлумачыцца проста: канец ападання лісця з дрэў. У старажытнасці апошні месяц восені меў старабеларускую назву грудзень, ад слова груды, у значэнні замёрзлая зямля. У пачатку лістапада адлятаюць апошнія чароды качак, дрэвы стаяць ужо без лісця. Вёска на нейкі час вызваляецца ад сельскагаспадарчых работ. Дзяўчаты збіраліся на вячоркі, для чаго наймалі сабе хату на ўсю восень і зіму, да вясны, у якой-небудзь удавы або ў беднай сям'і. Усе пралі кудзелю і шчыра спявалі. Прыходзілі хлопцы, каб паглядзець на дзяўчат і паслушаць іх спевы. На працягу зімы дзяўчаты наладжвалі 3-4 вечарыны, для чаго запрашалі музыкаў. Вячоркі былі распаўсюджаны ва ўсіх усходніх славян яшчэ з часоў ранняга сярэднявечча і амаль да нашага часу. Апошні месяц каляндарнага года атрымаў назву снежань ад слова снег. Старабеларускае яго найменне прасінец у значэнні прасвет у воблаках. Старарускае студзёны. У гэтым месяцы ёсць самы кароткі дзень года – 21 або 22 снежня. Гэты дзень доўжыўся ад 7 да 8 гадзін. У гэтую пару здаўна асноўная праца сялян пераходзіла ў хату. Доўгімі зімовымі вечарамі у хаце гарэла лучына, звычайна ў асобным месцы на лучніку. Жанчыны браліся ткаць кросны. Мужчыны знаходзілі занятак, які быў звязаны з дробным рамяством. У сялян з даўніх часоў быў добра развіты прагноз надвор'я. Прадказанне надвор'я будучай вясны па зімовых прыкметах. Народныя веды замацоўваліся ў трапных прыказках і прымаўках. Напрыклад, снежань зіму пачынае, а год канчае.
Мароз у снежні і снег вышэй хаты, будзе год тагды багаты. У апошнія дні года заканчваўся тэрмін службы у гаспадара. Ён мусіў шукаць новых работнікаў. Слугі прасілі разлік і ішлі на свята. Залежнасць жыцця і працы селяніна ад прыродных стыхій вымушала яго выконваць разнастайныя абрады, прымеркаваныя да пэўных падзей, строга рэгламентаваныя часам. Адпаведна 4 парам года існавалі 4 вялікія святы, вакол якіх групаваліся іншыя. У сваю чаргу, асноўныя святы прыблізна накладваліся на астранамічныя перыяды, якія былі звязаны з сонцастаяннем ці раўнадзенствам. Увесь земляробчы каляндар трымаецца на цыклах. Зімой каляды, вясной вялікдзень, летам купалле, некаторыя іншыя святы. Восенню дзяды і пакровы. Такім чынам, беларускі народны каляндар з'яўляецца адной з форм духоўнага жыцця беларусаў. Доўгія стагоддзі паэтычная творчасць народа бытавала толькі ў вуснай форме, перадаючыся з пакалення ў пакаленне. Сістэма свят, абрадаў, гульняў, што замацавана ў побыце народнай творчасці беларусаў, была арыенцірам пры выкананні сельскагаспадарчых работ і адпачынкаў у гадавым, сезонным, мясцовым цыклах. Хрысціянства аказвала значнае ўздзеянне на каляндарныя абрады. У абрадавыя заклінанні песні увайшлі імёны Хрыста, Багародзіцы і іншых святых. Адбываўся складаны сплаў дахрысціянскіх і хрысціянскіх элементаў. Да 19 стагоддзя, калі абрады сталі прадметам навуковага даследавання, многія з іх былі моцна трансфармаваны, страчаны ці захаваліся як рудыменты. У шэрагу выпадкаў яны ўспрымаюцца як святочнае забаўленне, якое ўключыла новыя элементы гульні і песні. Абрадавая творчасць. Старадаўнейшым пластом усходнеславянскай культуры з'яўляецца вусная народная творчасць. Народная творчасць узнікла ў родаплемянным грамадстве. Да старадаўніх відаў усходнеславянскага фальклору належыць калядна-абрадавая паэзія. Калядна-абрадавая творчасць цесна звязана з працай земляроба. Яна падзяляецца на зімовы, вясновы, летні і восеньскі цыклы. Найбольш цікавымі ў зімовым цыкле з'яўляюцца калядныя песні. Яны захавалі амаль да нашага часу сляды магічнай функцыі, садзейнічаць ураджаю і дабрабыту ў сялянскай гаспадарцы. Прызначэннем калядных песень, як часткі каляднага абраду ў старажытнасці, было наблізіць надыход сонечнага цяпла і забяспечыць багаты ўраджай у новым гаспадарчым годзе. Урадлівасць і багацце ў песнях перадаюцца гіпербалізавана, а карціны прыроды набываюць часам касмічныя формы. Асабліва багата прадстаўлена на беларускіх землях паэзія веснавога цыкла, цесна звязаная з абуджэннем прыроды, выхадам селяніна ў поле, выганам жывёлы. Валачобныя песні. Від веснавых песень віншавальна-велічальныя творы, з якімі хадзілі валачобнікі. У старажытнасці валачобны абрад меў аграрна-магічны сэнс. Пазней ён набыў характар вясёлай забавы. У такім выглядзе ён бытуе ў некаторых вёсках і зараз. У аснове гэтых міфалагічных уяўленняў ляжыць вера ў магічную моц слова. Калі шчодрым зычаннем можна наблізіць чаканне мару да рэчаіснасці. Валачобны гурт складаўся з запявалы, падпявальнікаў, музыкі, звычайна з музычным інструментам і іншых людзей. Большасць валачобных песень звернута да гаспадара сядзібы, ратая і сейбіта, галоўнай постаці ў земляробстве. Тыповымі былі прыпевы. Яны перадавалі радасць, светлы настрой, якім прасякнуты ўсе песні. Паэтычным хараством вылучаюцца купальскія песні, звязаныя з язычніцкім культам раслін і анімістычнымі светапоглядамі старажытных людзей. У народнай купальскай паэзіі адлюстраваная радасць чалавека, сведкі найвышэйшага росквіту прыроды,
зямнога плёну, яго імкнення кахаць і быць шчаслівым. Беларуская калядна-абрадавая паэзія, як цэласная і самакаштоўная з'ява традыцыйнай культуры, мае сістэму жанраў. Творчасць зімняга перыяду гэта піліпаўскія песні, калядныя, масленкі і іншыя. Потым веснавыя песні, да іх адносіліся гуканне вясны, вяснянкі, песні веснавых карагодаў, сёмушныя і іншыя. Далей песенны комплекс летняга перыяду. Тут купальскія песні, пятроўкі, касецкія, жніўныя, з абрадамі зажынак і дажынак. І восеньскія песні. Гэта звычайна спасаўскія і кірмашовыя, ільняныя, канапляныя і іншыя. З вельмі старажытных часоў сямейная абраднасць развівалася вакол 3 галоўных моментаў у жыцці чалавека: нараджэння, уступлення ў шлюб і смерці. Ва ўсе часы людзям хацелася, каб будучы чалавек нарадзіўся здаровым, моцным, прыгожым, добрым, сумленным і разумным. Таму ў старажытнасці звярталіся да магіі, імкнучыся запраграмаваць гэтыя якасці ў дзіцяці. Па народных павер'ях вельмі многае залежала ад удзельнікаў абраду, асабліва ад бабкі-павітухі. Яна давала цяжарнай жанчыне рэкамендацыі, якіх норм паводзін прытрымлівацца ў такі адказны перыяд жыцця. Бабкай звычайна выбіралі вопытную пажылую знахарку, якая валодала прыёмамі аблягчэння родаў, ведала замовы і мела лёгкую руку. Верагодна, пры родаплемянным ладзе гэта была старэйшая прадстаўніца роду. Яна прымала роды і рабіла найпрасцейшыя магічныя засцерагальныя дзеянні, каб уберагчы маці і дзіця ад уздзеяння злых сіл. Бабка рабіла рытуальнае купанне дзіцяці. Першая прымала яго з рук хросных бацькоў пасля хрышчэння. Праз некалькі дзён пасля нараджэння дзіцяці бацькі павінны былі выбраць хросных. Пры родавым ладзе ўсе абавязкі хроснага выконваў брат маці. Посваяцтва вялося па мацярынскай лініі, і дзіця належала яе роду. Пры абмеркаванні пытання аб шлюбе сваіх падапечных менавіта брат маці быў сватам жаніха і вёў перамовы з бацькамі нявесты. У мацярынскага дзядзькі з увядзеннем хрысціянства з'явіўся новы абавязак. Ён стаў хросным бацькам пры прыняцці дзіцяці з лона царквы. Хросная маці выконвала тыя ж функцыі, што і хросны бацька. Як калядныя, так і сямейныя абрады ўзніклі ў часы, калі славяне былі язычнікамі. Усе ўрачыстыя рытуалы тады былі накіраваны на уміласціўленне багоў, засцераганне ад злых сіл і заклінанне прыроды. Даследчыкі адзначаюць, што ў старадаўнасці нованароджанага да хрышчэння ніколі не спавівалі ў пялёнкі, а ўкручвалі ў ношаную кашулю бацькі ці маці. Такое дзеянне з'яўляецца водгаласам старажытнай традыцыі абрадавага ўсынаўлення. Формы абрадавага ўсынаўлення былі самымі разнастайнымі. Існаваў звычай класці дзіця на парог, месца блізкай і прыемнай дамавіку, які ўвасабляў памерлага гаспадара, апекуна патрыярхальнай сям'і. Бацька павінен быў падняць і пацалаваць дзіця і тым самым прызнаць яго сваім. У дзень хрэсьбін у канцы абеду падавалі рытуальную бабіну кашу. Бывала, перш чым частаваць гасцей, бацьку нованароджанага прымушалі з'есці лыжку кашы, змешанай напалову з соллю. Гэты звычай лічаць водгаласам кувалды, вельмі старадаўняга перажытку часоў матрыярхату. Паколькі роднасць вялася па мацярынскай лініі, бацька не меў правоў на дзіця. Аднак калі бацька адчуваў сябе дастаткова моцным, каб супрацьстаяць сваякам жонкі і яе братам, то для пацвярджэння правоў на дзіця бацька выконваў пэўныя сімвалічныя прыёмы, каб пацвердзіць яго сувязь з дзіцём. Адным з такіх прыёмаў лічаць кувалду, як разнавіднасць усынаўлення дзіцяці. Славяне асабліва паважалі бога воласа ці вялеса. У яго кульце важнае значэнне мелі шэрсць і валасы. У некаторых месцах Беларусі ў першы дзень жыцця немаўляці праводзіўся абрад постругу валасоў, што ўспрымалася як ахвярапрынашэнне богу.
Але часцей гэты абрад праводзілі пазней, калі дзіцяці спазняўся год і яго аддавалі пад апеку бога воласа. Уступленне ў шлюб лічылася надзвычай важнай падзеяй у жыцці маладых людзей. Шлюб паміж родзічамі забараняўся, бо лічыўся шкодным. У старажытныя часы зарадзілася такія віды шлюбу, як умыканне ці выкраданне і купля-продаж нявесты. Малады мужчына адпраўляўся здабываць сабе жонку з іншага роду. Пазней гэты звычай быў заменены шлюбам па дамоўленасці, паводле якой за нявесту плаціўся выкуп. Пасланцы маладога ці сваты дамоўляліся з бацькам маладой аб шлюбе і памеры выкупу. Калі дасягалася згода, то праз некаторы час адбывалася вяселле. У час вяселля маладую усаджвалі на звярыную шкуру і гасцям раздавалі вясельны каравай. Абрадавае печыва сімвалізавала дабрабыт будучай сям'і, атаясамлівалася з маладымі, іх доляй і шчасцем. У старажытныя часы ў прыгатаванні каравая удзельнічалі ўсе члены родавай абшчыны, пазней усе члены сельскай абшчыны. Каравай з'яўляецца абавязковым атрыбутам усіх этапаў вяселля. З вельмі даўніх часоў вяселле суправаджалася карагодам, відам мастацкай творчасці, у якім сінтэзаваліся танец, песня, гульнёвае драматызаванае дзеянне, часам у музычным суправаджэнні. Пахаванне ці хаўтуры уяўляла цыкл сямейных звычаяў і абрадаў, якія былі звязаны з ушанаваннем памяці нябожчыка і праводзінамі яго ў апошні шлях. У традыцыйным абрадзе пахавання ў сярэднія вякі цесна перапляліся язычніцкія і хрысціянскія элементы, у якіх выразна выявіўся культ продкаў. Усе этапы пахавання суправаджаліся галашэннямі, вядомымі з глыбокай старажытнасці. Яны грунтаваліся на веры ў бессмяротнасць душы, на ўяўленне аб тым, што чалавек і пасля смерці можа дапамагаць ці шкодзіць жывым. Гэта былі імправізаваныя творы, у якіх гучалі смутак і гора, глыбокі жаль з выпадку смерці роднага ці блізкага чалавека. У галашэннях шырока ўжываліся пяшчотна-ласкавыя звароты, словы эпітэты. Цесна звязаная з жыццём і працай чалавека сямейна-абрадавая паэзія адлюстроўвала бытавыя і культурныя ўмовы яго існавання ў розныя гістарычныя эпохі. Прычыны прыняцця хрысціянства. Прыняцце хрысціянства на Русі. З усталяваннем раннесярэднявечных дзяржаў ва ўсходняй Еўропе было звязана ўвядзенне монатэістычных рэлігій. Хрысціянства дазваляла манархам абвясціць сваю ўладу свяшчэннай і аб'яднаць падданых агульным веравызнаннем. На момант першай летапіснай згадкі Полацка большая частка Еўропы была ўжо хрысціянскай. Славянскія народы цягам 10 стагоддзя адзін за адным прымалі хрысціянства як дзяржаўную рэлігію. Яшчэ каля 800 года былі ахрышчаны маравы. У 964 годзе новая рэлігія ўведзена ў Балгарыі, у 966 годзе ў Польшчы, у 973 годзе ў Чэхіі. Па-за межамі хрысціянскага свету заставаліся толькі Скандынавія, Ісландыя, Фінляндыя, Прусія, Літва і Русь. Першапачаткова пазнаць вучэнне Хрыста ўсходнія славяне маглі вельмі рана. Пэўна, яны сутыкнуліся з ім яшчэ ў 7 стагоддзі, калі падчас паходаў у землі візантыйскай імперыі. Некаторыя гісторыкі лічаць, што кіеўскія конунгі Аскольд і Дзір былі хрысціянамі. У 9 стагоддзі хрысціянства павольна распаўсюджвалася ў асяроддзі варажскіх і славянскіх дружыннікаў, якія мелі непасрэдны кантакт з хрысціянскім светам. Дакументальна засведчана, што яшчэ ў 867 годзе русіны прынялі з Візантыі епіскапа, а потым і архіепіскапа. Аднак першая царкоўная арганізацыя загінула пад хвалямі паганства.
Дагавор, заключаны ў 944 годзе князем Ігарам з Візантыі, быў падпісаны як воінамі-язычнікамі, так і хрысціянамі, а княгіня Вольга сама хрысцілася ў візантыйскай сталіцы і, згодна з некаторымі сведчаннямі, вела перамовы аб прыняцці хрысціянства як з Рымам, так і з Канстанцінопалем. Перыяд яе княжання быў часам мірнага суіснавання паганства з новай рэлігіяй, пашыранай у прыдворна-дружынным асяроддзі. Можна меркаваць, што хрысціянская супольнасць існавала ў Кіеве задоўга да Ўладзіміра. Афіцыйнай датай прыняцця грэцкай веры лічыцца 988 год, калі Уладзімір Святаславіч пасля спробы ўмацаваць асноўныя паганскія культы расчараваўся ў іх і прыняў рашэнне аб увядзенні монатэізму. Летапісец вобразна апісаў, як валадар Русі выбіраў паміж ісламам, іудаізмам, лацінскім і грэцкім хрысціянствам і ўрэшце аддаў перавагу атракцыйнай рэлігіі Канстанцінопаля. Такі выбар не ў апошнюю чаргу быў абумоўлены палітычнымі матывамі. Толькі хрысціянства давала Русі магчымасці ўвайсці ў сістэму еўрапейскіх дзяржаў, атрымаць іх прызнанне і давер. Нам добра вядома, як пашыралася хрысціянства ў Кіеўскай Русі. Князь Уладзімір, зарабіўшыся хрысціянінам, абапіраючыся на заможныя пласты грамадства, якім была эканамічна цікава сувязь з хрысціянскай гандлёвай Візантыяй, выдаў прыказ знішчыць язычніцкіх ідалаў, адных пасячы, іншых спаліць. Асабліва ён здзекаваўся над Перуном, галоўнейшым богам нашых продкаў. Па прыказу князя яго прывязалі да конскага хваста, пацягнулі ў Дняпро, і слугі князя па дарогі білі яго батагамі. Потым вярхоўнага бога кінулі ў рэчку і бусакамі вялі яго аж да парогаў, дзе ён павінен быў разбіцца. Веручыя свайго бога людзі плакалі, бягучы за зняважаным богам, і крычалі: «Выдыбай, Божа!» Але бог не выплыў. Потым Уладзімір, згадзіўшыся з вечам, запатрабаваў, каб усе прыйшлі на рэчку прыняць вадохрышча, абвясціўшы, што невыкананне гэтага прыказу будзе прызнана супраціўленнем дзяржаўнай уладзе. Народ павінен быў паслухаць прыказ. У некаторых месцах справа ішла не так гладка. У летапісе не раз упамінаецца аб барацьбе хрысціянства з паганствам, свяшчэннікаў з кудзеснікамі і валхвамі. Што датычыць да Новгараду, то там, і, як кажа летапіс, дабрыня хрысціў агнём, а пуцята мячом. Хрысціянізацыя беларускіх зямель. Выказваюцца думкі аб місіянерскай дзейнасці ў полацкай зямлі скандынава Торвальда Вандроўніка, які вядомы па актыўным удзеле ў хрысціянізацыі Ісландыі ў канцы 10 стагоддзя. Торвальд нейкі час прапаведваў веру Хрыстову ў полацкай зямлі, дзе існавала хрысціянская абшчына і была пабудавана царква. Верагодна, царква спачатку была драўляная. Тут Торвальд Вандроўнік і памёр, напэўна, быў пахаваны прыхаджанамі. На тэрыторыі Беларусі хрысціянізацыя спачатку ахапіла толькі гарады і адміністрацыйныя цэнтры. Але ўжо ў першыя дзесяцігоддзі пасля афіцыяльнага прыняцця новай веры яна дасягнула значных поспехаў. Мусіць, хрысціянства ў Полацку было прынята прадстаўнікамі вышэйшай знаці ўслед за афіцыйным увядзеннем яго ў Кіеве ў 988 годзе. Ізяслаў, сын Уладзіміра Ірагнеды, хутка пасля прыняцця новай веры пачаў княжыць у Полацку. Аб клопаце па распаўсюджванні тут хрысціянства ускосна сведчыць характарыстыка Ізяславы, змешчаная ў ніканаўскім летапісе, дзе сказана, што князь быў вельмі набожны. У цвярскі летапіс трапіла цікавае паданне аб Ірагнедзе манахіні, якая быццам правяла апошнія гады свайго жыцця ў манастыры пад імём чарніцы Анастасіі. Але дзе гэты манастыр мог размяшчацца ў летапісе, не паведамляецца. Няма звестак ці пісьмовых крыніц аб хрысціянстве ў полацкай зямлі ў часы княжання Брачыслава, наступнага за Ізяславам полацкага князя. З
Сведчаннем актыўных кантактаў наступнага полацкага князя Усяслава Чарадзея з духавенствам служыць яго ўвага да шанавання кананізаваных у 1072 годзе братоў дзеда, князёў Барыса і Глеба. Невыпадкова такія імёны былі дадзены таксама сынам Усяслава. Гэта прылівае святло на ступень хрысціянізацыі жыцця двара полацкага князя, а таксама на сувязь яго з царкоўным асяроддзем. Гэта асяроддзе з'явілася ў Кіеве ініцыятарам шанавання святых Барыса і Глеба. Гэта самае шанаванне хутка атрымала распаўсюджанне ў полацкай зямлі, што відаць на прыкладзе помнікаў жывапісу ў Полацку, такіх як фрэскі святых Барыса і Глеба ў Барысаглебскім манастыры, і прыкладнога мастацтва. Гэта віслая пячатка з выявай святога Глеба з археалагічных раскопак Мінска і бронзавы абразок з раскопак Копысе, ну і таксама іншыя. У Полацку ў 12 стагоддзі існавала не менш 10 культавых манументальных збудаванняў і таксама 3 манастыры. Полацкая княжацкая сям'я была цесна звязана з Кіева-Пячэрскім манастыром. Добрыя адносіны манастыра з Полацкам складаліся яшчэ пры жыцці Усяслава, якога падтрымліваў манастыр у 1068 годзе. Пісьмовыя крыніцы, даныя мовазнаўства і хрысціянскія рэгаліі, знойдзеныя ва ўсходняй Прыбалтыцы пры археалагічных даследаваннях, сведчаць аб пранікненні сюды хрысціянскай рэлігіі не пазней 12 стагоддзя. У Кукіносе жыў святар Сцяпан, давераная асоба полацкага князя. Верагодна, ў гэтым немалая роля належала полацкай Сафіі, пабудаванай у 50-е гады 11 стагоддзя. Не выключана, што сабор займаўся місіянерскай дзейнасцю, распаўсюджваючы хрысціянскую веру сярод суседняга балцкага насельніцтва. Асобныя літоўскія князі нават прынялі праваслаўе. Аднак вера ў полацкай зямлі распаўсюджвалася павольна і павінна была вытрымаць барацьбу з язычніцтвам. Язычніцкія вешчуны ў Полацку былі ў пашане нават сярод прадстаўнікоў княжацкай дынастыі пасля афіцыйнага прыняцця хрысціянства. Летапіс прыпісвае Усяславу Полацкаму нараджэнне ад вяшчунства. Сама полацкая зямля уяўлялася летапісцам і аўтару слова пра паход Ігаравы краінай чараўнікоў. Аб надта замаруджаным працэсе хрысціянізацыі ў сельскай мясцовасці сведчаць даныя раскопак курганных могільнікаў. У беларускіх землях пад уплывам хрысціянства ў канцы 10 стагоддзя пачынаецца паступовая змена пахавальнага абраду. Побач з рытуальным спальваннем памерлага з'явілася так званая інгумацыя, калі памерлага змяшчалі ў курган у выцягнутым палажэнні. Да перамогі хрысціянскага светаразумення было яшчэ далёка. У пахавальных абрадах крывічоў палачан, дрыгавічоў, радзімічаў і іншых плямён яшчэ доўга захоўваліся язычніцкія элементы, такія як выпальванне глебы напярэдадні збудавання на ёй кургана, рытуальная ежа, якую змяшалі ў курган, трызна, выцягнутае ўздоўж цела палажэнне рук. У хрысціянскім пахаванні рукі складзены на жываце. Царква не столькі выдаляла язычніцтва з пахавальнага абраду, колькі прыстасоўвала яго да новага рытуалу. У канцы 10-га, пачатку 11-га стагоддзя з'явіліся пахаванні ў падкурганных ямах. Змянялася палажэнне рук нябожчыка ад выцягнутага ўздоўж цела да складзенага на жываце. Таксама змяншаўся па колькасці пахавальны інвентар, пакуль ён зусім не знік у пачатку 13-га стагоддзя. У Тураве усталяванне хрысціянства суправаджалася крывавымі падзеямі. Відаць, невыпадкова тураўскае паданне апавядае аб каменных крыжах, якія прыплывалі ў горад па Прыпяці, калі вада ў рацэ была чырвонай ад крыві. У мясцовых паданнях Турава нагадвалася імя пакутніка Дыянісія, які прапаведаваў тут пасля Тура і быў забіты язычнікамі з суседняга паселішча, названымі міханаўцамі, жыхары вёскі Міхнавічы.
На думку беларускага вучонага Алексея Мельнікава, Дыянісій быў адным з хрысціян-місіянераў, якія пацярпелі ад язычнікаў. Паводле паведамлення летапісу, пасля прыняцця хрысціянства ў Кіеве, князь Уладзімір Святаславіч накіраваў у тураўскую зямлю прыёмнага сына Святаполка у якасці пасадніка, які абавязаны быў распаўсюджваць новую веру. Згодна паданню, якое дайшло да нас, сам князь Уладзімір заснаваў пад Пінскам Лешчынскі манастыр. У старажытных летапісах няма паведамленняў пра тураўскіх епіскапаў 10-11 стагоддзяў. Аднак ёсць звесткі ў іншых крыніцах пра епіскапа Рэйнберна. Тураўскі князь Святаполк узяў шлюб з дачкой польскага караля Баляслава. З ёй прыехаў епіскап Рэйнберн, які стаў распаўсюджваць каталіцызм. Уладзімір арыштаваў Святаполка, яго жонку і Рэйнберна, які хутка памёр у турме. У 1015 годзе пасля смерці Уладзіміра княжыць у Кіеве пачынае Святаполк. У гэтым годзе адбылося забойства братоў князёў Барыса і Глеба, якія потым былі абвешчаны першымі усходнеславянскімі святымі. У 1054 годзе хрысціянская царква канчаткова падзялілася на каталіцкую і праваслаўную. Жонка князя Святаслава Ізяславіча Варвара заснавала ў Тураве Варваранскі манастыр, у якім жыла з дзецьмі пасля смерці князя. Епіскапская рэзідэнцыя ў Тураве знаходзілася пры мужчынскім манастыры. У дзядзінцы Турава пры археалагічных раскопках выяўлены рэшткі мураванага сабора 12 стагоддзя. Даўжэй за іншай вобласці цягнулася хрысціянізацыя беларускага панямоння. Тут нават насельніцтва гарадоў, вельмі рознае паводле этнічнага складу, у 11 стагоддзі яшчэ заставалася пераважна паганскім. Бо толькі другой паловы гэтага стагоддзя археолагі датуюць першыя рэчы славянскага культу. Гэта былі нацельныя крыжыкі і прылады для пісання. Але ў 12 стагоддзі хрысціянізацыя панямонскага краю паскорылася, пра што сведчыць пашырэнне хрысціянскага абраду пахавання нябожчыкаў у грунтавых магілах і ўзвядзенне ў гарадах храмаў. Такім чынам вынікае, што распаўсюджанне хрысціянства ў старажытных землях Беларусі мела агульныя рысы з зацвярджэннем новай веры ў іншых землях усходніх славян. Яно было прынята спачатку вярхамі і паступова распаўсюджвалася сярод іншых пластоў грамадства. Унутраная структура царквы. Царква ў перыяд сярэднявечча – гэта арганізацыя духавенства і веруючых, якая дзейнічае на аснове хрысціянскага веравучэння і культу. Для яе характэрны наяўнасць цэнтралізаванага кіравання на чале з іерархіяй духавенства і падзел прыналежных да царквы на прафесіянальных дзеячаў культу і радавых веруючых. У хрысціянстве яны называюцца клір і міране. На чале царквы на Русі стаяў мітрапаліт, які назначаўся канстанцінопальскім патрыярхам. Усходнеславянская царква была часткай візантыйскай і грэка-праваслаўнай царквы. Паводле правіл візантыйскай царквы, царкоўная структура павінна была адпавядаць структуры свецкай улады. Ужо ў канцы 10-га, пачатку 11-га стагоддзяў ва ўсходняй Еўропе пачалі стварацца царкоўныя акругі, епархіі. У 12 стагоддзі з утварэннем новых самастойных княстваў колькасць епархій павялічвалася. Усяго да сярэдзіны 13 стагоддзя было 16 епархій, вялікіх па плошчы. Важна высветліць, калі пачалі стварацца епархіі на беларускіх землях. Гісторыкі праваслаўнай царквы на аснове ускосных даных і параўнання звестак пісьмовых крыніц выказваюць меркаванне, што, напэўна, у 992 годзе была створана полацкая епархія. У другой пісьмовай крыніцы непасрэдна гаворыцца пра заснаванне ў Тураве кафедры вялікім князем Уладзімірам у 1005 годзе. Дакумент уяўляе сабой своеасаблівую устаноўчую грамату тураўскай епархіі, дадзенай на імя Уладзіміра з пералікам гарадоў, якія ўваходзілі ў гэтую епархію. У грамаце названы першы епіскап Фома.
Сказана пра крыніцы матэрыяльнага забеспячэння. Пералічана шмат гарадоў, сярод якіх Пінск, Наваградак, Гародня, Берасце, Ваўкавыск, Слуцк, Копысь і іншыя. З утварэннем новых епархій узмацняўся ўплыў мясцовых князёў на царкву. Аслаблялася ўлада кіеўскага мітрапаліта. Князі настойліва дамагаліся назначэння пажаданых ім кандыдатаў на епіскапства ў сваіх землях і нярэдка мелі ў гэтым поспех. У іпаціўскім летапісе сустракаюцца паведамленні аб прызначэнні епіскапа Міны у Полацк у 1005 годзе, аб епіскапе Казьме у 1143. У 1183 годзе мітрапаліт паслаў у Полацк грэка Ніколу замест памерлага Дыянісія. Адсюль вынікае, што ў Полацк епіскап назначаўся кіеўскім мітрапалітам. Мяркуемая кандыдатура узгаднялася з полацкім князем, а затым, верагодна, павінна была быць ухвалена полацкім вечам. У Тураве ў 12 стагоддзі былі праваслаўныя епіскапы грэк Ігнацій, 1137 год, Іакім, 1144, Кірыл Тураўскі, 1169 і Лаўрэнцій, 1182 год. Усходнеславянская царква кіравалася правіламі і пастановамі, так званымі канонамі візантыйскай царквы. Зборнік гэтых пастаноў, так званы намаканон, які атрымаў назву кормчай кнігі, быў асноўным статутам царкоўнага кіравання ва ўсходніх славян. Крыніцамі канонаў былі балгарскія і сербскія пераклады візантыйскага намаканона. Драбленне Кіеўскай Русі, якое пачалося ў першай палове 11 стагоддзя, вызначыла і драбленне царкоўнай арганізацыі. Епархіі ўсё больш адасабляліся ад мітраполій. Культавае адзінства ўсходнеславянскай царквы захоўвалася, але хрысціянскі культ пачаў набываць своеасаблівыя рысы ў розных месцах усходняй Еўропы. Кіеўскі мітрапаліт застаўся першапрыстольнікам сярод славянскіх архірэяў. Ён ставіў епіскапаў на кафедры, першапачаткова сам выбіраў кандыдатаў з грэкаў, якія прыязджалі на Русь, а зрэдку і са славянскіх манахаў. Пазней выбранне кандыдата стала правам мясцовай свецкай улады. Епіскап быў у сваёй епархіі вышэйшым прадстаўніком царквы. Яму належала права пропаведзі і нагляду за казаннямі святароў. Ён меў права рыхтаваць усе богаслужэбныя акты, назначаць святароў. Епіскап быў галоўным начальнікам усіх царкоўных устаноў і ўсяго духавенства яго епархіі. Таксама ён меў права суда над царкоўнікамі па ўсіх грамадзянскіх і крымінальных справах і часткова права суда над вернікамі. Епіскапамі маглі быць толькі асобы, пастрыжаныя ў манахі. Пры пострыгу на галаве выстрыгаўся крыж. Ніжняй царкоўнай ячэйкай быў прыход, цэнтрам якога з'яўлялася царкоўная пабудова. Цэрквы будаваліся на сродкі епіскапаў, князёў, баяр, купцоў. Унутраная структура царквы, арганізацыя культу вызначаліся актамі княжацкай улады і саміх царкоўных улад. Важнейшае значэнне меў статут князя Владзіміра. Ён утрымліваў найбольш істотныя пастановы. Напрыклад, аб устанаўленні дзесяціны на карысць царквы. Гэта значыць аб адліку 10-й часткі ад княжацкіх даней з усіх гарадоў. Потым аб стварэнні царкоўнага суда па справах злачынства супраць веры і царквы. Аб парушэннях царкоўнай дысцыпліны і абрадаў, аб мнагажонстве, аб скасаванні шлюбу. Царкоўны суд разглядаў таксама справы аб спадчыннасці. Статут Уладзіміра Святаславіча ў 12 стагоддзі шырока распаўсюдзіўся сярод духавенства ва ўсіх землях славян. Яго ўплыў адчуваецца ў смаленскім статуце сярэдзіны 12 стагоддзя. Княжацкія статуты фіксавалі формы і памеры матэрыяльнага забеспячэння епархіі. Такое забеспячэнне складвалася пачаткова з дзесяціны ды прыбыткаў ад царкоўнага суда. Княжацкія царкоўныя статуты маюць важнае значэнне для вывучэння грамадскага і дзяржаўнага ладу славян.
Яны былі юрыдычнымі дакументамі, якія фіксавалі ўзаемаадносіны царкоўнай улады са свецкай уладай. Полацкія царкоўныя статуты да нас не дайшлі. У тым, што яны існавалі, нельга сумнявацца. У жыцці Ефрасіні Полацкай гаворыцца, што яна, цытата, «палажыўшы великое устроение объема монастырема і даручыўшы абодва манастыры да сваёй сястры Еўдакіі, накіравалася ў Іерусалім». Ефрасіня уладжвала манастыры, несумненна, з дапамогай нейкага статута. Раннім узорам статута епіскапіі з'яўляецца Смаленскі статут, які выдаў каля 1136 года князь Расціслаў Мціславіч. Статут утрымліваў умовы запрашэння епіскапа на новую кафедру і адлюстроўваў у старажытных землях Беларусі становішча ва ўзаемаадносінах паміж царкоўнай і свецкай уладай, якое склалася да 30-х гадоў 12 стагоддзя. З узнікненнем епархіі князь перадаваў ёй перш за ўсё дзесяціну ад даніны, якую ён збіраў у розных формах. Статутная грамата смаленскага князя Расціслава ў 1136 годзе замацоўвае за епіскапам 2 сялы з зямлёй, якая да іх адносілася. Аднак застаецца невядомым аб'ём імунітэту царквы адносна гэтых сёл. Поўны царкоўны імунітэт, фінансавы і судовы, распаўсюджваўся на асобную, звязаную з царквой катэгорыю людзей – прошчаннікаў. Феадальная рэнта, якая паступала ў выглядзе судовых падаткаў, падзялялася паміж князем і епіскапам, паколькі епіскапскі суд ажыццяўляў сямейнае і шлюбнае права, а княжацкі суд – усе астатнія галіны права. Царква мела разам з фінансавым і тэрытарыяльным імунітэтам таксама яшчэ судовы галіновы, які не быў звязаны з пэўнай тэрыторыяй. Акрамя таго, царква распаўсюджвала сваю судовую ўладу не толькі на сямейна-шлюбныя, але і на крымінальныя справы. Гэта адбывалася ў тым выпадку, калі удзельнікамі крыміналу з'яўляліся царкоўныя людзі. Царква аказвала вялікі ўплыў на грамадзянскае жыццё і побыт насельніцтва. Яна імкнулася выступаць у якасці гаранта пагадненняў паміж князямі, якія замацоўваюць гэтае пагадненне крыжовым цалаваннем, распаўсюджаным у полацкім княстве. Царква прымала ўдзел у перагаворах розных узроўняў. Яе прадстаўнікі выконвалі ролю паслоў. У Новгарадзе галава царквы, архіепіскап, фактычна узначальваў наўгародскі ўрад. У Полацку епіскап таксама займаў высокае грамадскае становішча. У перыяд феадальнай раздробленасці ён з'яўляўся як быццам адзіным прадстаўніком усёй полацкай зямлі, бо князёў, як мы ведаем, было шмат па розных полацкіх удзелах. Епіскап удзельнічаў у вечавых сходах. Ад яго імя пісаліся дагаворы, якія заключаліся полацкім вечам, і да іх прывешвалася яго пячатка. Прыкладам можа быць грамата полацкага епіскапа Якава рыжскаму і епіскапскаму намесніку і гораду Рыга каля 1300 года. У грамаце Якаў гаворыць выключна аб мірскіх справах, адносна мірных адносін і гандлю хлебам. Словы дакумента, цытата, «сваімі дзетмі і справу дам», выразна указваюць на ўдзел і важную ролю епіскапа ў судзе. Полацкія епіскапы належалі да вузкага кола асоб, якія карысталіся віслымі пячаткамі, што прывешваліся да дакументаў. Складана гаварыць аб ролі полацкага епіскапа ў дзяржаўным кіраванні, паколькі колькасць дакументаў, якія дашлі да нас, невялікая. Аднак няма падстаў лічыць гэту дзейнасць нязначнай. Напэўна, полацкія епіскапы знаходзіліся ў меншай залежнасці ад мясцовых князёў, чым у іншых княствах усходніх славян, але, верагодна, яны не былі ў такой меры незалежнымі і моцнымі ўладыкамі, як наўгародскія епіскапы. Духавенства падтрымлівала свецкую ўладу і клапацілася аб уласных царкоўных выгадах. Царква атрымлівала ад князяў 10-ую частку царкоўных дзяржаўных даходаў і, акрамя таго, значнае зямельнае ўладанне. Царква адстойвала прагрэсіўную тады ідэю неабходнасці моцнай княжацкай улады. У сваю чаргу, свецкай улады садзейнічалі царкве.
суіснавання язычніцтва і хрысціянства. Дваяверства. Разглядаючы пытанне аб распаўсюджанні хрысціянства ва ўсходніх славян, гісторыкі ў мінулым, як і цяпер, выкарыстоўваюць тэрмін дваяверства. Яно праяўлялася ў тым, што частка людзей пасля таго, як прыняла хрысціянства, працягвала пакланяцца і язычаскім багам. З тым, што на Русі існавала дваяверства, згаджаліся буйныя гісторыкі праваслаўнай царквы. Аднак іншыя даследчыкі лічылі, што размова павінна ісці не пра ўстанаўленне дзвюх паралельных рэлігійных з'яў, а пра іх сінкрэтызацыю. На іх думку, праз некаторы час пасля пранікнення хрысціянства на Русь паміж хрысціянствам і даўно існуючым тут язычніцтвам устанавілася пэўнае адзінства, прычым гэта адзінства было не толькі знешнім, у сэнсе паралельнага існавання двух пачаткаў, але і ўнутраным, у сэнсе іх перапляцення і ўзаемапранікнення. На Русі хрысціянства само засвоіла шэраг язычніцкіх уяўленняў і абрадаў. Ва ўсходнеславянскай вёсцы, якая захоўвала ў сацыяльнай структуры шмат сапраўдных архаізмаў, на працягу стагоддзяў закансерваваліся старажытныя рэліктавыя элементы. Царква вымушана была дапасоўваць свае святы і абрады да язычніцкага святочнага календара. Проста людзі доўгі час заставаліся язычнікамі, і язычніцкая па сваіх вытоках і аснове народная свядомасць выявілася ў вераваннях, звычаях, абрадах, вуснай народнай паэзіі. Хрысціянства, якое сфарміравалася ў працэсе хрысціянізацыі ўсходніх славян і Кіеўскай Русі, не магло выцесніць нават з самасвядомасці людзей старажытныя язычніцкія вераванні. Таму элементы старажытнаславянскага складу жыцця і жывёлагадоўчага культу увайшлі ў хрысціянскі царкоўны каляндар. У 11-13 стагоддзях працягвалі функцыяніраваць язычніцкія свяцілішчы. Гэтую з'яву больш прымальна лічыць дваяверствам у славян. Значэнне прыняцця хрысціянства. Прыняцце хрысціянства ва ўсходніх славян, у тым ліку ў беларускіх землях, мела выключна важнае гістарычнае значэнне. Яно супала па часе з усталяваннем дзяржаўнасці ў беларускіх землях і, безумоўна, станоўча паўплывала на ход гэтага працэсу. У адрозненне ад язычніцтва, хрысціянская вера ў адзінага Бога Ісуса Хрыста адпавядала адзінаўладдзю князя ў дзяржаве, а значыць, духоўна асвятляла яго ўладу, а духавенства падтрымлівала яе і было ей апорай. Хрысціянскае веравучэнне сцвярджала, што усякая ўлада ад Бога, а ўсё, што ад Бога, з'яўляецца свяшчэнным і нязменным. У выніку прыняцця хрысціянства значна ўзрос аўтарытэт полацкага і тураўскага княстваў, а затым і вялікага княства літоўскага. З імі, як з роўнымі, пачалі лічыцца іншыя хрысціянскія дзяржавы. Хрысціянства, уведзенае ў якасці дзяржаўнай рэлігіі, узняло Русь на больш высокі ўзровень узаемаадносін з еўрапейскімі краінамі і народамі. Аднак прыняцце яго ўсходняй формы ад Канстанцінопаля азначала прызнанне сюзерэнітэту візантыйскага імператара. Вядомы візантолаг Дзмітрый Абаленскі адзначыў, што з прыняццем усходняга хрысціянства Русь увайшла ў візантыйскую супольнасць народаў. Рэальна да палітычнага падпарадкавання Русі Канстанцінопалю ніколі не даходзіла, аднак ідэалагічна яно прадугледжвалася. У той жа час прыняцце хрысціянства па візантыйскай традыцыі значна ўскладніла адносіны з некаторымі краінамі Заходняй Еўропы і асабліва з папай рымскім. Гэтыя абставіны сталі найбольш адчувальнымі ў перыяд крыжацкай агрэсіі, якую духоўна асвячаў і падтрымліваў рымскі папа. Прыняцце хрысціянства таксама мела значныя сацыяльна-эканамічныя вынікі для беларускіх зямель. Сувязі з хрысціянскімі краінамі, асабліва з Візантыяй, садзейнічалі развіццю рамяства і гандлю, у першую чаргу знешняга. Шырокі размах атрымала царкоўнае будаўніцтва. Значна ўзрасла патрэба ў рамесніках да новых відах рамяства, такіх як выраб цэглы, абчэсванне каменю і іншае.
З распаўсюджаннем хрысціянства паступова фарміравалася саслоўе духавенства, якое складалі самыя адукаваныя і ўплывовыя людзі. Знаёмства з візантыйскай культурай з'явілася стымулам для развіцця адукацыі, літаратуры, мастацтва, архітэктуры. Пры цэрквах і манастырах адкрываліся школы, перапісваліся кнігі. У беларускіх землях разгарнулася каменнае будаўніцтва. Саборы, цэрквы і манастыры сталі самымі прыхожымі і велічнымі будынкамі. Убранства гэтых будынкаў далучала веруючых людзей да высокага мастацтва. Паляпшаўся маральны стан грамадства. Хрысціянскія запаведзі садзейнічалі ўсталяванню добрых адносін паміж людзьмі. З прыняццем хрысціянства зніклі такія заганы язычніцтва, як ахвярапрынашэнне, у тым ліку і людзей, мнагажонства, кроўная помста і іншыя. Царква і духавенства аказвалі ўплыў на ўсе сферы жыцця грамадства. Вынікі гэтага ўплыву былі самыя розныя. Мітрафан Донар-Запольскі, які прааналізаваў шматлікія крыніцы, прыйшоў да высновы, што царква ва ўсходніх славян, валодаючы вялікімі правамі і велізарнымі матэрыяльнымі сродкамі, у 11-13 стагоддзях у справах палітычных даволі памяркоўна карысталася сваім уплывам і пераважна для падтрымання міру. Пры гэтым можна адназначна сцвярджаць, што прыход на змену язычніцтву новай хрысціянскай рэлігіі быў гістарычна абумоўлены і ў цэлым садзейнічаў прагрэсіўнаму развіццю грамадства. Пісьменства, літаратура і фальклор. Рукапісныя кнігі. Заслуга стварэння славянскай азбукі і пісьменнасці належыць братам Кірылу і Мефодію з Салуні, Грэцыя. Іх дзейнасць прыходзіцца на другую палову 9 стагоддзя. Славяне па паходжанні яны з'яўляліся візантыйскімі царкоўнымі і палітычнымі дзеячамі. Кірыла і Мефодій былі першымі перакладчыкамі рэлігійных кніг з грэчаскай на славянскую мову. Як лічаць даследчыкі, спачатку была створана азбука, якую называюць глаголіца. Яе літары мелі складанае графічнае напісанне. Затым з'явілася азбука кірыліца, створаная на аснове глаголіцы. Яна мела 43 літары. Многія літары абазначалі лічбы. З перанясеннем славянскага пісьма ў Балгарыю яна становіцца краінай сярэднявечнай пісьменнасці і культуры. Пасля зацвярджэння на балгарскіх землях старажытнаславянская пісьменнасць пераходзіць з Балгарыі да ўсходніх славян. На працягу доўгага часу літаратура Русі была, па сутнасці, працягам літаратуры старажытна-балгарскай. Балгарыя справядліва лічыцца калыскай славянскай пісьменнасці. Кірыліца ад стараславянскай пісьменнасці перайшла ў спадчыну старабеларускай, стараўкраінскай і старарускім пісьменнасцям. З грэчаскай мовы на стараславянскую перакладаліся царкоўныя кнігі. Самыя раннія з тых, што захавалася, Туроўскае Евангелие, створанае ў 11 стагоддзі, відаць, у Тураве. Па сваім складзе яно ўяўляе сабой так званы апракос, зборнік евангельскіх чытанняў на пэўны перыяд. Твор уяўляў сабой частку агульнага кодэксу, які быў перапісаны ў 11 стагоддзі. Вялікія ініцыялы размаляваны чырвонай і сіняй фарбамі. Твор напісаны царкоўна-славянскай мовай. Туроўскае Евангелие – адна з рэдкіх і дасканалых па сваім мастацкім узроўні кніг усходняга славянства. У Полацку пры Сафійскім саборы існавала бібліятэка, у якой захоўваліся рукапісныя кнігі. Бібліятэка загінула ў час Лівонскай вайны. Кнігі пісалі на пергаменце, спецыяльна вырабленай тонкай скуры маладых жывёл. Рукапісы складалі ў сшыткі. Вокладкамі служылі дзве дошкі, а кніга мела выгляд скрынкі большых ці меншых памераў. Пераплёт каштоўных рукапісаў аздабляўся металічнымі упрыгожваннямі. На беларускія землі траплялі царкоўныя кнігі на стараславянскай мове, якія тут перапісваліся. Да нас дашлі 3 старажытныя рукапісы 12-14 стагоддзяў з сярэднявечнага Полацка.
Гэтыя помнікі кніжнай культуры Беларусі эпохі сярэднявечча напісаны царкоўна-славянскай моваю на пергаменце. Больш старажытны рукапіс полацкага Евангелля створаны ў канцы 12 стагоддзя і належаў Траецкаму манастыру ў Полацку. Евангелле перапісана 2 почеркамі, уставам у 2 слупкі на 172 лістах і аздоблена рознакаляровымі застаўкамі і кінаварнымі ініцыяламі. Захаваліся 2 застаўкі. Адна мае арнамент старавізантыйскага тыпу. Аршанскае Евангелле з'яўляецца поўным апракосам канца 12-го, пачатку 13 стагоддзяў. Надзвычай прыгожы рукапіс, аздоблены больш як 300 выкананымі ў звярыным стылі ініцыяламі, некалькімі застаўкамі і мініяцюрамі. Пісьменства на археалагічных помніках. Пры навуковых даследаваннях былі знойдзены старажытныя надпісы, зробленыя на сценах пабудоў, іконах, крыжыках, пячатках і іншых прадметах. Вельмі старажытным помнікам усходнеславянскай пісьменнасці з'яўляецца надпіс на полацкай пячатцы канца 10 стагоддзя. Вывучае пячаткі і гісторыю іх існавання навука сфрагістыка. У Візантыі былі распаўсюджаны так званыя віслыя пячаткі. Яны адціскаліся на пласцінках са свінцу, золата, срэбра ці воску і прывешваліся да дакументу на шнурках. У Новгарадзе Вялікім была знойдзена свінцовая віслая пячатка, якая належала полацкаму князю Ізяславу. Відаць, полацкі князь накіраваў у Новгарад грамату, напісаную на пергаменце, да якой гэта пячатка і была прымацавана. На пячатцы княжацкі знак трызубец і надпіс «Ізяславас», які кірылічнымі літарамі перадае грэчаскае гучанне імя Ізяслаў. У Новгарадзе знойдзена свянцовая пячатка Ефрасіні Полацкай з надпісам «Господі, помозі рабе своей Ефросіні нарицаемой». У Тураве, Брэсце, Ваўкавыску выяўлены пячаткі з надпісамі тураўскага князя Ізяслава Яраславіча пасля хрышчэння Дзмітрыя. Святы Дзмітрый Салунскі лічыўся заступнікам гэтага князя, таму выява святога і яго імя змешчаны на пячатцы. Свінцовыя віслыя пячаткі з надпісамі знойдзены ў Гомелі, Гродні, Віцебску, Пінску. На пячатцы з Менскага замчышча змешчана выява святога Глеба ў высокай княжацкай шапцы. Ад віслых пячатак адрозніваюцца малымі памерамі старажытныя пломбы, кавалачкі свінцу з адбіткамі пячаткі. Імі апламбоўваліся тыя ці іншыя прадметы. Шырока бытуе меркаванне, што пломбы прывешваліся да цюкоў з таварамі, якія вывозіліся на знешні рынак, што гарантавала іх захаванасць. На думку даследчыкаў, ва ўсходніх славян ўжываліся футравыя грошы. Пломбы, што прывешваліся да звязкі футраў, надавалі ім значэнне грошай. Найбольш распаўсюджаныя пломбы драгічнага тыпу у вялікай колькасці выяўлены ў драгічне над Бугам. На тэрыторыі Беларусі такія пломбы знойдзены ў Віцебску, Тураве, Полацку, Брэсце. У Полацку ў пласце сярэдзіны 13 стагоддзя знойдзена пломба з выявай святога Барыса ці Глеба, а на адваротным баку расквітнеўшага крыжа. На пломбе з Віцебска захавалася імя Пётр. Надпіс 11 стагоддзя выяўлены ў Полацкім Сафійскім саборы. На вялікім плоскім камяні ў падмурку выдрапаны імёны людзей, якія будавалі сабор. Давыдзь, Тоўма, Мікола, Пётр, Воріш. Надпісы 12 стагоддзя ёсць на праслачках, амфарах. Яны даюць звесткі аб імёнах ды лексіцы. У другім надпісе, так званым графіці, надрапаваным вострым прадметам на сцяне Сафійскага сабора ў Кіеве, войнек, пісаль, жураговец, полуцянін. Дык вось, у гэтым надпісе вызначана месца жыхарства яе аўтара, і гэта Полацк. Асабліва цікавае тут напісанне слова «палацянін» праз літару «Ц», што сведчыць пра мясцовы дыялект, які існаваў у горадзе на Дзвіне. Добра вядомыя помнікі эпіграфікі 12 стагоддзя ў Беларусы — Барысавы камяні.
На вялікіх валунах па загадзе полацкага князя Барыса былі выбіты крыжы і кароткія надпісы з яго імём. З яго ўзяў прыклад сын Рагавалод у хрышчэнні Васіль. У 1171 годзе ён загадаў высячы крыж і надпіс на велізарным камяні вышынёй у 3 метры. У Брэсце знойдзены грэбень з трывалага дрэва самшыта, на якім паслядоўна размешчаны славянскія літары ад А да Л. Грэбень выконваў ролю буквара для навучання грамаце. З выключным помнікам эпіграфікі выглядае доўгі надпіс на крыжы Ефрасіні Полацкай. У першай частцы надпісу гаворыцца, што ў 1161 годзе Ефрасіня навечна падаравала крыж царкве Спаса. У другой частцы надпісу запісаны праклён таму, хто знясе крыж са Спаскай царквы. На ніжняй пласціне адваротнага боку крыжа дробны надпіс з імём майстра Богшы у хрышчэнні Лазара, які зрабіў гэты крыж на сродкі Ефрасіні. Каштоўнымі эпіграфічнымі помнікамі з'яўляюцца графіці Спаскай царквы Ефрасініўскага манастыра ў Полацку. Найбольш цікавы запіс на сцяне паблізу алтара зроблены ў шырока распаўсюджаным жанры памінання, які дае падставу меркаваць аб працы ў Полацку майстака Багамаза Кузьмы. У 11-15 стагоддзях прыватныя лісты з паведамленнямі, даручэннямі, просьбамі адных асоб да другіх пісалі на бяросце. Берасцяныя граматы знойдзены пры раскопках гарадоў. Касцяной ці жалезнай палачкай-пісалам надрапавалі літары на тым баку бяросты, які прылягаў да дрэва. Берасцяная грамата 11 стагоддзя, якую напісаў Жыравіт, жыхар Полацка або Віцебска, знойдзена ў Вялікім Новгарадзе. Берасцяная грамата канца 13 стагоддзя выяўлена ў Віцебску. Нейкі Сцяпан просіць Няжылу купіць яму жыта за 6 грыўняў. На фрагменце берасцяной граматы пачатку 13 стагоддзя з горада Мсціслава Магілёўскай вобласці гаворыцца пра пшаніцу на 4,5 грыўні. У тыя часы гэта была даволі вялікая грашовая сума. За яе можна было купіць 9 кабаноў або 2 каровы. Такім чынам, эпіграфіка пацвярджае, што пісьменнасць была распаўсюджана на беларускіх землях не толькі сярод прадстаўнікоў вышэйшага саслоя насельніцтва, але і сярод простых гараджан. Полацкі летапіс і звесткі Васіля Татішева. У сваёй працы «Гісторыя расійская», як у першай, так і у другой яе рэдакцыі, Васіль Татішев пісаў аб летапісцы Еропкіна. Гаворка ідзе пра полацкі летапіс. Ён належаў у пачатку 18 стагоддзя архітэктару Яропкіну. Татішев тройчы спасылаецца на гэтую крыніцу. Неабходна ўлічваць перасцярогу даследчыкаў аб выкарыстанні татішеўскіх звестак строга крытычна. Аднак не даводзіцца сумнявацца, што Татішев сапраўды трымаў у руках рукапіс, у якім шмат гаварылася пра Полацк і яго князёў. Затым рукапіс знік, і яго далейшы лёс невядомы. Паведамляючы аб падзеях у Полацку, гісторык пісаў у заўвагах, што, цытата, «Сие выписано из летописца Еропкина, который видно, что пополневан в Полоцке, ибо в нем много о полоцких, витебских и других литовских князях писано. Токмо я не имел времени всего выписать, и потом его видеть не достал. Слыша, что отдал списывать». Конец цитаты. Некаторыя з летапісаў, якімі карыстаўся Татішев, не захаваліся, і таму яго праца ў некаторых выпадках з'яўляецца крыніцай дадатковых звестак пра падзеі гісторыі Беларусі. Татішевым вызначана дата паходу новгародскага князя Уладзіміра у Святаславіча на Полацк у 975-976 годах. Паводле некаторых звестак гэты паход быў выкліканы нападам Рагвалода на новгародскія землі. Татішев цікава растлумачыў прычыну, па якой Усяслаў Чарадзей у 1068 годзе пакінуў кіеўскае войска ў час паходу і вярнуўся ў Полацк. У гісторыі расійскай сцвярджаецца, што калі Усяслаў у якасці кіеўскага князя пачаў патрабаваць ад наўгародцаў даніну, яны адмовілі яму.
Новгарад, як і іншыя землі, бачыў у асобе Усяслава толькі полацкага князя і не прызнаваў за ім права быць вялікім князем кіеўскім. Таму што ён належаў да іншай княжацкай дынастыі Рагвалодавічаў. Усяслаў сам гэта разумеў і не імкнуўся да кіеўскага прастола, на якім апынуўся выпадкова ў экстрэмальных умовах, і пры зручным моманце праз 7 месяцаў ён сам вярнуўся ў Полацк. Ёсць у Татішева і памылковае сцвярджэнне. Так, ён блытаў паміж сабой гарады, якія мелі назву Навагародак. Гэты горад у верхнім Панямонні і Новгарад на Волхаве. Татішев памыляўся, сцвярджаючы, што пад Новгарадам, пабудаваным у 1044 годзе Яраславам Мудрым пасля паходу на Літву, трэба разумець Навагрудак. Сучасныя даследчыкі слушна лічаць, што размова ідзе аб узвядзенні ўмацаванняў у Новгарадзе Вялікім. Зусім відавочна памылка Татішева, які сцвярджаў, што ў 1066 годзе Усяслаў напаў не на Новгарад, а на Навагрудак. Татішев у сваёй асноўнай працы пад 1217 годам змясціў аповесць пра Святохну, узятую ім з полацкага летапісу. Змест аповесці наступны. Полацкі князь Барыс Давідавіч ажаніўся ў другі раз са Святохнай, дачкой памеранскага князя Казіміра. Яна прыняла праваслаўе, але скрытна працягвала захоўваць каталіцкія абрады. У Барыса быў ад Святохны сын Уладзімір, ці Войцах. Два другія яго сыны, Васілька і Вячка, паходзілі ад першай жонкі. Святохна ненавідзела пасынкаў і сяляк імкнулася пазбавіцца ад іх. Каб выдаліць іх з Полацка, Барыс даў ім ва ўдзел Дзвінскую воласць. Пры дапамозе Святохны ў Полацку ўсё больш і больш укараняліся іншаземцы-католікі. Супраць прышельцаў вяла барбу група полацкіх баяр, якіх падтрымлівалі гараджане. Гэту барацьбу узначалілі Тысяцкі Сімеон, пасаднік воін і ключнік Дабрыня. У выніку каварных інтрыг Святохны іх забілі. Аднак хутка Святохна была выкрыта, гараджане расправіліся з ненавісным яе акружэннем, а саму пасадзілі пад варту. Адносна аўтэнтычнасці аповесці пра Святохну выказваюцца розныя меркаванні. Верагодна, яна мае познае паходжанне, аднак у аповесці прысутнічаюць пераасэнсаваныя моманты, якія адлюстроўвалі пэўныя падзеі больш ранняга часу. Полацк у слове пра паход Ігаравы. Вяршыняй мастацкай сярэднявечнай літаратуры лічыцца вядомы ва ўсім свеце твор «Слова пра паход Ігаравы». У другой палове 12 стагоддзя адбыўся распад старажытнай Русі на самастойнае княства. Асноўнай думкай стваральніка слова з'яўляецца асуджэнне княжацкіх міжусобіц, якія аблягчалі напады стэпавых качэўнікаў-полаўцаў на Русь. Кожны з буйных князёў услаўляецца ў паэме як незалежны ў сваіх задумах князь і дзеяннях правіцель. Урывак са слова пра міжусобіцы полацкіх князёў насычаны, як і ўвесь твор, паэтычнымі абагульненнямі і вобразамі. Тут ахоплены два перыяды гісторыі полацкай зямлі. Часы Усяслава Чарадзея і перыяд, калі ў ёй княжылі і не мірыліся паміж сабой і з іншымі князямі Русі яго ўнукі. Аўтар паэмы імкнуўся не столькі перадаць падзеі з жыцця князя Усяслава Полацкага, колькі стварыць яго вобраз. Рашучасць і энергія, з якой ён абараняў полацкую зямлю, былі выключнымі. З паэтычным майстэрствам і вялікім смуткам апавядаў аўтар слова пра паход Ігаравы аб бітве на Нямізе паміж войскамі кіеўскіх князёў і дружынай полацкага князя ў 1067 годзе. Наступныя радкі. На Нямізе снопы сцелюць галавамі, малоцяць чепі харалужнымі, на тацэ жывот кладуць, веюць душу ад цела. Немізе крававы брезе, неболагам бяхаць пасеяны косцьмі рускіх сыноў. Як вынікае з гэтага твора, Усяслаў ішоў да Нямігі з дудутак. Выказваюцца розныя меркаванні пра месца іх знаходжання.
Дудуткамі лічаць населены пункт каля Новгарада Вялікага, дзе быў вядомы манастыр, які называўся на Дудутках. У слове пра паход Ігаравы гаворка ідзе яшчэ пра полацкага князя Ізяслава Васількавіча, які гераічна загінуў у бітве з літоўскім атрадам. Аўтар папракае двух другіх полацкіх князёў, братоў Ізяславы, якія адсутнічалі на поле бітвы. Гэта адно з нямногіх паведамленняў аб бітве полацкага князя супраць Літвы. Полацк і Літва часцей выступалі разам. Па сваім змесце, мове і форме слова пра паход Ігаравы помнік агульны для ўсіх усходніх славян. У ім змешчаны звесткі пра полацкіх князёў, з іх асабліва цікавыя пра Усяслава Чарадзея. У тыя часы літаратура яшчэ не вылучылася ў асобны від мастацтва. Яна ўключалася ў агульнае паняцце пісьменнасці. Жанры ў старажытнай літаратуры не былі дакладна размежаваны. Апавядальныя жанры фальклору. Сярод апавядальных жанраў вуснай народнай творчасці багаццем і разнастайнасцю зместу вылучаюцца казкі. У казачным эпасе насельніцтва Беларусі ёсць чарадзейныя казкі пра асілкаў Іванку Прастачка, Івана Падвею, Івашку Мядзвяжае вушка, які нарадзіўся ад мядзведзя. Каці Гарошак нарадзіўся ад гарохавага зерня. Кірылу Кажэмякаў ды Іллю Мурамца. Яны валодаюць вялікай сілай, змагаюцца з антычалавечымі істотамі кшталту змея і іншае, перамагаюць іх і выратоўваюць людзей. Іван Падвей, такі юнак-асілак, сын царскай дачкі, якая нарадзіла яго ад ветру, валодае незвычайнай сілай, вялікім розумам і маладзецкай адвагай. Ён з'яўляецца падобным на быліннага героя асілка. Асілак змагаецца са змеем, кашчам і іншым. Беларускім казкам пра Іллю Мурамца ўласцівы сплаў былінных матываў з матывамі легенд казак пра асілкаў. Ён змагаецца з салав'ём-разбойнікам і перамагае яго. У 10-11 стагоддзях пачалі складвацца быліны кіеўскага цыкла пра абаронцаў рускай зямлі, асілкаў Іллю Мурамца, Дабрыню, князя Уладзіміра Краснай-Сонніка і іншых. Тэксты былін былі запісаны ў 18-19 стагоддзях ад народных выканаўцаў на рускай поўначы. Гістарызм былін, як і гістарызм іншых фальклорных твораў, пазбаўлены канкрэтызацыі, дакладнага датавання храналагічнай паслядоўнасці. Але некаторыя былінныя падзеі знайшлі адлюстраванне ў летапісах. Быліны бытавалі ў вузкім коле княжацкіх дружыннікаў і ў народнае асяроддзе трапілі значна пазней. У некаторых усходнеславянскіх былінах даследчыкі азначаюць гістарычны пласт, які лёг на старадаўняе ядро песні пра волха, а адной з гістарычных асоб, звязаных з вобразам волха, называюць Усяслава Чарадзея. Былінны герой Волх Усяславіч у нейкай ступені адпавядае біяграфіі Усяслава Чарадзея, што асабліва падкрэсліў расійскі даследчык Барыс Рыбакоў. Быліна пра волха пачынаецца з апавядання аб чарадзейным нараджэнні Волха Усяславіча ад князёўны і лютага змея. Месца нараджэння Усяслава ў быліне прыпісваецца Кіеву. Гэта з'яўляецца пазнейшай інтэрпрэтацыяй. Беларускі даследчык Сяргей Тарасаў супаставіў Біблію, летапіс і быліну і прыйшоў да высновы, што Усяслаў Чарадзей нарадзіўся зімой 1028-29 гадоў. І гэта відавочна адпавядае сапраўднасці. Наперадзе ў князя былі яшчэ 73 гады жыцця, напоўненага перамогамі і няўдачамі, узлётамі і падзеннямі. Волх Усяславіч здольны абарочвацца з шэрым волкам. У час паходу з дружынай дружына спіць, так волх не спіць. Сокалам лятаў ён да сіняга мора. Гнядым турам залатыя рогі скакаў у паўднёвае царства, пераможана ім не столькі сілай, колькі хітрасцю. У быліне ўхваляюцца лоўкасць і мудрасць яе галоўнага героя, князя Пярэварацяня, вобраз якога знаходзіць адпаведнасць у князя-чараўніка старадаўніх летапісаў. Да нас дайшло драматычнае паданне аб сватаўстве Уладзіміра да Рагнеды, якое было занесена ў летапісы.
Мэта падання растлумачыць, чаму з даўніх часоў на працягу звыш стагоддзя ваююць паміж сабой полацкі і кіеўскія князі. У паданні гаворыцца аб сватаўстве Уладзіміра, тады наўгародскага князя, да полацкай князёўні Рагнеды. Сватаўство Уладзіміра, яго паход на Полацк, забойства полацкага князя Рагвалода, насілле над Рагнедай, злучаны з паведамленнем летапісу аб вайне Уладзіміра са сваім братам па бацьку, вялікім князем кіеўскім Яраполкам. Адно паданне пад 980 годам змешчана ў аповесці аб мінулых часах, і яно аднолькавае ў іпаціўскім і лаўрэнціўскім спісах. Але ў лаўрэнціўскім спісе пасля кароткага паведамлення аб смерці полацкага князя Барыса Ўсяславіча ў 1128 годзе без усякай сувязі з папярэднімі паведамленнямі змешчаны расказ пра жаніцьбу Уладзіміра. Аповед лаўрэнціўскага спісу мае сходнае месца з радкамі аповесці аб мінулых часах. У некаторых выпадках назіраецца поўнае супадзенне тэкстаў. Аднак ёсць і адрозненне. Паданне 1128 года значна паўней і жывей паведамлення аповесці. Паводле падання 1128 года Уладзімір быў яшчэ вельмі малады. Кіруючая роля ў яго сватаўстве і ў паходзе на Полацк у адпаведнасці з фальклорнай традыцыяй належыць яго дзядзьку Дабрыню. У паданні падкрэсліваецца крыўда Уладзіміра зняважлівым водгукам Рагнеды. Паланіўшы полацкую сям'ю, Уладзімір згвалціў Рагнеду ў прысутнасці яе бацькоў. У аповесці аб мінулых часах усе гэтыя месцы прапушчаны. Тут няма таксама сюжэта пра замах Рагнеды на Уладзіміра і ссылку яе з сынам Ізяславам у горад Ізяслаўль. Верагодна, аповед 1128 года захоўвае першапачатковую версію. Запіс, змешчаны пад 980 годам у аповесці аб мінулых часах, вынік пераробкі пачатковага тэксту летапісцам. У аснове аповедаў ляжыць народнае паданне ці песня. У паведамленні лаўрэнціўскага спісу мацней адчуваецца народная традыцыя. У ім шмат прыкмет простай мовы, якая гучала да з'яўлення пісьмовых крыніц і захавалася ў помніках вуснага характару. Пісьмовы помнік не толькі выкарыстаў багаты фальклорны матэрыял, але ў значнай ступені ўспрыняў яго форму, моўныя традыцыі і паэтычны стыль. Водны сказ летапіснага апавядання 1128 года «Яко сказаша ведушы преж» сведчыць аб фальклорнай крыніцы. Пад ведущымі звычайна разумеецца зберагальнікі гераічных і гістарычных паданняў, а таксама спевакі і складальнікі песень. Некаторыя даследчыкі называюць месцам узнікнення падання Новгарад ці Кіеў. Другія лічаць, што паданне аб жорсткіх адносінах Уладзіміра да Рагнеды Гарыславы і аб тым, як хлопчык Ізяслаў з мячом у руках абараніў жыццё маці, склалася ў мясцовым полацкім асяроддзі, магчыма, нават у Мінску або Заслаўі. Існуе яшчэ адно паданне пра Рагнеду. Яно змешчана пад 988 годзе ў познім цвярскім летапісе. Варыянт ёсць у густынскім спісе. У аповесці гаворыцца, што Уладзімір пасля прыняцця хрысціянства павінен быў расстацца са сваімі былымі жонкамі і застацца з адной, якую ён узяў, будучы хрысціянінам. Рагнедзе Уладзімір прапаноўваў выбраць мужам аднаго з сваіх вяльможаў. Адказ Рагнеды Уладзіміру гучыць таксама горда, як і ў мінулым. «Быв царицею, не хочу раба быць земному царю, ні князю». Далей у летапісе гаворыцца, што яна прыняла манаства пад імем Анастасіі і пайшла ў манастыр. Гэты цікавы аповед, у якім праглядаюцца кніжныя выказванні і які змешчаны ў позніх летапісных зводах, у нейкіх сваіх частках вынік выдумак саміх рускіх кніжнікаў. Але ён у характарыстыцы Рагнеды узгадваецца з вобразам полацкай князёўны і кіеўскай княгіні ў разгледжаных вышэй летапісных паданнях. Гэта дае падставу бачыць у ім водгукі бытавання іншых паданняў, звязаных з Рагнедай і Уладзімірам. Ва ўсіх летапісных аповесцях Рагнеда паўстае гордай і непакорлівай. Яе журботны лёс выклікае спачуванне. Пра папулярнасць паданняў аб Рагнедзе на тэрыторыі Беларусі сведчаць назвы урочышчаў, якія звязваліся з народнымі паданнямі з яе імём. Так, у наваколлі горада Заслаўя
указваліся рэчкі Княгінька і Чарніца, якія быццам атрымалі назву ў гонар Рагнеды. Існавала і возера Рогнець, якое потым высахла. Паводле мясцовых паданняў, засведчаных у новы час, пастрыжэнне Рагнеды адбылося ў манастыры ў Ізяслаўлі. Тут яна быццам памерла і пахавана на месцы манастыра. У Заслаўлі гарадзішча Замэчак яшчэ да нядаўняга часу называлася Магілай Рагнеды. Пры шырокіх археалагічных даследаваннях у наш час рэшткаў манастыра і магілы Рагнеды не знойдзена. Можна меркаваць, што Ізяслаў забраў з сабой Рагнеду ў Полацк, дзе яна памерла ў 1000 годзе, а праз год памёр і Ізяслаў. Пра клопаты Ізяслава аб распаўсюджанні хрысціянскіх вераванняў і пісьменства сведчыць яго характарыстыка, змешчаная ў кампілятыўным ніканаўскім летапісным зводзе 16 стагоддзя. Вось цытата. «Быць же сей князь тих и кроток, и смирен и милостив, и, любя зело и почитая священнический чин и иноческий, и перележащий прочитанию божественных писаний и отвращался от суетных глублений, и слезен, и умилен, и долготерпелив». Ізяслаў сапраўды быў адукаваным чалавекам, што пацвярджае яго пячатка, знойдзеная ў Вялікім Новгарадзе. Рэлігійна-асветніцкія дзеячы Беларусі. Ефрасіння Полацкая. З прыняццем хрысціянства на нашай бацькаўшчыне пачалася эпоха сапраўднага асветніцтва. Парываючы з язычніцтвам, людзі прымалі воднае хрышчэнне, будавалі храмы, вучыліся чытаць і пісаць. Да кніжнага навучання актыўна прыцягваліся дзеці. Летапісец паведамляе, што маці гэтых дзяцей плакалі аб іх як аб памерлых, таму што не ўсталяваліся ў веры. Паступова грамадства асэнсоўвала неабходнасць асветы, адчуваючы на сабе дабратворны ўплыў духоўнай літаратуры. Следам за замежнымі філосафамі і святарамі постаці таленавітых летапісцаў і рэлігійных асветнікаў паўставалі з мясцовага насельніцтва. Побач з перапісчыкамі і распаўсюджвальнікамі кніг працавалі пісьменнікі. Імёны большасці асветнікаў не захаваліся ў народнай памяці, і вялікая колькасць таленавітых твораў не дайшла да нас. Але нават тое нямногае, што збераглося, дапамагае скласці ўяўленне аб асілках думкі і духу той далёкай эпохі. Сярод жанчын-асветніц Ефрасіння Полацкая з'яўляецца найбольш яркай постаццю. Аднак жыццё і дзейнасць гэтай падвіжніцы кніжнай справы на Беларусі, фундатаркі і педагога, немагчыма апісаць грунтоўна з-за адсутнасці дакументальных крыніц. Пра яе жыццё і дабрачыннасць распавядае толькі адна аповесць, якая называецца «Жыццё і смерць святой і блажэннай і найпадобнейшай Ефрасіні, ігуменні манастыра святога Спаса і найсвяцейшай ягонай маці, што ў горадзе Полацку». Гэты агеаграфічны твор часам перанасычаны біяграфічнымі гіпотэзамі. Значна большую увагу надае перадачы ўнутранага стану персанажа пры поўнай упэўненасці, што чалавек павінен быў паводзіць сабе толькі належным чынам. Таму на падставе жыцця цяжка падаць рэальную біяграфію Ефрасіння. У дзяцінстве яна мела імя Працлава і, як лічаць даследчыкі, паходзіла з княжацкага роду. Яе дзедам быў полацкі князь Усяслаў Чарадзей, а бацькам малодшы з 7 яго сыноў, Святаслаў Георгій. Бяздоказнай, хоць і прыхожай, з'яўляецца гіпотэза, што маці паходзіла з сям'і, якая была ў сваяцтве з домам візантыйскіх імператараў Комненаў. Год нараджэння Працлавы дакладна не ўстаноўлены, а прыблізна акрэсліваецца ў прамежку 1101 да 1105 года. Пра дзяцінства Працлавы ў жыцці сказана вельмі мала, але паведамляецца, што, цытата, «была дзяўчына вельмі здольная да кніжнай навукі, нават не дасягнуўшы яшчэ паўналецця, і было гэта плёнам малітвы. Так любіла вучэнне яна, што дзівіўся бацька яе з любові такой да навук. І па ўсіх гарадах разышлася слава пра яе мудрасць і добрыя здольнасці да навук і красу цялесную. Бо была яна прыгожа надта абліччам». Канец цытаты.
Прывабныя рысы, душэўная чысціня дзяўчыны рана выклікалі цікавасць да яе, і Працлаву сталі наведваць шматлікія сваты, каб парадніцца з вядомым полацкім княжацкім домам. Бацька Працлавы меў намер умацаваць сваё палітычнае становішча дынастычным шлюбам дачкі з сынам уплывовага князя, які вылучаўся сярод іншых сваім княжаннем і багаццем. Аднак Святаслава Георгія чакала роспач. Пад уздзеяннем духоўнай літаратуры дачка ўжо вырашыла прысвяціць сябе служэнню людзям і Хрысту. Яшчэ зусім маладая Працлава разважала. Цытата. «Што ж зрабілі нашы роды, якія былі да нас? Жаніліся і выходзілі замуж, і княжылі, але не вечна жылі. Жыццё іх міма праляцела, і загінула іх слава. Быццам прах і горш за павуцінне. Затой жанчыны, якія жылі раней, і, узяўшы мужчынскую моц, пайшлі следам за сваім жаніхом, і целы свае аддалі на пакуты, і склалі галовы пад меч, а іншыя хоць і не схілілі шыі свае пад жалеза, але духоўным мячом адсеклі ад сябе плоцкія асалоды, аддаўшы цела сваё на пост, і надбанне, і каленнае пакланенне, і зямельнае ляжанне. Тыя памятныя на зямлі, іх імёны напісаны на нябёсах, і яны там з анёламі Бога ўслаўляюць. А слава гэтая пыл і попел, быццам дым разыходзіцца, і нібы пара водная гіне». Канец цытаты. Аднойчы князёўна пакідае бацькоўскі палац і ідзе ў манастыр. Даведаўшыся пра гэта, бацька рваў на галаве валасы, а маці плакала, як па нябожчыцы. Ды і ігуменя манастыра, родная цётка Ефрасіння, жонка Рамана Ўсяславіча, спрабавала адгаварыць Працлаву. «Яшчэ ж малая ты векам, каб вынесці цяжар манаскага жыцця. Як зможаш пакінуць княжанне і славу гэтага свету?» запытвала яна. Аднак не па гадах цвёрдай у сваіх перакананнях Працлава, яшчэ больш настойвае на сваім рашэнні і нарэшце дабываецца прыняцце ў манастыр, нарачонае цудоўным іменем Ефрасіння, па-грэчаску радасць. Трэба адзначыць, што ў манастыры ў 11-12 стагоддзях на землях Беларусі адыгрывалі важную ролю ў збіранні інтэлектуальнага патэнцыялу грамадства. Яны з'яўляліся цэнтрамі духоўнага жыцця. Тут падзвіжнікі спасцігалі навуку, набывалі мастацкі густ, а галоўнае вучыліся хрысціянскай дабрачыннасці. Маладыя таленавітыя людзі маглі раскрыць свае здольнасці літаратара, мастака, кампазітара. Манахі не парывалі духоўных сувязяў са знешнім светам, а шчодра дзяліліся з насельніцтвам набытымі ў манастыры ведамі. Ефрасіння, каб служыць свайму народу, самааддана ўключылася ў вучэбны працэс і яшчэ больш рупліваю стала, збіраючы дабрачынныя думкі ў сэрцы сваім, як пчала мёд у соты. Праз некаторы час, прыкладна каля 1120 года, Ефрасіння, адчуваючы пасіўнасць свайго служэння і схільная да большага падвіжнічаства, атрымлівае дазвол епіскапа Іллі і засяляецца ў келлі, прыбудаванай да сцяны Полацкага Сафійскага сабора. Пры саборнай бібліятэцы Ефрасіння пачала перапісваць кнігі, а грошы ад іх продажу аддавала бедным людзям. Можна лічыць, што была створана майстэрня скрыптуры, дзе працавалі апанатыя высокай ідзеі людзі, перапісчыкі, пераплётчыкі, мініяцюрысты і іншыя. Адным словам, майстры кніжнай справы, галоўным клопатам якіх былі не фінансавыя прыбыткі, а імкненне данесці да людскіх сэрцаў хрысціянскае слова. Верагодна, Ефрасіння не толькі займалася перапіскай кніг, але і сама пісала літаратурныя творы, якія не захаваліся. Існуе паданне, што яна мела дачыненне да стварэння летапісу Полацкага княства, які да нас не дайшоў. У канцы 20-х гадоў 12 стагоддзя яна заснавала жаночы манастыр пры Спасскай царкве ў мястэчку Сяльцо, непадалёку ад Полацка. Пры падтрымцы епіскапа, які ў прысутнасці сведак, а імі былі бацька Ефрасіння Святаслав Георгій і яго старэйшы брат Барыс Усяславіч. Дык вось, у прысутнасці сведак епіскап аддае Ефрасінні патрэбны ўчастак і прароцкі абвяшчае: «Працай тваёй узвялічыцца гэта месца». Манастыр Святога Спаса хутка набыў шырокую вядомасць. Па просьбе Ефрасінні бацька адпусціў у манастыр яе малодшую сястру Градзіславу,
у манастве Еўдакію для навучання грамаце. Прыкладна ў 1129 годзе у манастыр прыходзіць і стрыечная сястра Звеніслава у манастве Еўпраксія, ахвяруючы яму свае залатыя рэчы і шматкаштоўныя рызы. Сваю вялікую справу Ефрасіня распачала, не маючы нічога, акрамя хлеба і кніг. Аднак неўзабаве ахвяраванні манастыру ўзраслі, і гэта дало магчымасць пачаць будаўніцтва новай царквы святога Спаса. Работы ўзначаліў Дойлід Іаан. Будаўніцтва прайшло ў сціслы тэрмін, усяго за 30 тыдняў. Царква з'яўляецца дасканалым узорам полацкай архітэктурнай школы. Асветніцтва спрыяла ўпрыгожванню храма унікальнымі фрэскавымі размалёўкамі. Пазней Ефрасіня падаравала Спаскай царкве дарагі крыж, выкананы па асабістым заказе і эскізам Ефрасіні майстрам-ювелірам Лазарам Богшам у 1161 годзе. Падрабязней пра крыж Ефрасіні Полацкай мы пагаворым крыху пазней. Па ініцыятыве Ефрасіні каля 1150 года непадалёку ад Полацка пачалося будаўніцтва царквы Багародзіцы, пры якой быў заснаваны мужчынскі манастыр. Для гэтай царквы Ефрасіня вырашыла набыць абраз Багародзіцы Адзігітры Эфескай, напісаны, як лічыць евангелістам, Лукой. З гэтай мэты Ефрасіня пасылае свайго слугу Міхаіла з багатымі дарамі ў Константинополь да імператара Мануіла I Комніна і патрыярха Лукі Хрысоверга. Але для Полацка быў перададзены не арыгінал жаданага абраза, а копія царградскага абраза Багародзіцы Адзігітры. Аўтар жыцця, не ведаючы пра гэтыя дэталі, звязаныя з падарункам, распавядае, як пад аховай 700 воінаў рэліквія была дастаўлена з Эфеса ў Константинополь і ўрачыста перададзена Міхаілу, які прывёз яе ў Полацк. У 1239 годзе у Таропцы пад гэтым абразом вянчаўся Александр Неўскі з дачкой полацкага князя Брачыслава. Назад у Полацк абраз Багародзіцы ўжо не вярнуўся. Разнастайная дзейнасць Ефрасіні ўражвае багаццем ініцыятыў і паслядоўнасцю іх рэалізацыі ў жыццё. Але найбольшую ўвагу асветніца надавала духоўнаму самаўдасканаленню і вучыла добраму і вечнаму сваіх слухачоў і вучняў. Кожны дзень яна павучала манашак цярплівасці і душэўнай чысціні, павазе да старэйшых, любові да тых, хто побач. Яна рыхтавала іх да магчымых у будучым жорсткіх выпрабаванняў у адвечнай барацьбе добра і зла. Вось сабрала я вас, нібы квахтуха птушанятаў, пад крылы свае і на пашы, быццам авечак, каб вы пасвіліся ў запаведзях Божых. І я з вясёлым сэрцам стараюся вучыць вас, бачачы плён вашай працы, і гэтакі дождж праліваю да вас вучэннем. Так гаварыла яна. З палымянымі словамі Ефрасіня звярталася да людзей не толькі ў манастыры, але і за яго сценамі. Яна выступала з міратворчымі пропаведзямі перад усімі, хто імкнуўся паслухаць яе парады, знайсці дапамогу і заступніцтва. Вось сціслая характарыстыка агіёграфа, якую ён занатаваў у жыцці хрысціянкі-асветніцы. Была яна памочніца пакрыўджаным, зажураным суцяшэннем, распранутым адзеннем, хворым наведваннем ці, проста кажучы, для ўсіх яна была усім. Ефрасіня сэрца сваё успойвала Божай мудрасцю. Ефрасіня нязвядальная кветка райскага саду, арол, што лунаючы ў небе праляцеў ад захаду да ўсходу, як прамень сонечны, прасвятліўшы зямлю полацкую. Яна не хацела бачыць, каб хто варагаваў, ні князь з князем, ні баярын з баярынам, ні з простых, хто са сваім сябрам, але ўсіх жадала бачыць адзінадушнымі. На схіле дзён Ефрасіня адважылася на духоўны ўчынак. У сярэдзіне зімы 1167 года яна разам з малодшым братам Давыдам, стрыечнай сястрой Еўпраксіяй і іншымі спадарожнікамі накіравалася ў святую землю. Пасля непрацяглага наведвання Константинополя Ефрасіня нарэшце дасягае мэты свайго падарожжа. Аслабелая жанчына цяжка захварэла і 23 мая 1167 года памёрла. У літаратуры смерць Ефрасіні датуецца 1173 годам, што вымагае далейшых даследаванняў.
Цела памёрлай Давід і Еўпраксія з адпаведнымі ушанаваннямі паклалі ў Феадосіевым манастыры непадалёку ад Іерусаліма. Пасля заваявання Палесціны Салах ад-Дінам у 1187 годзе мощы Ефрасіні былі вывезены і змешчаны ў дальніх пячэрах Кіева-Пячэрскай лаўры. І толькі ў 1910 годзе цела асветніцы вярнулася з трыумфам на радзіму ў Полацк. Здаецца, звычайная жанчына-палачанка, а які след пакінула ў гісторыі і памяці беларускага народа. Ефрасіня разумна распарадзілася сваім жыццём і поўнасцю аддала яго на служэнне Богу і людзям. У гэтай высакароднай жанчыне спалучаліся і палітычная дальнабачнасць, і невычарпальная душэўная энергія, супакаенне і пылкасць, і разважлівасць, і шчырая вера, але перш за ўсё любоў. Дзякуючы дзейнасці Ефрасіні, Полацкая Сафія стала важным цэнтрам духоўнай культуры ў Беларусі, а сабраная асветніцы бібліятэка дала магчымасць атрымаць добрую адукацыю многім пакаленням палачан і далучыцца да духоўных скарбаў чалавецтва. Кірыл Тураўскі. Ён вылучаўся сярод асветнікаў мужчын. Сваёй літаратурнай дзейнасцю заваяваў такі высокі аўтарытэт у сучаснікаў, што яго называлі златавустам 12 стагоддзя. Кірыл Тураўскі нарадзіўся каля 1130 года ў Тураве, у багатай сям'і, але з юнацкіх гадоў не меў прагі ні да багацця, ні да славы, а прагнуў ведаў. Асабліва імкнуўся Кірыл да глыбокага вывучэння біблейных кніг. З вялікай ахвотай ён вывучаў таксама грэчаскую мову, сусветную гісторыю і рыторыку. Але для больш глыбокага разумення духоўнай літаратуры патрэбна было ўвесь свой час прысвяціць навуцы, што ў 12 стагоддзі было рэальным толькі ў манастырскіх сценах. І Кірыл без вагання ідзе ў манастыр. Аўтар жыцця падкрэслівае, што юнак больш за іншых працаваў для Бога. Аднак, відаць, і ў манастыры было немагчыма цалкам аддаць сабе любімым заняткам з-за непазбежных спакус сярод людзей. Кірыл пакідае манастыр, каб, зачыніўшыся ў вежы, у адзіноце працягваць даследаванне пісання і займацца самаўдасканаленнем. Знаходжанне ў вежы фактычна не было самаізаляцыі, як, напрыклад, у пячэрах. Чалавек фізічна і духоўна узвышаўся над штодзённай мітуснёй, яго учынкі і лад жыцця станавіліся бачнымі для людзей у наваколлі. Вежа не толькі і не столькі адрывала ад зямлі і набліжала да неба, колькі з верхняга яруса адкрывала цудоўныя далягляды на краявіды Палеся, якія краналі сэрца Кірыла, і поўныя паэтыкі словы выліваліся на старонкі яго літаратурных твораў. Нібы з мінарэта падвіжнік нагадваў жыхарам Турава, што не адзіным хлебам жыве чалавек. Асветнік прапаведваў вышэйшую мудрасць, заклікаў людзей слухаць пропаведзі, знаходзіць час для малітвы. У асобе асветніка вельмі прыцягальная і такая рыса характару, як тое, што ён не дамагаўся высокіх царкоўных пасад. Але аўтарытэт Кірыла быў настолькі вялікі, што ён, цытата, маленнем князя і людзей таго горада узведзены быў на епіскапскую пасаду. І мітрапалітам пастаўлены быў епіскапам горада Турава. На пасадзе епіскапа Кірыл, як паведамляе агіёграф, умела кіруе епархіяй, клапоціцца аб царкоўным добраўпарадкаванні, наглядае за гарадскімі манастырамі, змагаецца з язычніцкімі перажыткамі і забабонамі. Перакананы ў тым, што землякам значна больш цікавая такая літаратура, як астраномія, заралік, соннік, валхоўнік, зёльнік, птушыны чары, каляднік, грымотнік, кніга жэрабяў і іншыя, епіскап Кірыл заклікае прыхаджан чытаць у храме і дома Евангеллі, дзеі апостальскія, кнігу псалмаў і іншыя святыя кнігі, для разумення якіх патрэбна сэрца не гняўлівае, не п'янственнае, не ганарыстае. Кірыл прапаведуе аскетызм і папярэджвае, што хрысціяне павінны святкаваць не ў п'янстве з абжорствам, не з ігрышчамі, а мілуючы сірот і бедных, дапамагаючы слабым і нямоглым. Ён папярэджвае:
Гора будзе ўсім тым, хто не трымаўся кніжнай мудрасці і наказаў духоўных бацькоў. Гора тым, хто пад гульні і скокі апіваўся віном. Гора будзе жалейнікам і гора тым, хто іх слухаў, бо што узвялічвае д'ябла, губіць усіх хрысціян. Епіскап просіць рэгулярна наведваць храм. Ён папракае землякоў, якія не жадаюць хадзіць у царкву. Цытата. «Калі б я раздаваў у царкве медавуху альбо піва, як жа хутка ішлі б сюды людзі, апярэджваючы адзін аднаго. А я ж прамаўляю ў царкве Слова Божае, лепшае за піва і медавуху». Ёсць думка, што Кірыл надаваў вялікую ўвагу пабудове храмаў у Тураўскай епархіі. Магчыма, што па яго ініцыятыве быў пабудаваны і храм, які выяўлены падчас археалагічных раскопак на гарадзішчы ў 1962-63 годах. Хоць звычайна епіскапы назначаюцца пажыццёва, але людская абыякавасць і магчымыя інтрыгі царкоўнікаў прывялі да таго, што Кірыл пакінуў пасаду задоўга да сваёй смерці. Цяжка вызначыць, у якім годзе Кірыл адмовіўся ад пасады епіскапа і надалей заставаўся простым манахам. Вядома, што пры пастаўленні ігуменам кіеўскай лаўры Васілія ў 1182 годзе прысутнічаў ужо пераемнік Кірыла на тураўскай кафедры, епіскап Лаўрэнцій. Некаторыя лічаць, што пасада тураўскага епіскапа стала вакантнай у сувязі са смерцю Кірыла. Аднак захаваліся два лісты да Васілія, з якім у Кірыла даволі доўга працягваліся добрыя адносіны. Калі будзе даказана аўтэнтычнасць лістоў, то належыць прызнаць, што Кірыл быў жывы нават у 1190-х годах. Ён аддаліўся, верагодна, у Барысаглебскі манастыр і працягваў сваю літаратурную і асветніцкую дзейнасць. Нельга не адзначыць пазіцыю Кірыла Тураўскага ў справе суздальскага ігумена Феодара, фаварыта князя Андрэя Багалюбскага. Князь меў намер заснаваць сваю мітраполію, бо не лічыў заганай умяшання свецкай улады ў царкоўныя справы, нават у тыя, што былі ў юрысдыкцыі вярхоўнага духавенства. У 1155 і 1164 годах ён разам з Феодарам устанаўлівае новыя святы. У 1158 годзе праганяе з кафедры растоўскага епіскапа Нестара і ставіць на яго месца грэка Лявонція, але неўзабаве праганяе і таго. Вядома, што канстанцінопольскі патрыярх Лука абараняў епіскапа Лявонція і нават выказаў пагрозы адлучыць князя Андрэя і Феодара ад царквы. З 1162 года у Паўночнай Русі фактычна адначасова былі два епіскапы – Лявонцій ва Владзіміры і Нестар у Ростове. Аднак Андрэй Багалюбскі пасылае ў Візантыю пасольства з прашэннем, каб паставіць ва Владзімір мітрапаліта. Яго кандыдатура – Феодар, энергічны, адукаваны, але разам з тым славалюбівы і дзёрзкі. Пазней Феодар падтрымаў і царкоўную смуту, што была звязана з дзейнасцю Кіева-Пячэрскага ігумена Палікарпа. Нягледзячы на тое, што Феодар катэгарычна адмаўляўся развесціся з жонкай і стаць манахам, ён у 1168 годзе паехаў у Канстанцінопаль і атрымаў пасаду растоўскага архіепіскапа. Хаця шлюб для епіскапаў быў забаронены правілам 48 Трульскага сабору, у Візантыі існавала практыка ўзвядзення на гэты сан і жанатых. Прытым трэба мець на ўвазе, што тытул архіепіскап быў двухсэнсоўным. У грэкаў меліся вышэйшае і ніжэйшае ў адносінах да мітрапаліта архіепіскапы. Ніжэйшыя часова падпарадкоўваліся патрыярху, мінуючы мітрапаліцкую інстанцыю, а некаторыя нават былі незалежнымі ад патрыяршай улады і з'яўляліся фактычна аўтакефальнымі. Феодар стаў лічыць сваю царкву і кафедру аўтакефальнай. Зразумела, што яго адразу ж празвалі еретыком-фядорцам, забаранілі дзейнасць як архіепіскапа, а мітрапаліт Канстанцін II аб'явіў анафему. Пракляў фядорца і Кірыл Тураўскі. Шкада, што і фядорац пачаў помсціць праціўнікам за знявагу. Ён зачыніў усе цэрквы ва Владзіміры і не было звону і спеваў па ўсім горадзе. Але яшчэ горш, што ён фізічна здзекаваўся над людзьмі. 8 мая 1169 года яго арыштоўваюць і прывозяць у Кіеў на мітрапаліцкі суд.
Феодара абвінавацілі ў адмаўленні манаства і пастоў, у зняwaзе святых угоднікаў і Багародзіцы. Верагодна, з абвінаваўчай прамовай на саборы выступіў Кірыл Тураўскі. Пасля таго, як феадорца адлучылі ад царквы, ён трапіў пад суд князёў, якія імкнуліся адпомсціць Андрэю Багалюбскаму. Пакаранне яго фаварыта было жорсткім. Прыгаварылі адрэзаць яму язык як злодзею і еретыку, адсекчы правую руку і вырваць вочы за тое, што гаварыў злыя словы на Багародзіцу. І, нарэшце, адсеклі галаву. Напісаныя феадорцам кнігі былі публічна спалены. Кірыл Тураўскі аказаўся сярод тых, хто вельмі рашуча распраўляўся з апанентамі і сапернікамі і праклінаў іх, хоць праклёны і забаронены Хрыстом. Адносіны Кірыла Тураўскага да князя Андрэя Багалюбскага не заўсёды былі роўнымі. Іх знаёмства адбылося ў 1150 годзе, калі непрацяглы час Андрэй кіраваў Тураўскім княствам. Неадназначна асветнік успрымаў спробы Андрэя перанесці палітычны цэнтр Русі ва Ўладзімір. Выступаючы за развіццё далейшых сувязяў з Візантыяй, Кірыл наўрад ці быў прыхільнікам незалежнасці рускай мітраполіі, а тым больш не хацеў ён падтрымаць фаварыта Андрэя Феодара, пастаўленага не мітрапалітам, а ў абход яго канстанцінопальскім патрыярхам. Напэўна, Кірылу імпанавала імкненне Андрэя падтрымліваць добрыя адносіны з Туравам, адводзячы яму важную ролю ў сваіх задумках. Магчыма, Кірыл у лістах асуджаў такія ўчынкі князя Андрэя, як выгнанне епіскапаў Нестара і Лявонція, спрабаваў пераканаць яго і Феодара ў неабходнасці манаства для епіскапа, крытыкаваў за славалюбства і неразумную палітыку, патуранне еретычнай дзейнасці свайго фаварыта. Абвінавачванні Андрэя і Феодара таленавіта пададзены ў прытчы аб сляпым і кульгавым, якая з'яўляецца адным з самых бліскучых сатырычных памфлетаў часоў Кіеўскай Русі. Кірыл Тураўскі, як асоба і асветнік, больш ярка паўстае перад намі ў сваіх творах, частка якіх дайшла да нас. Даследчыкі налічваюць каля 68 літаратурных твораў розных жанраў, малітвы, словы і іншыя. Несумненна, яны адносяцца да выдатных помнікаў літаратуры 12 стагоддзя беларускіх зямель. На працягу многіх вякоў яны чыталіся і перапісваліся, а са з'яўленнем кнігадрукавання неаднаразова публікаваліся. Яны і сёння не страцілі сваёй актуальнасці, таму што Кірыл Тураўскі – асветнік на ўсе вякі. Самае віднае месца займаюць малітвы, якіх не менш за 30 вядома. Аўтэнтычнымі прызнаюцца 20 слоў пропаведзяў, прачытаных асветнікам у храме перад народам. Аднак не дайшлі да нас, хоць згадваюцца ў крыніцах, лісты да князя Андрэя Багалюбскага, трактаты з выкрываннем ерасі феадорца, вялікі канон, некаторыя словы і пахвалы і іншыя творы. Калі уважліва прачытаць творы Кірыла Тураўскага, можна заўважыць, што яны пісаліся пад уплывам Бібліі і візантыйскай культуры, хоць іх часам цяжка размежаваць. Аднак візантыйскі элемент прынёс з сабой не глыбокія ідэі і паэтычнае пачуцце, а аднабаковы погляд на чалавека і празаічную халоднасць да прыроды. Сярод прадстаўнікоў візантыйскага красамоўства, пад уплывам якіх знаходзіўся Кірыл Тураўскі, называюць Іаана Златавуста і яго паслядоўнікаў, Прокла Канстанцінопальскага, Ціта Востраскага, Епіфанія Кіпрскага, Яўлогія і Кірыла Александрыйскіх, Сімеона Алгафета і іншых выдатных дзеячаў ранняга хрысціянства. Але беларускі асветнік пераймаў ад іх не толькі слова, колькі літаратурныя прыёмы. Найбольш пашыраным у старажытных творах хрысціянскага мастацтва быў сімвалізм, а алегорыя стала адной з любімых форм. Кірыл Тураўскі з'яўляецца ў пэўным сэнсе славапрадстаўніком візантыйскага ўплыву на нашу раннехрысціянскую славеснасць. Біблейскі ўплыў выяўляецца амаль ва ўсіх творах асветніка, але больш знешнім чынам, чым унутраным. Часта павучэнні складваюцца з простага пераказу евангельскіх тэкстаў з некаторымі дапаўненнямі і тлумачэннямі. Іншы раз тэксты зводзяцца ў адзін і звязваюцца ўласнымі словамі аўтара або узбагачаюцца звесткамі з іншых крыніц. Добрае веданне свяшчэннага пісання дазваляла з лёгкасцю выказваць думкі словамі, запазычанымі з розных месцаў Бібліі, і трапна падаваць чытачу або слухачу. Важна адзначыць, што Кірыл Тураўскі усведамляў перавагу новага запавету над старым,
Высока цаніў перспектыву жыватворнага вучэння Хрыста для чалавецтва, а гэта нават сёння некаторым законнікам бывае недаступным. Вялікую увагу асветнік надаваў малітве. Некаторыя малітвы Кірыл запісваў, і такім чынам мы можам даведацца, якія праблемы яго хвалявалі. Малітва – духоўная мова ўсіх людзей на зямлі. Большасць малітваў Кірыла Тураўскага звернута да Святой Троіцы. Пад уплывам візантыйскай і заходняй традыцыі некаторыя малітвы Кірыла звернуты да святых угоднікаў і біблейскіх персанажаў. Пропаведзі Кірыла Тураўскага падзяляюцца на два віды – урачыстыя і павучальныя. Першыя рыхтаваліся звычайна на вялікія святы. Асветнік разумеў, што для ўпрыгожання галоўных хрысціянскіх свят патрэбна слова вялікага настаўніка і мудрага сказацеля. А сябе звычайна прызнаваў убогім словам і мутным розумам. Трэба адзначыць, што Кірыл смела і адвольна, але заўсёды лагічна уносіў у пропаведзь арыгінальныя звесткі, якіх няма ў кананічных Евангеліях, бо яны пададзены іншым чынам. Напрыклад, надпіс на крыжы, зроблены Пілатам, ён падаў як «Се есть сын Божий і царь Ізраілев». Хоць першай паловы надпісу не пацвярджае ні адзін з 4 евангелістаў, ды і царом іудзейскім быў назван Хрыстос. Вялікім гуманістам паўстае перад намі Кірыл Тураўскі, калі мы паглыбляемся ў словы аб паралізаваным. Ён укладае ў вусны чалавека, што хварэў 38 гадоў, аповесць аб яго гаротным стане і невытлумачальнай абыякавасці людзей, якія знаходзіліся побач. Нават сваякі ад яго адвярнуліся, знаёмыя саромеліся яго. На працягу многіх гадоў ніхто не дапамог яму своечасова апусціцца ў купальню. Аднак, як жорстка накінуліся на яго законнікі, калі бядак, аздароўлены Хрыстом, нёс сваю пасцель у суботні дзень. Яны рашуча патрабавалі, каб быў выдадзены на расправу той, хто парушыў суботу, дараваўшы імкненне да выздараўлення цяжка хвораму чалавеку. Сімпатыі асветніка цалкам на баку няшчасных. Ён параўноўвае купальню Віфезда з месцамі хрышчэння вернікаў, але падкрэслівае значную перавагу апошніх, таму што Дух Святы асвячае іх і ачышчае і дае ачышчэнне грахоў, здароўя целу і душы. Вось такія радкі можна знайсці ў словах аб паралізаваным. Калі хто сляпы розумам, або кульгавы бязвер'ем, або ахоплены адчаем беззаконня ці расслаблены еретычным вучэннем, усіх вада хрышчэння робіць здаровымі. Аднак не толькі паралізаванаму, але і нам гаворыць Ісус: «Не грашы, каб не стала табе горай». Ураджвае глыбіня філасофіі Кірыла Тураўскага. Асобныя яе элементы прасочваюцца ў кожным творы асветніка. Напрыклад, пачынаючы слова аб прамудрасці, якое абазначана як прытча чытача, з пытаннем, якой мудрасці мы шукаем. І сапраўды, калі б мудрамер спыніўся на самай высокай шкале, як у біблейскага цара Саламона, якога пабачыць і паслухаць імкнуліся ўсе цары зямлі, гэта не гарантуе чалавеку духоўнага поспеху. Кірыл настойліва раіць шукаць лагоднасць, якая ёсць маці мудрасці і розуму, і добрай думкі, і ўсім добрым справам. Ён заклікае адкінуць гордасць, непакорнасць, паклёп, гнеў, варожасць, п'янства, непрыязныя гульні і ўсякую злосць. Лагоднасць, пакорлівасць, добрыя справы павінны назапашвацца ў душэўным доме кожнага хрысціяніна, каб можна было гэтым багаццем падзяліцца з іншымі людзьмі. І дарэвалюцыйныя і савецкія даследчыкі высока ацанілі творы Кірыла Тураўскага, яго асветніцкі подзвіг. Так, Ігар Яромін пісаў: «Гістарычная заслуга Кірыла Тураўскага перш за ўсё ў тым, што ў сярэдзіне 12 стагоддзя ён падняў старажытна-рускае мастацкае слова на вышыню недасягальную для яго папярэднікаў. Некаторыя прамовы Кірыла Тураўскага, сіметрыя свае састаўных частак, паэтычнай фразеалогіі, рытмічным ладам нагадваюць вершы ў прозе. На іх ляжыць пячатка не толькі высокай літаратурнай культуры, не заўсёды звычайнай нават грэкам, настаўнікам Кірыла, але і сапраўднага таленту.
У літаратуры можна сустрэць меркаванне, што аўтарам слова пра паход Ігоравы мог быць Кірыл Туроўскі. Але прасякнутае язычніцкімі матывамі слова пра паход Ігоравы адрозніваецца ад твораў тураўляніна па тэматыцы, стылю, а галоўнае па духу. Вялікі асветнік, вядомы царкоўны дзеяч, настаўнік маралі, змагар з перажыткамі язычніцтва наўрад ці б узяўся б на схіле дзён напісаць прасякнутую язычніцкім пафасам паэму. Епіскап Сімеон. Ён нарадзіўся ў 20-е гады 13-га стагоддзя, атрымаў добрую адукацыю і быў выхаваны дабрачынным хрысціянінам. Ён заснаваў мікольскі манастыр пад Полацкам на Лучне. Клопаты аб простых людзях, заступніцтва за пакрыўджаных, міласерднасць да бедных сірот і ўдоў прынеслі Сімеону павагу народа і сан епіскапа. Яго глыбокія пропаведзі, у якіх выкрываліся заганы мясцовай улады, стваралі канфліктнай сітуацыі. Дастаткова згадаць выпадак, калі на піры полацкі князь Канстанцін Бязрукі, намякаючы на амаральнае жыццё свайго падначальнага цівуна, спрабаваў скампраметаваць епіскапа правакацыйным пытаннем, дзе будзе цівун на тым свеце. Сімеон спакойна адказваў: там сама дзе і князь. А затым растлумачыў, што князь абавязаны і сам весці бездакорнае жыццё і мусіць клапаціцца аб маральным стане сваіх падданых, а не толькі пасміхацца з іх злых учынкаў. Нежаданне падлізвацца на начальства прывяло да таго, што епіскап быў вымушаны пакінуць полацкую кафедру і пераехаў у Цвер. Літаратурны твор Сімеона епіскапа Цвярскога наказ сведчыць, што і на новым месцы асветнік праявіў сябе разумным, дабрачынным чалавекам, настаўнікам праведнасці. Даследчыкі лічаць, што Сімеон быў аўтарытэтам у царкоўных справах. Зусім верагодна, што Уладзімірскі сабор 1274 года па яго настойлівых прапановах прыняў рашэнне праводзіць строгі іспыт асоб перад іх пасвячэннем у духоўны сан, выкараняць карыслівасць пры іх пастаўленні. Гэта пастанова мае шмат агульнага з тэмамі пропаведзяў і маральнымі прынцыпамі асветніка Сімеона. Аўраам Смаленскі. У канцы 12-га, пачатку 13-га стагоддзя меў добрыя сувязі і карыстаўся вялікім аўтарытэтам насельніцтва зямель сучаснай Беларусі. Людзі прыходзілі да яго, каб паслухаць павучальныя словы і суцяшэння ад скрухі. Сам ён пражыў цяжкае жыццё, пра што можна даведацца з жыцця, напісанага каля 1240 года яго вучням Яфрэмам. У дзяцінстве будучага асветніка называлі Афанасій, і ён быў доўгачаканым сынам. Да гэтага маці нарадзіла 12 дачок. Рана пайшоў ён у манастыр, дзе праявіў вялікія здольнасці ў вучобе. Спачатку ігумен цешыўся яго поспехамі ў мудрым тлумачэнні Бібліі, а затым стаў зайздросціць, дакараць і ганьбіць. Услед за кіраўніком яго зневажалі і манахі, але Аўраамій пакорліва пераносіў папрокі, насмешкі, кпіны. Неўзабаве ён вымушаны быў перасяліцца ў бедны манастыр у Смаленску. Там яго асветніцкая дзейнасць карысталася папулярнасцю, таму што ён тлумачыў неразумелыя месцы пісання проста і ясна. Сваімі бліскучымі пропаведзямі на самыя надзённыя пытанні Аўраамій прыцягваў да сябе ўсё смаленскае грамадства. Поспех яго быў такі вялікі, што гарадскія цэркві апусцелі. Знакамітыя людзі, беднякі і рабы усе знаходзілі суцяшэнне ў гутарках пра падобнага. Але гарадское духавенства, манахі і нават некаторыя з гараджан апалчыліся супраць Аўраамія. Папы рыкалі, як ваўкі, завідуючы яго папулярнасці, гаворыць біёграф. Праціўнікі выклікалі Аўраамія на дыспуты, каб даказаць яго слабасць у багаслов'і, але ён заўсёды выходзіў пераможцам. Яго тлумачэнне Бібліі палічылі памылковым. За гэта Аўраамій 5 гадоў зневажаўся як еретык. Падбухтораны недобразычліўцамі, натоўп стаў патрабаваць суда над ім. Сабраліся святары, ігумены, дзячкі, прыбыў і сам князь Мсціслаў Раманович для правядзення суда.
Лука Прусін папярэдзіў народ аб непазбежнасці кары нябеснай за гэткае судзілішча, але да яго заклікаў аб раскаянні не захацелі нават і прыслухацца. Епіскап смаленскі Ігнацій забараніў Аўраамію размаўляць з народам і адправіў у ссылку ў селішчанскі манастыр. У тое лета Смаленшчыну спасцігла страшэнная засуха. Маленні епіскапа не прынеслі поспехаў, і толькі па малітве Аўраамія засмяглая зямля была паліта доўгачаканым дажджом. Пасля гэтага ён быў рэабілітаваны і прызначаны ігуменам Багародзецкага манастыра. Клімент Смаляціч. Паводле слоў летапіса, Клімент быў кніжнік, якога не бывала на Русі. Гэтая характарыстыка, бясспрэчна, вельмі справядлівая. У 1147 годзе вялікі князь кіеўскі Ізяслаў вырашыў зрабіць яго мітрапалітам, і сабор рускіх епіскапаў пасвяціў у мітрапаліты гэтага манаха, які карыстаўся ўжо тады шырокай вядомасцю падзвіжніка і вучонага багаслова. Клімент быў пладавітым пісьменнікам, але да нашага часу захавалася толькі адно яго пасланне да свайго старога сябра, смаленскага свяшчэнніка Фамы. Гэтае пасланне раскрывае нам кругагляд і інтарэсы смаленскага адукаванага грамадства таго часу. Аказваецца, Клімент і яго паслядоўнікі дапускалі іншасказальнае тлумачэнне свяшчэннага пісання, абапіраючыся ў сваіх тлумачэннях на творы Гамера, Платона і Арыстоцеля. Процілеглага кірунку трымаўся нехта Грыгорый, таксама смаленскі кніжнік, які прытрымліваўся літары свяшчэннага пісання. Абодва бакі, што спрачаліся, чыталі названых грэчаскіх аўтараў у арыгінале. Клімент Смаляціч і Аўраамій Смаленскі бліскучыя зоркі на смаленскім небасхіле. Але яны былі не выпадковай з'явай, таму што ў Смаленску былі школы, а перапісванне рукапісаў і кніг знаходзіла сабе збыт. У Смаленску не проста былі школы, але сярод іх можна было адрозніць школу звычайнага старажытнарускага тыпу, у адной з якіх вывучаўся яшчэ ў дзяцінстве Аўраамій Смаленскі. Таксама можна было адрозніць школу вышэйшага тыпу, дзе навучанне грунтавалася на вывучэнні грэчаскай і лацінскай моў, і дзе мітрапаліт Клімент Смаляціч атрымаў сваю шырокую філасофскую адукацыю. Вакол гэтай школы групаваўся гурток грэцыстаў і лаціністаў, якія вялі паміж сабой багаслоўскія і філасофскія спрэчкі. Смаленскія кнігасховішчы мелі багаты кніжны матэрыял, што відаць не толькі з твораў мітрапаліта Клімента, але і па выніках той шырокай начытанасці, якую меў Аўраамій. Смаленск даў шэраг цудоўных літаратурных твораў, пачынаючы з пасланняў Клімента, біяграфіі Аўраамія, напісанай Яфрэмам, і канчаючы аповесцю аб Меркурыі, пра падарожжа Ігнація Смаляніна ў Палясціну і Канстанцінополь і многімі іншымі. Шмат, аднак, літаратурных помнікаў не дайшло да нас, напрыклад, той жа смаленскі летапіс. Епіскап полацкі Міна. Епіскап Міна здзяйсняў сваё служэнне ў тыя часы, калі хрысціянства яшчэ толькі пачынала распаўсюджвацца на беларускіх землях. Час і месца нараджэння свяціцеля нам невядомы, але можна меркаваць, што адбылося гэта не пазней за 1065 год у Полацку або ў яго наваколлі. У старажытным Полацку прайшлі яго дзяцінства і юнацтва. Тут закладваліся асновы і першыя вопыты духоўнага падзвіжнічаства. Дасягнуўшы паўналецця, будучы епіскап накіраваўся ў вядомы Кіева-Пячэрскі манастыр. Там праз кароткі час прыняў манашаскі пострыг і з інацкай руплівасцю і пакорным сэрцам уступіў на шлях малітоўнага падзвіжніцтва, самаахвярнага служэння Богу і бліжняму. Абрад узвядзення ў сан епіскапа, як паведамляецца ў епаціевскім і лаўрэцімскім летапісах, адбыўся 13 снежня 1105 года. Здзейсніў яго, верагодна, мітрапаліт кіеўскі Нікіфар, які сам раней займаў полацкую кафедру. Епіскап Міна згадваецца ў пацерыку Пячэрскім, напісаным у Кіеву ў 1661 годзе, сярод іншых епіскапаў, выхаванцаў Кіева-Пячэрскага манастыра, якія не сваім взысканнем, но божым пануждзеннем ад глубіны пещерныя на высоту престолов святительскіх вознесошася.
Епіскап Міна ўзначаліў полацкую епархію ў той час, калі ў яе ўваходзіла пераважная большасць земляў сучаснай Беларусі. Яго свяціцельскімі малітвамі і клопатамі уладкоўваліся храмы і манастыры, выхоўваліся новыя пакаленні пастыраў, акармлялася полацкая паства. Кафедральным храмам быў знакаміты сабор у гонар святой Сафіі прамудрасці Божай, які ў перабудаваным выглядзе захаваўся да нашых дзён. Пра высокі стан асветы і маралі тагачасных палачанаў сведчыць факт, што яны пры епіскапе Міне якраз узрасла і прыняла інанскі пострыг пра падобнае Ефрасінне полацкае. Епіскап Міна, як і іншыя полацкія ўладыкі, карыстаўся надзвычай высокім аўтарытэтам, браў чынны ўдзел у справах полацкага княства і ўсёй кіеўскай мітраполіі. Вядомы, напрыклад, факт яго ўдзелу ва ўрачыстым перанясенні мошчаў святых мучанікаў Барыса і Глеба ў Кіеў у 1115 годзе. Спачыў свяціцель летам 1116 года, пра што згадваецца ва ўваскрасенскім летапісе. Невядома дакладна, дзе быў пахаваны свяціцель Міна, але можна меркаваць, што яго святыя мошчы спачываюць каля Преабражэнскага храма свята Спаса Ефрасінеўскага манастыра ў Полацку. Полацкі епіскап Дыянісій. Гістарычныя звесткі пра жыццёвы шлях свяціцеля Дыянісія не захаваліся. Вядома толькі, што ён быў чацвёртым з епіскапаў полацкіх, чые імёны дашлі да нас. Ён узначальваў полацкую кафедру пасля епіскапа Казьмы, які спачыў пасля 1156 года. А пераемнікам епіскапа Дыянісія на полацкай кафедры стаў грэк Мікалай. Верагодна, што Дыянісій таксама быў грэкам. У епіскапскі сан, на думку даследчыкаў, ён быў рукапаложаны ў перыяд паміж 1156 і 1167 гадамі. У жыцці Ефрасіні Полацкай апавядаецца, што менавіта уладыка Дыянісій здзейсніў манашаскі пострыг дзвюх стрыечных сясцёр прападобнай Ефрасіні. Гэта адбылося непасрэдна перад яе паломніцтвам у святую зямлю, пачатак якога адносіцца да зімы 1166-67 гадоў. Уладыка Дыянісій багаславіў прападобную Ефрасіню ў далёкае падарожжа па святых месцах. Відавочна, што свяціцель Дыянісій быў ініцыятарам царкоўнага праслаўлення Ефрасіні Полацкай. Пры ім былі напісаны жыцціе і служба святой княжанне Ігуміі. Памёр свяціцель згодна з летапіснымі сведчаннямі ў 1184 годзе. Невядома, ці ён быў пахаваны ў адным з полацкіх манастыроў, ці яго мошчы былі перанесены ў Кіева-Пячэрскую лаўру. Манументальнае дойлідства. Дойлідства полацкай зямлі. Распаўсюджанне хрысціянства на старабеларускіх землях стала адным з вызначальных фактараў іх гісторыі, увогуле і развіцці культуры ў прыватнасці. Менавіта з усталяваннем хрысціянства ў якасці афіцыйнай рэлігіі пачынаецца гісторыя манументальнага дойлідства Беларусі. Першым мураваным храмам на тэрыторыі Беларусі быў Сафійскі сабор у Полацку. Саборы Сафіі прысвечаны прамудрасці Божай. Ва ўсім усходнеславянскім свеце такое імя, апроч полацкай, насілі святыні ў Канстанцінопале, Салуні, Ахрыдзе, Кіеве і Новгарадзе. Фактам пабудовы Сафійскага сабора Полацк заяўляў аб сваім праве ўстаць нароўні з буйнейшымі цэнтрамі ўсходняй Еўропы. Ад старажытнай пабудовы Полацку засталіся не толькі падмуркі, але і рэшткі сцен, месцамі на значную вышыню, якія былі ўключаны ў барочны сабор 18 стагоддзя. У сваім першапачатковым выглядзе полацкая Сафія ўяўляла сабой пяцінефавы, трохапсідны крыжова-купальны храм шырынёй 26,5 метраў, даўжынёй разам з апсідам 31,5 метр. Для параўнання нагадаем, што шырыня кіеўскай Сафіі 39 метраў, даўжыня 34, Новгарадскай Сафіі адпаведна 39 і 35,5. Ва ўсходняй частцы цэнтральнага нефа ёсць дадатковае чляненне віма, што сведчыць аб прыналежнасці помніка да складанага тыпу крыжова-купальнага храма,
даволі распаўсюджанага ў Канстанцінопалі, а таксама ў некаторых візантійскіх правінцыях 11-12 стагоддзяў. Над сяродкрыжжам сабора узвышаўся барабан галоўнага купала. Вакол яго размяшчаліся 4 меншыя купалы. У пісьмовай крыніцы 14 стагоддзя ідзе размова аб 7 вярхах полацкай Сафіі. Пытанне аб часе ўзнікнення і месцы ў агульнай кампазіцыі 2 дадатковых купалаў застаецца нявысветленым. Унутраны аб'ём храма быў падзелены 16 крыжовымі слупамі на 5 нефаў. Шырокі цэнтральны і больш вузкія бакавыя. 3 невялікія 8-гранныя слупы служылі дадатковымі апорамі для хораў, якія мелі П-падобную форму. Крайнія бакавыя і заходнія праходы адкрываліся ў падкупальную прастору падвойнымі аркамі. На ўнутраных і фасадных сценах слупам адвялі плоскія лапаткі. 3 сярэднія нефы завяршаліся паўкруглымі апсідамі. Цэнтральная апсіда моцна вынесена ўперад. Храм меў 3 парталы з заходняга, паўночнага і паўднёвага бакоў. Да паўночна-заходняга кута храма прымыкала квадратная вежа-званіца. Пазней, у 12 стагоддзі, была прыбудавана каплічка з прамавугольнай апсідай, прытвор каля паўднёвага партала, з усходу пахавальня, а да апсідаў контрфорсы. Храм пабудаваны ў змешанай тэхніцы з муроўкай са схаваным радам, калі адзін рад цэглы быў утоплены, а прастора паміж верхнім і ніжнім радам запаўнялася вапнавай рошчынай. У выніку храм набываў паласатыя чырвона-белыя фасады. Непрацаваныя валуны выходзілі радамі на паверхні сцен. Заходні, паўночны і паўднёвы фасады падзелены лапаткамі адпаведна нефаваму чляненню архітэктурнага аб'ёму. Апсіды ўпрыгожаны тонкімі паўкалонкамі. Значную роль у дэкаратыўным афармленні ўсходняга боку сабора адыгралі рады 2 уступістых ніж з паўцыркульным завяршэннем. Пасля заканчэння будаўніцтва Сафійскага сабора ў 50-х гадах 11 стагоддзя манументальнае будаўніцтва ў Полацку узнаўляецца на мяжы 11 і 12 стагоддзяў. Менавіта так датуюць некаторыя даследчыкі вялікі храм бельчыцкага манастыра пад Полацкам. Іншыя схіляюцца да больш позняй даты. Гэта 20-е, а то і 30-е гады 12 стагоддзя. Гэта пабудова, вядомая па матэрыялах археалагічных раскопак, уяўляла сабой 3-нефавы храм з 6 слупамі і 3 прытворамі, змураваны з плінфай у тэхніцы са схаваным радам. У вялікім храме закладзена адна канструктыўная дэталь, якая стала характэрнай рысай помнікаў старажытнага полацкага дойлідства да сярэдзіны 12 стагоддзя. У ім купал быў размешчаны не па цэнтры плана, а перанесены на адно чляненне на захад. Ускрытыя ў час раскопак храм пахавальня Єфрасінівскага манастыра і царква на ніжнім замку засведчылі яшчэ шэраг асаблівасцей. Наяўнасць адной апсіды, 2 другія не выяўлены звонку, і галерэю, якая на кутах храма мае пашырэнне, што значна ўплывала на аб'ёмна-прасторавае ўспрыняцце будынка. Да арыгінальных рыс трэба далучыць і вялікую колькасць пахаванняў у мураваных скляпах. Яны цалкам займалі ўсе галерэі. Знадворку храму былі аформлены 2-абломнымі лапаткамі. Археалагічнае даследаванне рэшткаў царквы на ніжнім замку паказала нетрадыцыйны характар падмуркаў. Увасабленнем новага тыпу храма на ўсходнеславянскіх тэрыторыях з'яўляецца сусветна вядомая спасская царква Єфрасінівскага манастыра, пабудаваная паводле звестак пісьмовых крыніц полацкім дойлідам Іаанам, манахам Барысаглебскага манастыра ў Бельчыцы па заказу Єфрасіні Полацкай. Да таго ж кола пабудоў належыць Барысаглебская царква Бельчыцкага манастыра. Новаўвядзенне выявілася ў тым, што на базе ўжо традыцыйнага выцягнутага ў плане будынка ствараецца вежападобная кампазіцыя з паступовым пераходам ад большага аб'ёму да меншага і завершаная купалам на спецыяльным п'едэстале. Закамары 3 чляненняў, апрача заходняга, завяршаліся кілепадобнымі аркамі. Яшчэ 2 рады такіх жа завостраных арак, але штораз меншых, прыступкамі ўздымаюцца да высокага барабана. Апрача таго, тут адзначаецца зусім нетрадыцыйнае размеркаванне апорных слупоў, а значыць і характар члянення паўночнага і паўднёвага фасадаў.
Неаднолькавай была вышыня сабора ў розных яго частках. Алтарная частка і нартэкс былі значна ніжэйшымі за цэнтральны аб'ём храма. Усё гэта падкрэслівала вертыкальную скіраванасць і ўзмацняла дынаміку архітэктурных аб'ёмаў. Асобнае месца ў шэрагу помнікаў старажытных полацкага дойлідства займае храм Трыконг бельчыцкага манастыра. Прасторны, моцна выцягнуты ў плане будынак меў 3 вялікія паўкруглыя апсіды, алтарную з усходу, па адной з поўначы і поўдня. Гэтыя бакавыя апсіды ў балканскіх краінах называюцца спеўніцамі. Унутры будынка пасярэдзіне размешчаны 4 шырока расстаўленыя квадратныя слупы, якія, верагодна, служылі апорай купала. На сённяшні дзень мы ведаем 13 помнікаў мураванага дойлідства 12 стагоддзя ў Полацку, сярод якіх ёсць адна грамадзянская пабудова – княжацкі хорам, невялікі квадратны ў плане мураваны будынак. Зберагліся толькі 2 старажытныя помнікі – Сафійскі сабор і Спасская царква Ефрасінеўскага манастыра. Ёсць падставы меркаваць, што на правым беразе палаты паміж полацкім гарадзішам і Спасскім манастыром існаваў манастыр Багародзіцы, заснаваны Ефрасіняй, у якім таксама знаходзілася мураваная царква. Прыкладна ў гэтым месцы, на Ксавер'еўцы, у мінулым стагоддзі былі выяўлены старажытныя муроўкі. Леанід Аляксееў, грунтуючыся на інфармацыі лебедзеўскага летапісу, атаясамлівае помнік з царквой Юрыя. Рысы полацкай архітэктуры ўвасоблены ў дабравешчанскай царкве Віцебска. Гэта і моцна выцягнутая форма плана, наяўнасць адной масіўнай апсіды. Незвычайнай тут з'яўляецца будаўнічая тэхніка. Сцяны храма змураваны з квадратаў часанага каменю, якія чаргуюцца з 2-3 радамі плінфы. Лесвіца на хоры змяшчалася ў тоўшчы заходняга мура. Узровень першапачатковай падлогі на метр вышэй тагачаснай дзённай паверхні, а гэта азначае, што будынак меў высокі цокаль, што з'яўляецца рэдкім выпадкам у практыцы ўсходнеславянскай архітэктуры. Уражанне даволі арыгінальнага храма пакідае раскапаная ў Мінску царква, будаўніцтва якой па нейкіх прычынах так і не было скончана. Добра захаваліся падмуркі, якія даюць магчымасць рэканструяваць план забудовы. Гэта меўся быць невялікі трохапсідны храм з 4 слупамі. Неабходна адзначыць, што своеасаблівымі рысамі яго былі незвычайная канструкцыя падмуркаў, якая ўключала драўляныя субінструкцыі, абліцоўка ўнутраных сцен апрацаванымі квадратамі даламіту. Пінская царква не мае аналагаў сярод помнікаў на абшарах усходнеславянскіх зямель, але мае рысы раманскай архітэктуры. На думку Эдуарда Загарульскага, у яе збудаванні прымалі ўдзел польскія майстры. Помнікі дойлідства Панямоння. Актыўнае манументальнае будаўніцтва вялося ў 12 стагоддзі ў Панямонні. Амаль да непазнавальнасці была зменена ў пазнейшыя часы Барысаглебская царква ў Навагрудку. Архітэктурна-археалагічнае даследаванне помніка паказала яго сувязь з полацкай архітэктурнай школай. Мяркуюць, што ва ўзвядзенні асноўнага аб'ёму прымалі ўдзел майстры, якія будавалі віцебскую дабравешчанскую царкву. На гэта ўказвае вялікае падабенства планаў разглядаемых помнікаў, а таксама характар муроўкі сцен, унутраная частка якіх забудоўвалася. Праўда, муроўка Наваградскай царквы не такая дасканалая. Галерэя ж пабудаваны полацкімі дойлідамі ў тэхніцы са схаваным радам. Яркую старонку ў гісторыі мураванага дойлідства Беларусі упісала старажытная гародня. Самым раннім помнікам культавай архітэктуры тут з'яўляецца ніжняя царква, што была размешчана на дзедзінцы. Яе выявілі і даследавалі польскія археолагі. Датуецца пабудова 30-мі гадамі 12 стагоддзя. Гэта 6-слупавы храм з адной апсідай. Купал абапіраўся на заходнія пары слупоў. Незвычайным было убранне знешніх фасадаў царквы. Проста ў цагляную муроўку ўстаўлены шліфаваныя камяні розных памераў і колераў. А вышэй з жоўтых, зялёных і карычневых маёлікавых плітак выкладзены арнаменты ў выглядзе крыжоў, разетак, ромбаў.
У муроўку сцен уключана вялікая колькасць галаснікоў, якія адкрываліся ўнутр храма. У паўднёва-заходнім чляненні маецца вінтавая лесніца, што вяла на хоры. Выдатна захавалася першапачатковая падлога ніжняй царквы, што дало магчымасць зрабіць поўную яе графічную рэканструкцыю. На вялікую вышыню захаваліся сцены барысаглебскай ці каложскай царквы. Яна родасная вышэй апісанаму храму з той толькі розніцай, што мае 3 апсіды і купал быў размешчаны паміж усходнімі парамі слупоў. Арыгінальная і сама форма апор, яна круглая. Захаванасць каложскай царквы дае магчымасць вывучыць вельмі арыгінальную сістэму ўключэння ў муры сцен галаснікоў. Царква мела 3 ўваходы, паміж пілястрамі размяшчаліся 2 ярусы акон з паўцыркульным завяршэннем праёмаў. Усе 3 апсіды таксама мелі вялікія вокны. Сцены зроблены з раўнаслойнай тэхніцы. На паўночным фасадзе цалкам захавалася сістэма паліхромнага аздаблення мура. Аднізу па перыметры сцяны праходзяць рады валуноў рознага колеру, што выходзіць на паверхню абчасаным бокам. Памеры камянёў кожнага вышэйшага рада памяншаюцца. Потым яны саступаюць месца паліхромным маёлькавым пліткам квадратнай, трапецападобнай і круглай форм. З іх выкладзены ромбы, паўромбы, крыжы і разеткі. Усё гэта разам надае царкве надзвычай прыгожы, казачны выгляд. Цікавым помнікам можна назваць прачысцінскую царкву ў Гродні. Гэты храм з адной прамавугольнай апсідай. Яе план і рэшткі старажытнай маёлькавай падлогі можна сёння пабачыць на тэрыторыі базыльянскага манастыра. Да таго ж кола помнікаў належыць таксама і недабудаваная царква ў Ваўкавыску, якая амаль цалкам паўтарае план ніжняй гарадзенскай царквы. Старажытная гародня вядома не толькі сваімі культавымі, але і грамадзянскімі пабудовамі 12 стагоддзя. Найлепш захаваўся княжацкі хорам на дзядзінцы. Змураваны ён у раўнаслойнай тэхніцы, аналагічнай той, што і храмы 12 стагоддзя. З паўднёвага боку дзядзінца выяўлены разваліны старажытнай сцяны з плінфы на вапнавай рошчыне з цемянкай, што праходзіла па грэбні старажытнага вала. Рэшткі такой жа сцяны выяўлены і ва ўсходняй частцы гарадзенскага дзядзінца. Олег Трусаў, археолог і гісторык беларускай літаратуры, лічыць, што сцяна мела абарончае прызначэнне. Асобнае месца ў культавым дойлідстве Беларусі займала Тураўская царква 12 стагоддзя, трохапсідны храм з 6 слупамі. Арыгінальнай рысай яе з'яўляюцца мураваныя перагародкі перад алтаром, нартыкс аддзелены сценкамі, як у Віцебскай і Барысаглебскай бельчыцкай царквах. У прынцыпе ж усе асноўныя характарыстыкі адпавядаюць традыцыям полацкай і гарадзенскай школы. Помнікі абарончага дойлідства 13 стагоддзя. 13 стагоддзя пакінула вельмі мала помнікаў мураванага дойлідства. Усе яны з'яўляюцца прыкладамі абарончай архітэктуры. Найбольш вядомы і добра захаваны белая вежа ў камянцы. У Навагрудку ў канцы 13 стагоддзя была ўзведзена абарончая вежа, якая пазней уключана ў сістэму ўмацаванняў Наваградскага замка. Будаўнічыя матэрыялы і тэхніка архітэктурных форм сведчаць аб рамана-гатычным вобліку помнікаў. Плінфа замяняецца вялікапамернай брусковай цэглай. Сцяны зроблены ў венскай сістэме муроўкі. Ускладняецца канструкцыя скляпенняў. Яны становяцца нервюрнымі. Формы праёмаў акон і парталаў застаюцца паўкруглымі і спічастымі пры больш шырокім выкарыстанні апошніх. Паводле тых нешматлікіх вядомых помнікаў, што ў другой палове 13 стагоддзя мураваная архітэктура Беларусі набывае цалкам раманскі заходні выгляд і вонкава, і канструкцыйна. Усяго на тэрыторыі Беларусі выяўлена і даследавана 25 мураваных помнікаў культавай і грамадзянскай архітэктуры 11-13 стагоддзяў. Архітэктурныя школы. Многія аўтары традыцыйна разглядалі ўсе помнікі архітэктуры 11-12 стагоддзя на тэрыторыі Беларусі
як помнікі, цытата, древнерускага зодчества да мангольскага перыяда. А школы як мясцовыя варыянты гэтага самага древнерускага зодчества. Наўгародскі і полацкі сафійскія саборы трактаваліся выключна як спрошчаныя мадэлі галоўнага ўзору Сафіі Кіеўскай. На неправамернасць такога падходу слушна ўказваў яшчэ Мікалай Шакаціхін, які ў 1928 годзе пісаў, што, цытата, «У Полацку былі ўтвораны найболей выдатныя і арыгінальныя ўзоры свайго ўласнага і шмат у чым зусім асаблівага архітэктурнага стылю». Па сваім плане полацкая Сафія адносіцца да складанага тыпу крыжова-купальнага храма, на што указвае Віма, дадатковае памяшканне, якое паглыбляла перспектыву ўнутранага аб'ёма. Такі тып плана зусім не характэрны для Кіева і звычайны для помнікаў 11-12 стагоддзя Канстанцінополя, Фесалонік і некаторых балканскіх краін. Кіеўская Сафія уяўляе сабой моцна расшыраны варыянт крыжова-купальнай сістэмы. Полацкая Сафія мае падоўжаны план. Пры гэтым сярэдняя апсіда надзвычай энергічна вынесена ўперад, што надае агульнаму плану пабудовы выцягнуты характар пры амаль квадратнай форме памяшкання. Вялікая колькасць купалоў кіеўскай Сафіі арыгінальная з'ява ва ўсходнехрысціянскай архітэктуры, як і надзвычай складаная сістэма галерэй, што моцна ускладняла архітэктурны облік храма. Сафійскі сабор у Полацку не мае першапачаткова ніякіх прыбудоў, апрача вежы-званніцы. Адсутнасць галерэй надавала яснасць і цэласнасць архітэктурным формам храма. На працягу 12 стагоддзя у полацкім дойлідстве развіваліся ідэі, закладзеныя ў Сафійскім саборы. Лічыцца, што арцель, якая пабудавала ў Полацку Сафійскі сабор, пасля выканання заказу пакінула горад. Наконт пытання аб часе ўзнаўлення манументальнага будаўніцтва і таго, якая арцель гэта рабіла ў Полацку, сярод даследчыкаў адзінага меркавання не існуе. Незалежна ад даты і паходжання майстроў, якія сюды прыбылі, яны мусілі лічыцца з архітэктурнымі традыцыямі, увасобленымі ў Сафійскім саборы. У развіцці полацкай школы культавага дойлідства вылучаюцца два перыяды. Першы, адкрыты вялікім храмам Бельчыцкага манастыра, доўжыўся прыкладна да сярэдзіны 12 стагоддзя. Апрача выцягнутасці плана, вімы, размяшчэння купала над заходнімі парамі слупоў, помнікі гэтага часу характарызуюцца таксама з'яўленнем прытвораў і галерэй пры паўночных, паўднёвых і заходніх фасадах, пахаванняў у мураваных склепах, дамінаваннем цэнтральнай апсіды. Яшчэ да сярэдзіны 12 стагоддзя ў дойлідстве з'яўляюцца новыя рысы, якія сведчаць аб якасна новым этапе яго развіцця. Да ліку такіх рыс трэба аднесці памяншэнне памераў храмаў, узмацненне дынамікі, дамінаванне вертыкальнай кампазіцыі, вельмі звужаныя бакавыя нефы і іншыя. Тэндэнцыя да стварэння дынамічнай кампазіцыі кампактнага невялікага храма вежавага тыпу была сутнасцю другога перыяду і паслядоўна ўвасобілася ў Спасскім саборы Ефрасіняўскага манастыра. Прычым цікава адзначыць, што новыя задачы дойліды вырашалі, не кранаючы ўжо існуючых на той час архітэктурных традыцый Полаччыны. Полацкі храм вежавага тыпу засноўваецца на плане, які мае яшчэ больш выцягнутыя прапорцыі. Імкненне ўзмацніць вертыкальны ось вежападобнай кампазіцыі выявілася ў высокім барабане невялікага дыяметра, унесенага да таго ж на спецыяльны п'едэстал, у кампаноўцы арак, перакрыццяў прыступкамі, у спічастай форме арак і закамар і бровак над вокнамі. Усе храмы новага перыяду аднаапсідныя, бакавыя алтарныя паўкружы схаваныя ў тоўшчы муроў. Арыгінальна выглядае на ўсходнеславянскіх абшарах чатырохслупавы храм з 3 апсідамі, трыконг, у Бельчыцы. Такі тып архітэктурнай кампазіцыі паходзіць з Афона, быў шырока распаўсюджаны на абшарах краін Балканскага рэгіёна на працягу некалькіх стагоддзяў. Надзвычай цікавай уяўляецца маленькая бясслупавая пятніцкая царква,
з адной прамавугольнай апсідай. Па сваім плане яна ўвогуле нагадвае раннія хрысціянскія базілікі. Такога тыпу храмы распаўсюджаны былі у некаторых краінах балканскага рэгіёна. Адрозніваецца ад суседніх зямель і будаўнічая тэхніка полацкіх храмаў. У той час, калі ў сумежных рэгіёнах цалкам пануе раўнаслоўная муроўка, полацкія дойліды працягваюць карыстацца тэхнікай муравання са схаваным радам плінф. Валуны, калі і прысутнічаюць, ужо не выходзяць на фасады. Своеасабліва выглядаюць мінскі і віцебскі храмы. У першым бутавыя сцены знутры абліцаваны каменнымі пліткамі. Другі увогуле складзены з каменных блокаў, што чаргуецца з некалькімі радамі плінфы. Самабытная школа мураванага дойлідства склалася ў гародні. Да яе адносіцца і недабудаваны ваўкавыскі храм. Адрозненне найбольш відавочна ў будаўнічай тэхніцы храмаў. Яны зроблены раўнаслойнай муроўкай, у якую на знешніх фасадах уключаны зашліфаваны з аднаго боку валуны і паліхромныя маёлікавыя пліткі і талеркі невялікага дыяметра, з якіх выкладзены ромбы, крыжы і разеткі. Незвычайная таксама структура плана, вельмі сплошчаная форма апсіды, якая ў прачысцінскай царкве набывае нават прамавугольную форму. Яшчэ адна арыгінальная рыса гарадзенскіх помнікаў – вялікая колькасць галаснікоў, што на ўсіх узроўнях у пэўным парадку адкрываюцца ўнутр храма, выконваючы пры гэтым трайную функцыю – аблягчэнне будаўнічай канструкцыі, паляпшэнне акустыкі і дадатковае дэкаратыўнае аздабленне інтэр'ера. Шэраг асаблівасцей помнікаў старабеларускага дойлідства сведчыць аб раманскіх уплывах. Яны прасочваюцца ў асобных элементах архітэктурнай канструкцыі, будаўнічай тэхніцы, дэкаратыўным аздабленні. У 12 стагоддзі да Сафійскага сабора ў Полацку быў прыбудаваны цэлы комплекс капліц-пахавальняў. Прычым, насуперак таму, што было прынята ва ўсходнеславянскай архітэктуры, гэты комплекс цалкам прыкрыў сабой усходні бок храма. Але такая практыка была звычайнай у рамана-гатычным свеце. Тады ж да апсід Сафіі былі прыбудаваны контрфорсы, канструкцыйная дэталь выключна гатычнай архітэктуры. Раманскі ўплыў адчуваецца ў сімпатыях майстроў да такога будаўнічага матэрыялу, як камень. Калі ў мінскай, віцебскай, дабравечнскай цэрквах апрацаваныя каменныя блокі проста ўключаны ў муроўкі, у помніках гарадзенскага тыпу валуны выступалі адпаліраванымі бакамі, упрыгожваючы фасады, то у сценах полацкіх, барысаглебскай і пятніцкай цэркваў заціркі рошчыны паміж радамі плінфы зроблены наўмысна няроўна, з прымяненнем драўлянага штампа, імітуючы камень. З заходнімі ўплывамі некаторыя даследчыкі звязваюць і галасніковую сістэму помнікаў гарадзенскай школы. Агульнымі рысамі абедзвюх архітэктурных школ 11-12 стагоддзя на тэрыторыі Беларусі былі наступныя. Выцягнутасць планаў, аднаапсіднасць, лаканічнасць пластычнага архітэктурнага дэкору, беражлівае станаўленне да архітэктурнай плоскасці, шырокае ўжыванне колеру для аздаблення пабудоў, пэўны кансерватызм у развіцці будаўнічай тэхнікі, багатыя наборы маёлікавых падлог з плітак жоўтага, зялёнага і карычневага колеру самай разнастайнай формы, вялікая колькасць клеймаў і знакаў на старажытнай цэгле. Такім чынам, мураванае дойлідства беларускіх зямель 12 стагоддзя развівалася ў рэчышчы архітэктурнага працэсу ўсяго ўсходнехрысціянскага свету і спалучала ў сабе шэраг арыгінальных асаблівасцей, што вылучалі яго сярод архітэктурных школ суседніх рэгіёнаў і выяўляліся ў сферы архітэктурных рашэнняў, будаўнічай тэхнікі і дэкору. Мастацтва. Манументальны жывапіс. Мастацтва Беларусі 9-13 стагоддзяў з'ява надзвычай складаная, шматпланавая і неаднародная. Падмуркам, на якім адбывалася фарміраванне і выспяванне яго, былі найважнейшыя ў жыцці любой нацыі гістарычныя падзеі і з'явы. Згадаем некаторыя з іх,
што несумненна ўплывалі, а часта і вызначалі абліччам мастацкай культуры таго часу. Поліэтнічны склад насельніцтва, функцыяніраванне вялікага воднага шляху з варагаў у грэкі, стварэнне дзяржаўнасці, узнікненне гарадоў, пачатак выцяснення племянной свядомасці насельніцтва тэрытарыяльна-дзяржаўнай. Трэба таксама памятаць, што старажытна-беларускія землі і тады не былі адасобленымі ад знешняга свету у геаграфічных, этнічных, палітычных, сацыяльных, культурных адносінах. Нарэшце, менавіта ў гэты перыяд пачынаецца наша летапісная гісторыя, распаўсюджваецца хрысціянства, якое становіцца дзяржаўнай рэлігіяй, нараджаецца прафесійнае мастацтва, літаратура, архітэктура, жывапіс і пластыка. У 12 стагоддзі ў гарадах разгарнулася шырокае храмавае будаўніцтва. У Полацку сцены кожнай святыні знутры абавязкова упрыгожваліся фрэскамі. Роспісы захаваліся толькі на 2 помніках. Фрагментарна ў Сафійскім саборы і практычна цалкам у царкве Спаса Ефрасіняўскага манастыра. Па астатніх роспісах крыніцамі ведаў з'яўляюцца архітэктурныя і літаратурныя звесткі, а таксама знойдзеныя ў выніку археалагічных раскопак фрагменты гэтых самых фрэсак. Манументальны жывапіс таго часу вывучалі Мікалай Шчакаціхін, Іван Хозераў, Вольга Церашчатава, Адольф Сяліцкі. У Сафійскім саборы расчышчаны невялікія фрагменты фрэсак у цэнтральнай апсідзе. На сценах і слупах тое нязначнай часткі, што засталася ад храма 11 стагоддзя. Захаванасць сюжэтных кампазіцый кепская. У цэнтральнай апсідзе чытаецца эўхарыстыя. У паўднёва-ўсходняй частцы бачна фігура апостала, павернутага да апсіды. Цікавасць уяўляе раслінна-геаметрычны арнамент адкосу акна. Цёмна-зялёныя парасткі, якія ўтвараюць сэрцападобныя фігуры ў абрамленні трохвугольнікаў карычневага колеру. Гэты матыў нагадвае і роспісы аконных адкосаў Барысаглебскай царквы Бельчыцкага манастыра. Знойдзеныя пры археалагічных даследаваннях фрагменты фрэсак Сафійскага сабора даюць уяўленне пра багатую і разнастайную палітру роспісаў з мяккімі пераходамі ад яркіх і чыстых да цёмных і прыглушаных таноў. Выкарыстаны карычнева-чырвоныя, блакітна-сінія і жоўта-зялёныя фарбы. Відавочна, што роспісы зроблены ў візантыйскай манеры, часам нагадваюць мазаікі кіеўскай Сафіі. Мастацтвазнаўцы, якія вывучалі рэшткі фрэсак Полацкага сабора, лічаць, што схема роспісу яго адрозніваецца ад схемы роспісу галоўнай святыні Кіева і усталёўвае канон, які, можна меркаваць, захоўваўся ва ўсіх наступных полацкіх храмах таго перыяду. Панэлі, паводле тагачаснай традыцыі, распісваліся пад мармур, адкосы акон і дзвярэй, а таксама некаторыя прасценкі запаўняліся арнаментальнымі кампазіцыямі. Евангельскі аповед пачынаўся ад партала на паўночнай сцяне. Кульмінацыя прыпадала на цэнтральную апсіду, дзе размяшчалася галоўная кампазіцыя эўхарыстыя. Шматфігурныя сцэны перамяжаюцца з постацямі асобных святых, задаючы роспісам пэўны рытм. Інфармацыя пра фрэскі храмаў Бельчыцкага манастыра захавалася толькі ў архіўных крыніцах. Рэшткі іх бачылі і апісалі ў 20-х гадах Мікалай Шчакаціхін і Іван Хозераў. Роспіс Пятніцкай царквы традыцыйна падзяляўся на 3 рэгістры ці ярусы. У ніжнім прадстаўлены выявы святых і пакутнікаў. Другі рэгістр займаюць тэматычныя кампазіцыі. Па версе ішлі самыя вялікія і значныя кампазіцыі, якія ілюстравалі важнейшыя евангельскія сюжэты. Гэта раскрыжаванне, стрэчанне, аплакванне, зняццё з крыжа. Фонам мастаку часам служыў натуральны тынк. Фрэска стрэчання цікавай сваёй кампазіцыяй. Фігуры размешчаны па адной лініі, над якой уздымаецца толькі галоўка маленькага Хрыста. Такім прыёмам пастаўлены патрэбны ідэйны акцэнт, падкрэслена значнасць менавіта гэтага персанажа. Трактаваная ўвогуле паводле візантыйскай схемы кампазіцыя сюжэта раскрыжавання ўсё ж мае вельмі своеасаблівыя рысы.
Так, фігуры боскай маці і апостала Іана размешчаны па адзін бок ад крыжа, значна зменшаны і быццам аддалены ад гледача. Акцэнт зроблены на крыжы, у параўнанні з якім нават цела Хрыста здаецца зменшаным. Увесь драматызм моманту сканцэнтраваны ў твары Хрыста, які напісаны ў вельмі экспрэсіўнай манеры. У кожнага свой крыж, нясе яго цярпліва і пакорліва. Вось такую ідэю перадае гэта фрэска. Апрача тэматычных кампазіцый, даследчыкі апісваюць выявы святых Міколы, Барыса і Глеба, напісаных цалкам у адпаведнасці з візантыйскай іканаграфіяй. Выявы святых Барыса і Глеба самыя раннія, таму маюць вялікае значэнне. Тут ужо ўвасабляецца кананічны тып выяў гэтых князёў. Барыса з невялікай бародкай, Глеб у выглядзе юнака. Абодва апранутыя ў хітоны і плашчы, зашпіленыя фібуламі. На галовах шапкі, аздобленыя белым футрам. Мікалай Шчакаціхін таксама апісаў рэшткі некалькі незвычайнага для 12 стагоддзя расліннага арнаменту, пракладзенага чырвонай фарбай у выглядзе буйных кветак, віткоў і доўгіх сцёблаў асіметрычнага рысунка. Адметнай рысай фрэскавага жывапісу Барысаглебскай царквы з'яўляецца вялікая колькасць арнаментаваных роспісаў. Адкосы кожнага акна мелі свой малюнак. Паўтараецца тут і матыў асіметрычнага арнаменту з чырвонымі кветкамі і доўгімі сцяблінамі. Манументальнасць, актыўная роля контуру, спалучэнне лінейнай трактоўкі з аб'ёмнай лепкай формы з'яўляюцца працягам візантыйскай манеры жывапісу. Дзякуючы гэтым рысам узнікаюць асацыяцыі з фрэскамі Кіеўскай Сафіі. Аднак мастацтвазнаўцы звяртаюць увагу на істотныя адрозненні ў размяшчэнні кампазіцыі і выяў святых, мацнейшай тэндэнцыі да манументальнасці вобразаў, вольнай манеры жывапісу. Пералічаныя асаблівасці збліжаюць бельчыцкія фрэскі з пазнейшымі роспісамі Наўгародскай царквы Спаса на Нярэдзіцы. Матыў круглых зялёных лістоў, уплеценых у хвалю доўгага сцябла, і зялёныя фоны некаторых фрэсак сведчаць пра характэрныя рысы балканскіх манументальных роспісаў, у прыватнасці балгарскіх. Багаты матэрыял даюць фрэскі храмаў Ефрасінеўскага манастыра. Жывапіснае аздабленне цяпер не існуючага храма, пахавальня, вядома толькі па знаходках археолагаў. Падкрэсленая графічнасць малюнка спалучаецца з тонкай пластычнай мадэліроўкай твараў, якая дасягаецца выключна колерам. Твары святых вылучаюцца ўнутранай сілай, глыбокім псіхалагізмам. Кожны вобраз індывідуальны, са сваім настроем і пачуццямі. Здзіўляе насычаная палітра, тонкія светаценевыя пераходы. Высокі мастацкі ўзровень дэманструюць фрэскі Спасскай царквы. Роспісы 40-х-50-х гадоў 12 стагоддзя яшчэ знаходзяцца ў працэсе раскрыцця і кансервацыі. Час іх грунтоўнага апісання і аналізу яшчэ не настаў. Тым не менш, раскрытыя фрагменты дазваляюць скласці агульнае ўражанне аб жывапісным афармленні храма. Роспіс размешчаны ў 3 рэгістры. Кампаноўка свабодная, часам вельмі складана. Шматфігурныя сцэны чаргуюцца са шматлікімі выявамі асобных святых. На фоне полацкіх помнікаў царква Спаса вылучаецца тым, што кампазіцыі займаюць усе плоскасці. Лапаткі, аркі, адкосы, прасценкі і не пакідаюць месца дэкаратыўным элементам. У купале змешчана вялікая выява благаслаўляючага Спаса з кнігай у руцэ ў атачэнні евангелістаў на ветразях. Ніжні рэгістр цэнтральнай апсіды займае свяціцельскі чын. 12 франтальных постацей. Над імі эўхарыстыя з надзвычай дынамічнымі фігурамі апосталаў. Кампазіцыя выходзіць за межы апсіды на прасценкі. Гэта галоўны кампазіцыйны цэнтр, які падпарадкоўвае і арганізуе ўсе астатнія роспісы з іх асіметрычнасцю і даволі свабоднай кампаноўкай. На самым версе змешана выява маці боскай Аранты. Значным эмацыйным і ідэйным акцэнтам тут стала ўвядзенне шасцікрылых серафімаў, якія звязваюць 2 верхнія рэгістры роспісу апсіды.
Ніжні рэгістр паўночнай і паўднёвай сцен утвораны выявамі святых у малітоўных позах. Вобразы іх аскетычныя, адухоўленыя, падпарадкаваны адзінаму парыву. Вышэй па сценах размешчаны адна і шматфігурныя кампазіцыі. Адметнасцю ідэалагічнай праграмы роспісаў з'яўляецца ўвядзенне матыву ахвярнасці, паўторанаму некалькі разоў у біблейскіх сюжэтах, звязаных з Аўраамам, а таксама ў сцэнах ахвярапрынашэння і пакутаў святых. Арыгінальны характар роспісу малельні Ефрасіні. На ўсходняй сцяне знаходзіцца адна з самых ранніх выяваў Спаса. Твар напісаны хоць і ў плоскаснай, графічнай, але надзвычай экспрэсіўнай манеры, поўнай унутранай дынамікі. У роспісе Спаскай царквы бралі ўдзел некалькі выдатных майстроў, кожны са сваёй творчай манерай. Фрэскі дэманструюць умелае выкарыстанне колеру ў перадачы эмацыянальнага фону кампазіцый і асобных святых. Ад светлых, мяккіх таноў інтэнсіўнасць нарастае, узмацняючы напружанне, якое дасягае кульмінацыі ў глыбокіх і трывожных сініх і гарачых малінава-чырвоных фарбах. Экспрэсія вобразаў спаскіх фрэсак асабліва выяўляецца пры дапамозе кантрастаў. Чаргаванне асобных святых са шматфігурнымі кампазіцыямі, манументальныя, франтальна размешчаныя выявы побач са складанымі дынамічнымі ракурсамі. Плоскасныя і аб'ёмныя манеры пісьма, статычныя постаці і надзвычай экспрэсіўныя твары з выразнымі, рэзка павернутымі вачыма. Святыя тут не сузіраюць спакойна з недасягальнай вышыні сваёй святасці. Яны актыўныя ў веры, імкнуцца да дзеяння, яны тут, сярод нас, яны загадваюць, настойліва заклікаюць да вялікай працы дзеля веры, дзеля сваёй айчыны. Менавіта такі вобраз паўстае са старонак жыцця самой Ефрасіні Полацкай, актыўны і непахісны, неўтаймаваны ў веры і ахвярнасці. У паўночнай нефе Спаскай царквы выяўлена цікавыя графіці са словамі «Приставіся Козумінае пісьца іконугу». Мяркуюць, што так звалася жонка мясцовага багамаза Кузьмы, які, магчыма, прымаў удзел у роспісе царквы фрэскамі. Архіўныя і археалагічныя крыніцы даюць невялікую інфармацыю пра фрэскі Віцебскай і Дабравешчанскай царквы, а таксама Барысаглебскай царквы і грамадзянскай пабудовы ў Новагрудку. Адметнасцю ў кампазіцыі і стылістыцы дэкору адрозніваецца афармленне інтэр'ера Каложскай царквы ў Гродні. Роспісы пакрывалі толькі алтарную частку і насілі вельмі арыгінальны характар. Паводле звестак другой паловы 19 стагоддзя у цэнтры кампазіцыі апсіды быў размешчаны вялікі крыж карсунскай формы. Над ім выявы сонца і месяца. У правай частцы сюжэт Святая Троіца. У муроўку паўночнай і паўднёвай сцен храма былі ўстаўлены шматлікія галаснікі. Такім чынам, вывучэнне манументальнага жывапісу 11-12 стагоддзя Беларусі прыводзіць да высновы, што яго развіццё ішло ў рэчышчы візантыйскага стылю і паводле візантыйскіх канонаў. Можна казаць пра непасрэдныя ўплывы як канстанцінопальскай, так і правінцыйных школ. Даследчыкі адзначаюць таксама сляды раманскай стылістыкі. Аднак, натуральна, нават запрошаны мастак павінен быў улічваць мясцовыя мастацкія традыцыі, густы заказчыка, працуючы па нейкім канкрэтным узоры. Кніжная графіка. З пачаткам кнігапісання нараджаецца такая галіна жывапіснага мастацтва, як кніжная графіка. Тагачасная кніга – гэта не толькі крыніца ведаў, але і твор мастацтва, каліграфіі, жывапісу, залатарства. Калі і дзе былі заснаваны скрыпторы на тэрыторыі Беларусі, колькі іх было, якія кнігі выйшлі адтуль? Усе гэтыя пытанні не маюць адказу. З жыцця святой Ефрасіні вядома, што пад яе кіраўніцтвам перапісвалі кнігі ў Полацку. Усталяванне епіскапскай кафедры, асветніцкая дзейнасць Кірыла Тураўскага, наяўнасць тураўскага Евангелія з'яўляюцца ускоснымі сведчаннямі існавання скрыпторыі і ў Тураве.
Колькасць усходнеславянскіх кніг 11-13 стагоддзяў увогуле невялікая, і ніводную з іх пакуль не ўдалося атаясаміць з нейкім канкрэтным скрыпторыем. Таму ўсе рукапісныя кнігі гэтага перыяду з'яўляюцца агульнымі помнікамі пісьменства. Тым не менш, спецыялісты з пэўнай долей верагоднасці гавораць аб заходнерускім паходжанні некаторых з тых кніг. Жывапіснае аздабленне старажытных рукапісаў выяўляецца ў афармленні ініцыялаў, заставак і канцовак у мініяцюрах. У адрозненне ад фрэсак, умовы захоўвання кніжных мініяцюр былі значна лепшымі, а таму яны захавалі свежасць і чысціню сваіх фарбаў. Развіццё мастацкага афармлення кніг ішло па лініі ускладнення, узбагачэння дэкаратыўнасці. Агульна кажучы, рукапісы 11-12 стагоддзяў аформлены ў візантыйскім стылі. У іх аздабленні выкарыстаны нескладаныя геаметрычныя, раслінныя і тэраталагічныя ці звярыныя элементы. Яскравымі прыкладамі тут могуць паслужыць туровскае Евангелие 11 стагоддзя, а таксама мсціслаўскае, юр'еўскае, архангельскае Евангелие 12 стагоддзя. Мастацкае аздабленне ранейшых рукапісаў даволі сціплае. Ілюмінацыя іх абмяжоўвалася ініцыяламі і застаўкамі. На падставе дэталёвага аналізу ілюмінацыі уцалелай часткі туровскага Евангелія мастацтвазнаўца Васіль Пуцко прыйшоў да наступных высноў. Туровскае Евангелие створана, верагодна, каля 1050 года рукой майстра з кола кіеўскага княжацкага скрыптора, магчыма, у самім Турове. Даследчык адзначае, што ў рукапісе актыўна выкарыстаны балканскія кнігапісныя традыцыі, што дадзены помнік з'яўляецца матэрыяльным адлюстраваннем працэсу змены стылю ў афармленні кніг. Найбліжэйшым па характары туровскаму Евангелію помнікам з'яўляецца рэймскае Евангелие. Спецыялісты не выключаюць яго заходнерускае паходжанне. На падобных прынцыпах грунтуецца і афармленне супральскага Евангелія 10-11 стагоддзяў, у якім да таго ж ёсць прыкметы ўплыву грэчаскіх і балгарскіх рукапісаў. Своеасаблівым помнікам кніжнага мастацтва 10-11 стагоддзяў з'яўляецца трырскае Евангелие, ці так званы Кодэкс Гертруды. Напісаны ён быў у канцы 10 стагоддзя па замове трырскага епіскапа Эгберта на лацінскай мове і упрыгожаны мініяцюрамі. Пазней рукапіс належаў польскай прынцэсе Гертрудзе, якая пасля шлюбу з князем Ізяславам прывезла Евангелие з сабой. У 1075-76 годах рукапіс быў дапоўнены 5 мініяцюрамі, персанажамі якіх былі сама Гертруда, яе сын Яраполк з жонкай і іншыя. Найбольш цікавыя мініяцюры апостол Пётр з групавым партрэтам сям'і Яраполка і каранаванне Яраполка. Спецыялісты лічаць, што малюнкі выкананы два мастакі з рознымі мастацкімі манерамі. Асабліва індывідуалізаваны і дэталізаваны выявы свецкіх асоб. З вялікай стараннасцю і умельствам перададзены не толькі твары, але і адзенне Яраполка, Ірыны, Гертруды. Мініяцюры 11 стагоддзя дэманструюць сінтэз візантыйскіх і раманскіх традыцый, прычым апошнія пераважаюць. Некаторыя даследчыкі, у тым ліку Васіль Лазараў і Віктар Шматаў, схіляюцца да думкі аб заходнерускім паходжанні гэтай пазнейшай часткі помніка. Да полацка-смаленскай або галіцка-валынскай школы даследчыкі адносяць служэбнік Варлаама Хутынскага канца 12-13 стагоддзяў з яго першакласнымі мініяцюрамі. Маляўнічасць, тонкі філігранны малюнак, пачуццё меры і стылю характарызуюць не толькі мініяцюры, але і шыкоўныя раслінныя застаўкі і ініцыялы. Блізкія па прынцыпах ілюмінацыі універсітэцкай і аршанскай Евангеліі, якія, верагодна, належаць да полацка-смаленскай школы. Асабліва цікавыя мініяцюры аршанская Евангелія з выявамі евангелістаў Матвея і Лукі. Уражваюць жывапісная лепка аб'ёмаў, адчуванне формы, складаныя дынамічныя ракурсы, агульны каларыт, вольная манера пісьма. Выразнасць і індывідуальнасць, экспрэсіўнасць вобразаў відавочна збліжаюць гэтыя творы з фрэскамі царквы Спаса Ефрасінеўскага манастыра.
Такім чынам, кніжная справа на ўсходнеславянскіх абшарах развівалася ў рэчышчы візантыйскага мастацтва, якой была мера арыентацыі на візантыю мастакоў той ці іншай школы, вызначыць немагчыма з-за нешматлікасці помнікаў. Іншыя галіны мастацтва старажытных гарадоў на тэрыторыі Беларусі характарызуюцца ўзмацненнем раманскіх уплываў на іх стылістыку на працягу 12-13 стагоддзяў. Дэкаратыўна-прыкладное мастацтва. Крыж Ефрасіні Полацкай. Дэкаратыўна-прыкладное мастацтва вырастае з імкнення чалавека да эстэтызацыі свайго найбліжэйшага асяроддзя, з якім чалавек гэта кантактаваў штодзённа і непасрэдна. Яно ўключае аздабленне звычайных рэчаў штодзённага ўжытку, якія задавальнялі чыста утылітарныя патрэбы. Тут пануе прымітыўная, найчасцей геаметрызаваная стылістыка, семантыка якой губляецца ў глыбіні тысячагоддзяў і звязана з магіяй і рытуаламі найстаражытнейшых вераванняў. Мастацкія рамёствы забяспечвалі патрэбы шырокіх слаёў грамадства ў дэкаратыўных рэчах для ўпрыгожання касцюма, жытла, у масавых рэчах культавага прызначэння. Выявы ўключаюць геаметрычны арнамент, раслінныя кампазіцыі, фігуры птушак, жывёл, фантастычных істот і людзей. Інстытуты дзяржавы і царквы эліту абслугоўвалі княжацкія майстэрні. Тут працавалі самыя прывілеяваныя мастакі-рамеснікі. Яны выкарыстоўвалі дарагія і каштоўныя матэрыялы, сачылі за модай і валодалі не толькі вялікім прафесійным вопытам, але і высокім мастацкім густам і талентам. Сукупнасць матэрыяльных і асабліва пісьмовых крыніц 9-13 стагоддзяў не дазваляе ахарактарызаваць і ацаніць дэкаратыўна-прыкладное мастацтва Беларусі таго часу ва ўсёй паўнаце. Матэрыялы археалагічных раскопак даюць уяўленне ў асноўным пра ўжытковае мастацтва папярэдніх сярэдніх слаёў вясковага і гарадскога насельніцтва. Найкаштоўнейшы твор прыкладнога мастацтва Беларусі таго перыяду гэта крыж Ефрасіні Полацкай. Гэта сімвал і нацыянальная рэліквія. Неаднойчы ён прыцягваў увагу даследчыкаў 19-20 стагоддзя. Найбольш падрабязна крыж апісаны Леанідам Аляксеевым. Узвіжальны крыж зроблены ў 1161 годзе ў Полацку майстрам-залатаром Лазарам Богшай па замове самой Ефрасіні, пра што сведчыць надпіс. У крыжы захоўваліся святыя рэліквіі, атрыманыя ігуменяй з Канстанцінополя ад імператара Мануіла Комніна. Крыж мае шасціканцовую форму. Яго даўжыня 51 см, шырыня ў верхняй папярочцы 14 см, у ніжняй 21. Драўляная аснова, даследчыкі мяркуюць, што кіпарысавая. Так вось, гэта аснова пакрыта асобнымі срэбранымі і залатымі пласцінкамі, прымацаванымі маленькімі цвічкамі. На парадным і адваротным баках размешчана па 9 прамавугольных і 2 фігурныя пласцінкі. У сяродкрыжах прымацаваны 2 невялікія крыжы з праразным арнаментам. Вышэй крыху выцягнуты 4-канцовы, а ніжэй 6-канцовы. Твор Лазара Богшы багата арнаментаваны. Галоўнае месца ў дэкаратыўнай сістэме адведзена каляровым эмалем. Выявы прадстаўляюць фігуры святых, якія ўтвараюць пашыраны дэйсус. Увенчвае кампазіцыю Ісус Христос. Маці Боскай і Іван Хрысціцель з узнятымі рукамі, звернутымі да сяродкрыжа. 4 евангелісты таксама павёрнутыя да цэнтра крыжа. Далей ідуць архангелы Гаўрыіл і Міхаіл, а ўніз па ствале выявы святых апекуноў княжацкай сям'і, святая Ефрасіня Александрыйская і з крыжамі ў руках святы Георгій і Сафія. Апрача эмаляў, парадны бок крыжа аздаблялі 8 вялікіх і столькі ж маленькіх каштоўных камянёў, а па перыметры яго ахоплівала нізка з перлаў. На адваротным баку вобразы святых размешчаны ў наступным парадку. Заснавальнікі праваславia Іаан Златавуст і Васіль Вялікі з Евангеліямі ў руках. Грыгорый Багаслоў,
На ніжняй перакладзіне крыжа апосталы Пётр і Павел. Іх выявы не захаваліся. А па ствале крыжа эмалі са святымі Стэфанам, Пантелеймонам і Дзмітрыем. Нягледзячы на невялікі памер эмаляў, даўжыня іх не правышае 3 сантыметраў, мы не бачым скаванасці, схематычнасці ў перадачы вобразаў. Відавочна стараннасць і дэталёвасць прапрацоўкі асобных элементаў. Яны жывыя, кожны з іх індывідуальны. Асаблівую выразнасць і дынамізм надаюць лікам святых вочы, творчы прыём, характэрны для фрэсак Спаса-Ефрасінеўскай царквы. Усё гэта сведчыць пра тое, што апрача дасканалых тэхналагічных навыкаў, майстар валодаў унікальным мастацкім дарам. Крыж аздабляе таксама вялікая колькасць арнаментаваных эмаляў. Тут ювелір адчувае сябе яшчэ больш вольным. Яго густы і традыцыі найменш скаваныя рэлігійнымі канонамі. У мудрагелістых малюнках спалучаюцца візантыйскія і раманскія элементы, а пераважаюць раслінны і геаметрычныя матывы, шырока распаўсюджаныя на срэбных і бронзавых упрыгожаннях. У адрозненне ад пышных тэатралагічных і раслінных кампазіцый Кіўшчыны, Владзіміра, Суздаля і іншых, тут яўна пераважаюць нескладаныя геаметрычныя матывы, вельмі характэрныя для ўжытковага мастацтва Беларусі праз усю гісторыю яе існавання. Гэта простыя разеткі, кружочкі, ромбы і кропкі. Крыж увасобіў у сабе раскошу і багацце, гармонію і пачуццё меры, паліхрамію і стрыманасць, высокі прафесіяналізм элітарнага і прастату народнага мастацтва. Даследчыкі канстатуюць, што творчасць полацкага ювеліра Лазара Богшы аказала моцны ўплыв на развіццё эмальёрнай справы не толькі на яго радзіме, але і ў суседніх землях, як і полацкага дойліда Іаана на развіццё культавай архітэктуры. Апякункай абодвух творцаў была Ефрасіня Полацкая. Сімвалічны лёс крыжа. Тут мы крыху адступімся і прасачым лёс крыжа праз усю гісторыю да нашых дзён. Па стварэнні крыжа ў 1161 годзе ён захоўваўся ў Полацку, аднак па захопе места смаленскім князем Мсціславам Давыдавічам 17 студзеня 1222 году крыж перавезлі ў Смаленск. Каб у час абрадаў асвячэння вады не пашкодзіць каштоўныя хрысціянскія святыні, у 1495 годзе смаленчукі стварылі копію крыжа. У 1514 годзе князь Васіль III, захапіўшы Смаленск, вывез крыж у Маскву. Як вялікая каштоўнасць і ваенны трафей рэліквія трапіла ў гаспадарскі скарб і зрэдку ўжывалася ў набажэнствах. Аднак у 1563 годзе маскоўскі гаспадар Іван IV Тыран узяў крыж у сваю няўдалую выправу на Вялікае княства Літоўскае, у выніку чаго рэліквія вярнулася ў Полацк. Па вызваленні Полачыны вялікім князем Стэфанам Баторым у 1579 годзе крыж перанеслі ў Сафійскі сабор, які неўзабаве вярнуўся да кіеўскай мітраполіі, што ў 1596 годзе прыняла Берасцейскую унію. Рэлігійны дзяяч першай паловы 18 стагоддзя Ігнат Кульчыцкі пакінуў наступны запіс. Будучы доктарам філасофіі, у нашым манастыры я часта назіраў, як шануюць памяць гэтай святыні манашкі нашага манастыра і жыхары полацкія, а таксама ўсяго вялікага ваяводства. У катэдральнай царкве Полацкай сёння захоўваецца цудоўны залаты крыж з рознымі мошчамі. У расійска-французскую вайну 1812 году з мэтай захаваць крыж манахі базыльяны Сафійскага манастыра умуравалі яго ў сцяну, а з заканчэннем вайны вярнулі ў сабор. Па ліквідацыі уніяцкай царквы ў расійскай імперыі ў 1839 годзе рэліквія перайшла ў рукі маскоўскага патрыярхату. У 1841 годзе епіскап Васіль Лужынскі вазіў крыж у Маскву і Пецярбург, пачым рэліквію вярнулі ў Полацк і змясцілі ў царкве святога Спаса.
У 1921 годзе крыж сярод іншых царкоўных каштоўнасцяў рэквізавалі бальшавікі. У 1928 годзе з адмысловай экспедыцыі ў Полацк выехаў Вацлаў Ластоўскі, які забраў рэліквію з мясцовага фінаддзелу і перавёз яе ў Менскі музей. Аднак у 1929 годзе з прычыны меркаванага пераносу сталіцы БССР у Магілёў бальшавікі перавезлі крыж туды, змясціўшы яго ў пакоі сейфе мясцовага абкаму і гаркаму партыі. Адначасна з'явіліся звесткі пра намер прадаць беларускую святыню на аўкцыёне або нават таемна за мяжу. У 1949 годзе Леў Гарошка пісаў у сваёй кнізе «Святая Ефрасіня Працлава», выдадзенай у Парыжы. Цытата: «Каля 1930 года паявіліся звесткі ў газетах, што бальшавікі мелі яго, крыж, прадаваць у Швецыю». Канец цытаты. Паводле сведчанняў мясцовых жыхароў і супрацоўніка Магілёўскага дзяржаўнага музею Гераніма Філіповіча 13 ліпеня 1941 году у будынак Магілёўскага абкаму зайшла група людзей у форме НКДБ. Яны адчынілі пакой сейф ключом і склалі каштоўнасці ў загадзя падрыхтаваныя мяхі. У ранку 13 ліпеня 1941 году начальнік Магілёўскага гарнізону выклікаў да сябе армейскага кіроўцу Пятра Паддубскага, які быў жыхаром Магілёва і скончыў улётку 1941 году сельскагаспадарчы тэхнікум. Начальнік гарнізона даручыў Паддубскаму забраць каштоўны груз з будынка Магілёўскага абласнога камітэту камуністычнай партыі Беларусі. Пётр Паддубскі адразу тым ранкам падагнаў аўтамабіль пад паказаны адрас. Некалькі чалавек у цывільным пачалі загружаць у кузаў мяшкі і пакеты. У акаваную жалезам асобную скрыню упакавалі найбольш каштоўныя рэчы. Калі Паддубскі стаяў побач з машыною, то пачуў, як адзін з людзей у цывільным усклікнуў: «Які крыж прыгожы!» Калі пагрузка скончылася, 6 супрацоўнікаў Народнага камісарыяту дзяржаўнай бяспекі на чале з маёрам узялі машыну пад ахову. Потым загадалі ехаць у бок банка, дзе 2 машыны загрузілі мяшкамі з грашыма. Наступным ранкам 14 ліпеня 1941 году калёна з 3 машынаў знаходзілася на ўскрайку Магілёва. Там у кабіну да Паддубскага сеў першы сакратар Цэнтральнага камітэту Компартыі Беларусі Панцеляймон Панамарэнка, які загадаў рухацца. Машыны пайшлі па маршруце Магілёў, Горкі, Смаленск, Можайск, Масква. 16 ліпеня 41 году, праз 2 дні, машыны прыбылі ў Маскву і спыніліся каля будынка ўправы кадраў Чырвонай арміі, што месцілася на Ленінскіх гарах. Кіроўцы здалі туды груз і раз'ехаліся па вайсковых частках. Беларускі гісторык Вітаўт Тумаш таксама пісаў, што крыж трапіў у рукі давераных асобаў КПСС і НКДБ. Паводле сведчання супрацоўніка Эрмітажу расійскага гісторыка Барыса Сапунова, крыж закупілі ў калекцыю Морганаў у ЗША на аўкцыёне ў Заходняй Еўропе адразу па вайне. Вядома, што ў 1960-е гады іншы супрацоўнік Эрмітажу, Бебуд Шаўконнікаў, адмыслова выехаў у ЗША на пошукі рэліквій. Аднак з прычыны негалоснага папярэджання ён мусіў пакінуць краіну. У 1966 годзе Шаўконнікаў апублікаваў артыкул пра крыж Еўфрасіні Полацкай у амерыканскім мастацкім часопісе Journal of Glass Studies, дзе радок са згадкаю пра цяперашняе месца знаходжання рэліквіі выкраслілі без згоды аўтара. У кастрычніку 1990 году міністр замежных спраў БССР Пётр Краўчанка разам з Адамам Мальдзісам і супрацоўнікам беларускага прадстаўніцтва пры ААН Уладзімірам Шчасным перадалі дырэктару Морганаўскай фундацыі афіцыйны зварот датычна крыжа. Міністр растлумачыў, што гаворка ідзе пра нацыянальную святыню, якую беларусы могуць нават выкупіць. Аднак Міністэрства замежных спраў атрымала афіцыйны адказ, што ў самой фундацыі Моргана крыжа няма. Тым часам у фундацыі Моргану ёсць і прыватныя зборы, за якія паводле выдадзенага дакументу адміністрацыі фундацыі не адказвае.
У тым жа 1990 годзе беларускі журналіст Александр Лукашук, а таксама турбуючыся за лёс крыжа, наведаў у Нью-Йорку Рокфеллераўскі цэнтр і пагутарыў з мастацкім экспертам Аліў Прагозій. Адказ зноў прагучаў неўцяшальна. У калекцыі цэнтру беларускай рэліквіі няма. Не далі выніку і звароты журналіста да электронных дасье ФБР. З 1990-х гадоў да пошуку рэліквій падключыўся Інтэрпол. У 2020 годзе генерал-майор КГБ ў адстаўцы Іван Юркін выказаў меркаванне, што крыж захоўваецца ў расійскай праваслаўнай царкве. Паводле Юркіна пра гэта ўскосна сведчыў прэзідэнт Расіі Ельцын. Таксама ў Беларусі ёсць афіцыйныя адказы з розных расійскіх установаў, музеяў і сховішчаў, што ў іх няма крыжа. Аднак пры гэтым сынод маскоўскай патрыархіі дагэтуль не даў афіцыйнага адказу аб адсутнасці ў іх рэліквіі. Вось такі пакутлівы лёс у крыжа. Але ж вернемся на 1000 гадоў назад. Апрача Лазара Богшы на нашай зямлі працавала незлічонае мноства майстроў-ювеліраў. Ужо з 10 стагоддзя залатарства існавала ў Полацку, Віцебску, Лукомлі, Заслаўлі, Клецку. У 12 стагоддзі яго сляды знойдзены практычна ва ўсіх гарадах і ўмацаваных паселішчах. Старажытна-беларускія залатары працавалі на прывазной сыравіне. Волава, медзь, свінец, срэбра, золата, каштоўныя і напаўкаштоўныя камяні. Крыніцамі паступлення імпартных матэрыялаў былі краіны заходняй і цэнтральнай Еўропы. Археалагічныя знаходкі сведчаць аб дастаткова высокім узроўні майстэрства полацкіх майстроў. Фіксуюцца наступныя тэхналогіі: ліццё, коўка, штампоўка, цісненне, валачэнне, пляценне, зернь, скань, перагародчатая эмаль, гравіроўка, інкрустацыя металамі, шклом і каштоўнымі і напаўкаштоўнымі камянямі. Найбольш распаўсюджаным было ліццё. Гэтай тэхналогіяй валодалі і гарадскія, і вясковыя майстры. Доказам таму з'яўляюцца шматлікія знаходкі керамічных тыгляў і ліцейных форм. На шпорах, нажах, розных накладках і іншых вырабах знаходзім такі тэхналагічны прыём, як інкрустацыя з жалезных вырабаў арнаментаванымі бронзавымі пласцінамі. Нярэдка гатовыя жалезныя вырабы пакрывалі слоем каляровых металаў, найчасцей бронзай. Вырабаў золата знойдзена параўнальна мала. Тлумачыцца гэта тым, што ў часы шматлікіх войнаў багацці краіны рабаваліся, рэчы з каштоўных металаў або вывозіліся, напрыклад, як той жа самы крыж Ефрасіні Полацкай, або яны шлі на пераплаўку. Бадай што багацейшай у гэтым сэнсе была знаходка полацкага рэчавага скарбу, які складаўся з залатых фрагментаў дроту, бранзалетаў, кавалкаў грыўняў. Залатыя ювелірныя вырабы 12-13 стагоддзя знойдзены пры даследаванні шэрагу старажытных гарадоў. Залаты бранзалет у Мінску, пацерка ў Лукомлі, бранзалет у Гродні, залатыя пярсцёнкі з устаўкамі з каштоўных каменяў і шкла ў Полацку і Гродні, трохпацеркавае вісочнае кальцо ў Барысаве, залатыя вырабы вядомы таксама ў Віцебску, Навагрудку. Калекцыя разнастайных срэбраных вырабаў прадстаўлена вішчынскім скарбам, у які уваходзяць пацеркі, падвескі і колды. Срэбраных вырабаў знаходзіцца ўвогуле намнога больш. Гэта разнастайныя падвескі, скроневыя кольцы з пацеркамі, пярсцёнкі, фібулы, завушніцы, ланцужкі і гэтак далей. Падобныя знаходкі характэрныя для ўсёй тэрыторыі Беларусі ў гарадах, на гарадзішчах і ў пахаваннях таго часу. Вырабы золата і срэбра не такія шматлікія і вельмі дарагія, павінны былі задавальняць патрэбы вышэйшых слаёў насельніцтва і царквы. Значна шырэй былі распаўсюджаны вырабы з бронзы, багацейшы і іх асартымент. Рэчы хрысціянскага культу асабліва папулярнымі былі сярод гарадскога насельніцтва. На тэрыторыі сучаснай Беларусі вядомы шэраг свінцовых і бронзавых абразкоў, даволі высокага мастацкага ўзроўню. На іх прадстаўлены Багародзіца, Барыс, Глеб і іншыя святыя.
Індывідуалізацыя твараў і крыху скажоныя прапорцыі даюць падставы меркаваць пра мясцовае паходжанне рэчаў. Адным з цікавейшых вырабаў гэтага тыпу з'яўляюцца крыжы энкалпіёны. Яны вядомы па матэрыялах з Полацка, Друцка, Мінска, Маскавічаў, Турава, Брэста, Мсціслава, Навагрудка, Гродна і іншыя. Відавочна, большасць іх прывазныя, хоць даследчыкі дапускаюць магчымасць і мясцовай вытворчасці энкалпіёнаў. Тое ж можна сказаць і пра літыя бронзавыя абразкі. Цікава адзначыць, што некаторыя з іх вырабляліся па формах імпартных каменных абразкоў. Сярод гараджан і вясковых жыхароў вялікім попытам карысталіся нацельныя крыжыкі. Не ўсе даследчыкі звязваюць іх выключна з хрысціянствам. Самы шырокі спектр асартыменту вырабаў з каляровых металу складаюць дэталі адзення і ўпрыгажэння. Гэтыя рэчы карысталіся вялікай папулярнасцю як сярод гарадскога, так і вясковага насельніцтва. Скроневыя кольцы – тыповае жаночае прыгожанне, якое з'яўляецца апрача іншага і этнавызначальнай прыкметай. На шыі насілі грыўні літыя або звітыя з тонкага дроту. У склад маністаў уваходзілі разнастайныя пацеркі, напрыклад, зярнёныя, скручаныя з палоскі металу. Таксама прывескі, круглыя, трапецападобныя, крынападобныя луніцы, званочкі, канькі. У Полацку знойдзена прывеска ў выглядзе купца з мехам у руках. Папулярнымі былі бранзалеты, дротавыя, кручаныя, плецёныя, пласцінчатыя, стужкавыя. Пярсцёнкі нярэдка вырабляліся з дроту. Шчытковыя пярсцёнкі звычайна мелі гравіраваны арнамент ці вочкі з каляровага шкла, бурштыну або каштоўных камянёў. Неад'емнымі элементамі касцюма былі фібулы, кольцы, бляшкі, спражкі. Форма спражак была рознай – лірападобная, прамавугольная, трапецападобная. З іншых рэчаў трэба адзначыць накладкі, тронкі для прылад. Геаметрычныя матывы пераважаюць у аздабленні замочкаў для кніг. Яны выяўлены ў Мінску, Друцку, Полацку. Непасрэдна для пісання выкарыстоўваліся спецыяльныя прылады, пісалы, у тым ліку і бронзавыя. Вытворчасць дэкаратыўнай керамікі ў разглядаемы перыяд звязана найперш з інтэнсіўным храмавым будаўніцтвам. У склад арцелі звычайна ўваходзіў майстра-плітачнік, які займаўся афармленнем падлогі. Керамічныя падлогі былі традыцыйнымі і абавязковымі ў 11 стагоддзі і асабліва ў 12. Такія падлогі аздабляліся не толькі мураваным, але і драўляныя бажніцы. Маёлікавыя пліткі падлогі знойдзены пры даследаванні амаль усіх храмаў 11-12 стагоддзяў і асобна ў Полацку, Віцебску, Друцку, Мінску ды Лагойску. У старажытным Гродні каляровыя пліткі аздаблялі і вонкавыя фасады пабудоў. Выдатным прыкладам выкарыстання дэкаратыўных магчымасцей керамікі і архітэктуры сёння з'яўляецца Каложская царква ў Гродні. Прыкладна ў сярэдзіне 12 стагоддзя на тэрыторыі Беларусі складаецца своеасаблівая сістэма афармлення керамічных падлог, якая прыкметна вылучалася на фоне суседскіх рэгіёнаў. Падлога ўспрымалася ўся як адно цэлае, шыкоўны трохколерны дыван. Такія падлогі выяўлены археолагамі пры даследаванні ніжняй, прачысцінскай і каложскай цэркваў у Гродні. Трэба таксама адзначыць, што асобныя формы плітак паўтараюцца ў розных беларускіх гарадах. Формы плітак з Гродна і Пінска маюць дакладныя аналогіі ў геаметрычных роспісах фрэсак Барысаглебскай царквы ў Смаленску. Пліткавыя майстэрні далі імпульс для вытворчасці маёлікавага і паліванага посуду, побытавых рэчаў ды іншай дробнай пластыкі, гаршочкаў, місак, збанкоў, падсвечнікаў. Надзвычай цікавым узорам дробнай пластыкі з Навагрудка з'яўляецца вылепленая з гліны галава лася, пакрытая палівай. Дробная пластыка. З залатарствам цесна звязана мастацкая апрацоўка каменю. Найбольш цікавым відам каменнай пластыкі 12-13 стагоддзяў з'яўляюцца абразкі. Іх выраблялі з бронзы, косці і каменю.
Вядомыя сёння каменныя абразкі паходзяць з Полацка, Мінска, Навагрудка, Ваўкавыска і Віцебска. Асобнае месца займае шырока вядомы абразок з выявай святых Канстанціна і Алёны з Полацка. Выраблены ён з тонкадысперснай гліны. Гліна настолькі моцна спрасавана, што візуальна не адрозніваецца ад каменю. Менавіта ў гэтым абразку увасобілася тое сутнаснае, што характарызуе мастацтва не толькі Полаччыны, але і Беларусі ўвогуле. Прычым гэтыя асаблівасці праглядаюцца і на шмат пазнейшых жывапісных абразках 16, 17 і нават 18 стагоддзяў. Таксама ў кніжных мініяцюрах старых беларускіх выданняў, у драўлянай скульптуры. Абразок візантыйскі па сюжэце, раманскі па стылістыцы і мясцовы па каларыце, характарнасці і, канешне, матэрыяле. Даследчыкі не сумняваюцца ў факце існавання ўласнай вытворчасці каменных абразкоў на тэрыторыі Беларусі ў 11-13 стагоддзях. На іх адлюстраваны святыя, характэрныя для мясцовых культаў. Гэта Мікола, Стэфан, Барбара, Кірыл Тураўскі. Стыль пластычны, пабудаваны на градацыі аб'ёмаў. Фігуры характарызуюцца аб'ёмнасцю, фактурнасцю форм, разнастайнасцю мадэляроўкі, акруглым і дастаткова выразным рэльефам. Вылучаюцца пэўныя дыспрапорцыі ў перадачы чалавечай фігуры. Рысы твару тыпізаваны і ў той жа час індывідуальныя. Напрыклад, прамы, пашыраны данізу нос, вялікія медалепадобныя вочы з двайной акантоўкай павекаў. Рукі святых трымаюць Евангелле або ўзняты на ўзроўні жывата ці грудзей у жэсце благаслаўлення. Боская маці звычайна паказваецца ў доўгім покрыве з галавы да пят, што абсалютна неўласціва для ўсходнеславянскіх краін і сведчыць аб еўрапейскай традыцыі. На агульным фоне вылучаюцца абразкі з Ваўкавыска. Ад астатніх яны адрозніваюцца сваім плоскасным рэльефам, што сведчыць пра большы візантыйскі ўплыў на манеру ваўкавыскіх майстроў. Літаральна ва ўсіх рысах творчай манеры, як прафесійных, так і народных мастакоў-камнярэзаў, выразна чытаюцца сляды раманскай эстэтыкі, узмацняючыся на працягу 13 стагоддзя па меры таго, як і само візантыйскае мастацтва пачынае трапляць пад уздзеянне рамана-гатычнай стылістыкі. Увогуле, старажытна-беларуская школа пластыкі відавочна адрозніваецца ад усіх рэгіянальных школ на абшарах усходніх славян, актыўнай асіміляцыі ды творчай адаптацыі розных мастацкіх патокаў. Але менавіта ў гэтай сферы мастацтва, як ні ў якой іншай, моцна адчуваецца ўздзеянне заходнееўрапейскай стылістыкі. Частка абразкоў зроблена па візантыйскіх і кіеўскіх узорах. Яскравым прыкладам з'яўляецца касцяная накладка ад куфра з Навагрудка, арнаментаваная разеткамі, упісанымі ў кругі. Выдатнымі мастацкімі і тэхнічнымі навыкамі валодалі старажытныя кастарэзы. Надзвычай шырокі быў асартымент іх прадукцыі. Гэта абразкі і іншыя рэчы хрысціянскага культу, да якіх адносяцца і разнастайныя касцяныя лыжачкі для прычасця і звычайна побытавыя рэчы, што упрыгожваліся не менш старанна. Згадваем капавушкі з навершамі ў выглядзе фігур і жывёл і людзей, перададзеных надзвычай прафесійна і рэалістычна. Таксама тронкі для нажоў, накладкі на лукі, похвы, праколкі, грабяні і іголкі, ігольнікі, гузікі, ігральныя косці. Вельмі цікавыя знаходкі твораў пластыкі 11-13 стагоддзяў. Гэта шахматныя фігуркі. Сам факт іх прысутнасці ў самых розных гарадах, напрыклад, Полацк, Мінск, гарадзішча на Менцы, Брэст, Слуцк, Лукомль, Гродна, Ваўкавыск, Друцк. Вось факт знаходжання у такіх розных гарадах гаворыць аб папулярнасці гэтай складанай усходняй гульні на тэрыторыі Беларусі ў разглядаемы перыяд. Выраблялі фігуркі з косці і дрэва. Самыя раннія ўзоры паходзяць з гарадзішча на Менцы і датуюцца 11 стагоддзям. Фігуркі людзей прадстаўляюць каралеў і пешку. Гэта такі барабаншчык з Ваўкавыска. Старанна выразана ладдзя, знойдзеная ў Гродні.
Невялікая частка шахмат уяўляе сабой абстрактныя геаметрызаваныя фігуры, звязаныя з усходнім уплывам. Але што вылучае старажытна-беларускую шахматную калекцыю сярод іншых усходнеславянскіх рэгіёнаў, дык гэта тое, што яна прадстаўляе найбольшую калекцыю рэалістычна трактаваных фігурак. Рэалістычныя твары і фігуры людзей, пільная ўвага да дробных дэталяў, такіх як прычоскі, касцюм, дакладнасць у перадачы рэчаў, усё гэта несумненна адпавядае заходнееўрапейскім узорам, але прамых аналогій не выяўлена. З гэтага вынікае, што шахматы зроблены мясцовымі майстрамі, якія знаходзіліся пад моцным уплывам заходнееўрапейскай разбярскай традыцыі. Прасцейшымі вырабамі былі шашкі, якія прыйшлі да нас са Скандынавіі. Сярод вядомы шашкі з каменю, бурштыну, шкла і гліны. Яны ўяўлялі сабой пляскатыя кружочкі з адтулінай у цэнтры, упрыгожаныя канцэнтрычнымі кругамі. Знойдзены яны ў Віцебску, Мсціслаўлі, у слаях 10 і 13 стагоддзяў. Такім чынам, развіццё манументальнага жывапісу, кніжнай графікі, дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва, дробнай пластыкі старажытных зямель Беларусі ў прамежку з 11 па 13 стагоддзя адбывалася ў рэчышчы візантыйскай традыцыі. Візантыя ў той час была найвялікшым цэнтрам сусветнай культуры. Уздзеянне візантыйскага свету на культуру беларускіх зямель адбывалася і праз дынастычныя і гандлёвыя кантакты, запрашэнне іншаземных майстроў. Актыўнымі пасрэднікамі ў перадачы візантыйскіх традыцый на беларускія землі былі Кіеў і балканскія правінцыі імперыі. На фоне астатніх усходнеславянскіх зямель разгледжанае мастацтва вызначаецца творчым засваеннем шматлікіх рамана-гатычных рыс. Імпульсы заходнееўрапейскага паходжання паступалі на нашы землі шляхам дынастычных гандлёвых сувязяў, перасялення майстроў, а таксама праз культурныя ўплывы краін балканскага рэгіёна. Аналіз матэрыялу прыводзіць да высновы, што ўсе рэгіёны Беларусі ў перыяд сярэднявечных княстваў 12 першай паловы 13 стагоддзя, нягледзячы на знаходжанне ў сферах розных палітычных уплываў, складалі даволі цэласны масіў, які вылучаецца своеасаблівасцю на фоне суседніх зямель. Сінтэз мясцовых эстэтычных традыцый і візантыйскіх заходнееўрапейскіх канонаў вызначае характарыстыку мастацтва Беларусі ў 9-13 стагоддзях. Але на розных этапах у розных галінах мастацтва дзеянне і значнасць гэтых фактараў не былі аднолькавымі.